Вітаю вас, сябры. Сёння без музыкі, таму што я тут трошкі бегаю, таму што я сёння змянювала сабе лакацыю, каб вам зручна было глядзець мае відэа. І сёння проста, ну, ўжо не было часу падбіраць музыку, але абавязкова ў канцы стрыма паглядзім яе. Я бачу, што мне ляціць ужо чат, я зараз умыкнула і бачу, што вы ўжо са мной. Шчыра дзякую, я вельмі рада вас бачыць. Зараз адбываюцца вельмі клёвыя навіны, але спачатку я прывітаюсь з вамі, а потым распавяду, што ў нас тут крытычнага адбываецца. Так. Так, давайце з вамі. Я сабе зрабіла зручна, каб мне было цікава вас чытаць. Я спадзяюся, не будзе гальмаваць у мяне сёння інтэрнэт, і мы сходзім такі да маскалёў і падпалім ім такі дупы. Ой, я кагосьці. Сісонпу, першая падабайка моя, шчыра дзякую, вельмі рада бачыць. Прывітанечка, прывітанечка. Так, давайце зробім прыгажосць, як мы любім. Алексей Прохоров: у нашай краіне блогераў няма, усё фальшыўка, сфабрыкаваныя ў Польшчы. Ну, асабліва я, дык я да Польшчы проста вось, ну, я толькі павярнулася з Польшчы, не гледзячы на каранцін, вы ж разумееце, апазіцыя працуе, таму мы ў анлайн рэжыме таксама ездзім у Польшчу, каб атрымаць грошы і прывезці адтуль парашок, каб папраць сваю вопратку. Таму так. Степан, вітанечка, Степан, бачу, бачу. Так, давайце трохі ад'еду. Іван Кулеш: Хелен на Полтаву не прамяняю. Трэба, не, мяняйце мяне і на Полтаву, і на Луганскага, і на нуднага Пенса, і на самы сок, і на ўсіх-усіх, асабліва на тых блогераў, якія знаходзяцца ў мяне ў апісанні. Заходзім да маіх сяброў, прывітаем іх таксама, таму што дзе яшчэ можна сустрэць Хелен Мінскую? Звычайна, у іх на каналах, таму што я зараз буду асвяшчаць падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, і буду прывітацца з імі на іх каналах і распавядаць таксама ў іх інфармацыю, што ў мяне адбываецца. Калі вы падумалі, што украінскі сцяг не са мной, ён са мной, проста я не паспела яго ну, на камеру неяк так прычапіць, каб было бачыць яго, і таму прабачце мне, калі ласка, сёння я яго трымаю проста ў руках, каля сэрца буду трымаць, і ён побач са мной, я нідзе яго не згубіла. Йона, вітаю, сонечко, дуже рада бачити тебе. Юля Барсукова, усіх вітаю. Рэпрэсіўная машына Віцебскага ОПГ завітала сёння і да мяне. Са мной усё добра, але маці дрэнна зрабілася. Юля, трымаемся. Сёння буду распавядаць, што ў Беларусі адбываецца. Калі ласка, калі ёсць магчымасць, адбівайся кожны дзень. Я гэта раблю зараз пастаянна, то бок я захожу зранку ў суполкі і адбіваюсь, што я ёсць, што я існую, са мной нічога не здарылась. Так, трошкі мне не падабаецца OBS, я спадзяюся, што трансляцыя ідзе нармальна. Напішыце, калі ласка, як ідзе трансляцыя, таму што ў мяне трошкі OBS лагае, і мне гэта не вельмі падабаецца, насправдзе. Так, тут, ну тут, мабыць, усё павінна быць добра. Так, Наталя 1204, вітанечка. Учора з вашай дапамогай я атрымала яшчэ аднаго сіняга ключа, ну, не сантэхніка, ну, што ты падгальмоўваеш? Не ведаю, што такое. Павінна ўсё працаваць добра. Пятніца, усе серыялы пачалі глядзець. Я не падумала, прабачце. Але працуем у штатным рэжыме, як мы можам, не гледзячы на тэхнічныя праблемы, ўсё будзе добра. Абавязкова. Наталя, шчыра дзякую, мне учора дадалі з вашай дапамогай ключа, і цяпер я таксама на канале «Наша Украіна Русь», малышка Крутышка і Василь Сокач не зможе мене забанити. Так, вітання, вітання, поїхали. Зараз едем. Зараз едем, а нешта я не бачу, што ў мяне адбылося. Нешта ў мяне адбылося, сябры, не бачу. Што такое, што здарылася? Зараз пагляджу, хвілінку, бо я не разумею, што ў мяне з трансляцыяй. Вельмі гальмуе OBS. Я гляжу, што ў мяне падвісае чат. Угу. Зараз, сябры, хвілінку, я пагляджу на сваім тэлефоне свой канал, таму што мне здаецца, што там нешта дрэннае адбываецца, таму што. Так, бачу. Ага. Давайце я, мабыць, падвіс у мяне чат у маніторы, на жаль. Мне здаецца, што нехта нам дапамагае працаваць. Ну, я так мяркую, прабачце. Не, зусім не хоча. Давайце прыбярэм яго, я вас буду тут чытаць, але, ну, мне ён патрэбен насамрэч, таму што я зараз пайду ў рулетку, я б хацела вас бачыць не ў тэлефоне, а на маніторы, але, ну, нешта не хоча ён працаваць, ну і добра. Як ёсць. Так, давайце далей. Аляксей Прохараў, паехалі, зараз едзем. Прыляцеш ужо. Ну, прыляцелі, Юля, ну вы ж разумееце, што сёння адбываюцца такія падзеі, якія ўсё, нам далі старт, мы зараз будзем працаваць 24 на 7 астатнія 3 месяцы, таму што часу у нас няма, і зараз насправдзе будзе вельмі такі, ну, прыватна у мяне вельмі суворы рэжым, таму што, ну, будзе трэба працаваць вельмі багата і, ну, калі так думаць, што на кану жыццё тваёй краіны, тут, ну, мне здаецца, у мяне нават часу зараз і спаць не будзе. Але гэта такое. Святослав місцевий, вітання з Київщини, Київщина, вітанечко щире. Особливо Броварям, тому що в мене є деякі плани на Броварі, але подивимось, як вони будуть після карантину відбуватись. Не знаю, що в мене щось гальмує. Зараз я приберу вам, щоб воно вам не мешало. Я Русин, Русь України, вітаю! Щире вітанечко. Аляксандр Ромаў, прывіт, Хелена Мінская, вітанечка, вітанечка. Аляксандр, сёння перапісвалася з вамі і абяцала быць у эфіры, сябры, нешта. Што ў мяне з інтэрнэтам? Што з інтэрнэтам? Ну, што ты? Хтосьці мне дапамагае жыць, альбо што, я не зразумела. Што гэта за хлусня? Зараз павяртаюсь да вас. Прыбрала чат, таму што, ну, вельмі дрэнна працуе. Спадзяюся, зараз будзе лепш. Сцяпан, слава Україні, жыве Беларусь! Героям слава, жыве вечна! На Мацкові нове правило мовою Русі України. Не чула, не чула, не знаю. Розповідіть мені, будь ласка, в чаті, я з задоволенням почитаю, тому що я сьогодні виключно чула новину, що заборонили лапці ногим використовувати телефони, мобільний зв'язок, будь-яку апаратуру, яка може спрацювати з спутника. Тобто їх там нетов, ну все, їх там нетом сказали не використовувати нічого. Так, чула одним вухом. Олександр Ковальчук, дуже рада бачити. Вітанечко. Так, ну што, трансляцыя лепш пайшла, не? Я ж ужо ўсё прыбрала. Што тут не падабаецца? Нешта ён не хоча. Мне падабаецца, як працуе. Норм звук і зображення. Окей, ну я трохі, я бачу по ОБС, коли у вас все добре, ну от і добре. Андрій Біченко, вітаю! Дуже рада бачити мого ключика. Дуже-дуже дякую щиро, що завітали. Вітаю всіх, хто за вільну Україну. Вільна Україна і Білорусь також, я дуже сподіваюся, буде вільною протягом цих 3 місяців, які в нас є. Ми зараз будемо робити все для того, щоб побач з братями українцями стати плече о плече і сказати, що ми вільні народи і йдемо далі робити наші країни краще, але в рамках сусідських відносин. Віктор Дніпро, вітанечко, Дніпро. Дуже рада бачити. Дуже-дуже рада бачити. Хелен. Ой, мені так подобається, як ви кричите у чаті. Владислав Яковлев, вітаю. Щиро, щиро дякую, що зайшли до мене. Так, Олександр Ковальчук привітала, але можна ще пару разів привітати, гэта не проблема абсолютно. Так, задавайте питання, зараз буду розповідати, що Данило Запорожський, вітанечка. Сьогодні живу чатом, зараз трошки збягу у Телеграм, каб вам навіны останні агучыць, тому що сьогодні мой стрым называецца Рэпрэсіі жесточайшие у нас адбываюцца тут падзеі насправді. І хто дизлайк натиснув? Це мій прихильник. Коли його нема, я починаю вже хвилюватись, де він подівся. Тому, якщо є дизлайк, значить, він мене дивиться, значить, я все роблю правильно. Коли не буде дизлайка, от це вже, друзі, треба там думати, що відбулося, чому він не поставив мені дизлайк, він що, відписався від мене, не стежить більше за моїми стримами. Тому усе добре. На России там весело у іх, але гэта ватныя праблемы, няхай яны з імі разбіраюцца самі, нам да іх няма ніякай справы, выключна з боку таго, што не чапляйцеся да нас, таму што мы самі па сабе, а вы самі па сабе. Калі ласка, нацягніце яшчэ калючы дрот, каб мы былі ўпэўнены, што калі у вас нешта там у галаве зноў біцца пачне, ну, гэта звычайна не мозак, не серая вось гэтая субстанцыя, якая павінна быць у кожнага чалавека, каб вы сядзелі за калючым дротам, карацей кажучы. Так, ну что, давайте агучу, что у нас тут адбываецца. Адбываецца сёння у 9 ранку, о 9 гадзіне ранку, ну, без 20:10, нам з ЦВК прилетела навіна, што нашыя выбары прызначаны на 9 жніўня. Выбарамі гэта назваць складана, то бок я назвала гэта дзень масіўных фальсіфікацый, таму што 101 раз казала і яшчэ 101 раз паўторусь: няма выбараў у Беларусі, няма, не існуе ад слова зусім. Таму у гэтым пытанні вельмі, вельмі нам зараз трэба актыўна працаваць, таму што адзінае, што мы можам зрабіць для краіны, гэта абраць легітымнага прэзідэнта. А для таго, каб абраць легітымнага прэзідэнта, трэба зрабіць легітымныя выбары. То бок нам трэба не толькі абраць чалавека, якой бы абараняў інтарэсы Беларусі, да нас далучаў іншыя краіны свету, якія таксама заінтарэсованы ў тым, каб краіна Беларусі яна развівалась і эканамічна, і сацыяльна. Таму нам трэба дабіцца яшчэ і саміх выбараў. То бок вось гэты парад победобесия, калі адны фальсіфікацыі, ну, гэта насправдзе не выбары, а нейкая хлусня. Таму у нас тут два велічэзных, великамасштабных, можна сказаць, праекта. Гэта спачатку заснаваць выбары, а потым іх правесці легітымна, абсалютна законна, каб не было гэтых каруселяў, як у нас робяць заўсёды, каб не было гэтых убросаў, фальсіфікацый і нейкіх іншых дрэнных рэчаў. Таму, сябры, у нас праграма максімум у гэтым годзе. Калі мы прахіхікаем у Беларусі гэтыя выбары, чаго мы не будзем рабіць, таму што мы будзем працаваць вельмі, вельмі, вельмі у складаных умовах, але будзем працаваць. Я зараз буду выходзіць, такой спойлер зраблю, кожны дзень. Я ў эфіры а 9 гадзіне вечара. Я прыхожу да вас з астатнімі навінамі, і плюс мы будзем рабіць з Народнай грамадой блок з навінамі і нашымі каментарамі, то бок пакуль не магу распавесці, што гэта будзе такое, але на маем канале і на канале сайта, на YouTube канале Народнай грамады, прабачце, будзе блок паведамленняў і блок нашых праграмных змен, якія датычацца маёй краіны. То бок Беларусі, што зрабілі і як гэта выпраўляць, карацей кажучы. То бок мы будзем ужо на базе нашых досведаў вось такіх рабіць блокі, яны таксама будуць увечары выходзіць, але працуем мы ўначы, таму ну, сцежым за навінамі ў дзень, уначы робім ролікі, і зранку вы будзеце бачыць тое, што мы напрацавалі за дзень. Нешта ў мяне вельмі дрэнна працуе інтэрнэт. Сябры, я прапаную зараз трошкі, напэўна, перазапусціць гэта ўсё, таму што, ну, добра, добра, добра не працуе. Зусім дрэнна. Зараз я спрабую яшчэ одну рэч зрабіць, але калі і яна не дапаможа, трэба будзе, напэўна, зноў грузіцца па новай. Другі дзень, калі ў мяне інтэрнэт працуе вельмі дрэнна, і я не ведаю, з чым гэта павязана. Зараз спрабую. Калі не дапаможа, трэба будзе, напэўна, перазапускацца. Чаго б я не хацела рабіць, таму што трансляцыя пайшла. І сёння была трансляцыя таксама на YouTube канале Народнай Грамады, і там яе заглушылі, на жаль. Давайте я павярну зараз да вас. Спрабую нешта прыбраць, тут я не ведаю, што ў мяне адбываецца. Паглядзім, чаго яно мне так не дае працаваць. Таму што я бачу, вельмі дрэнная трансляцыя ідзе. Артем Румянцев, вітанечка. А 9 гадзіне спецыяльна для цябе буду рабіць свае стрымы, таму што планавала а 10, але падумала пра цябе і вырашыла ўсё ж такі рабіць а 9 гадзіне. Таму ты вось такім чынам паспрыяў на маё рашэнне, можна сказаць. Ну і што? Ідзе. Ідзе. Ну добра, пачакаем трошкі. Давайте пакуль з вами тады пажыву. Белукар, сябра, ставім падабайкі, распаўсюджваем стрым. Шчыры дзякуй табе за тое, што ты сцежыш. Наснагі вам у працы. Ну, спрабуем вось у такіх умовах складаных працуем, але працуем. Нішто нас, як то кажуць, нас не прыпыніць ніколі. Ніколі, ніколі. Так, давайте навіны, мабыць, зараз трошкі, пакуль так умоўна, вельмі умоўна працуе інтэрнэт. Ага, вельмі дрэнна. Вельмі, вельмі дрэнна. Мне не падабаецца, таму што я бачу, што я завісаю. Канешне, складана. Ну нічога, будзем спрабаваць. Так, вы ведаеце, што затрыманы быў Сергей Ціхановскі. Вы ведаеце, што ў нас ідуць зараз масавыя затрыманні, і насправдзе проста я вам зараз пакажу. Гэта адна з суполак, у якіх я... Анатолій Іванович нешта мне ўжо размясціў. Анатолій Іванович, у стрыме, прабачце, не магу. То бок вось такія спісы, яны велічэзныя, кожную фамілію запамятаць, ну, проста немагчыма. Таму вось такім спісам і будзем агучваць людзей, якія зараз пападаюць пад рэпрэсіўную гэтую машыну, таму што яна пачала працаваць да таго, як мы пачалі перадвыбарчую кампанію умоўную. Зараз распавяду таксама, што мы прапануем з свайго боку зрабіць, то бок мы не ідзем на выбары. Адразу кажу, Народная Грамада вось на гэтыя выбары, на гэты цырк на дроце не ідзе. То бок, калі мы выходзім і замаўляем, што мы ідзем на выбары, значыць, гэта азначае, што мы дабіліся таго, каб гэта былі легітымныя канстытуцыйна-законныя выбары. То бок вось на гэты цырк, які будзе адбывацца 9 жніўня, мы не ідзем. Адразу кажу, каб пытанняў потым не было, на якія мы выбары сабраліся. Зараз я распавяду стратэгію і тактыку вядзення вось гэтага інфармацыйнага, ну, гэта не бой, канешне, але гэтай інфармацыйнай працы, якую мы зараз будзем рабіць. Таму, ну, што такое? Што ж ты так мяне падводзіш сёння? Што ты мяне заўсёды будзеш так падводзіць? Сябры, хвілінку, я пагляджу, мабыць, нешта мне дапамагае жыць. Хаця ўсё павінна працаваць добра. Ну, хвілінку. Таму што я зараз буду зачытваць гэтыя спісы, і насправдзе проста, ну, я не хацела падгальмоўваць, таму што я буду каверкаць фаміліі, я іх і так каверкаю пастаянна, а тут яшчэ і будзе дапамагаць мне YouTube. Ну, што? Ну, давайте нешта. Нешта, нешта. Хаця запускала інтэрнэт, усё было добра і магла працаваць. Што зараз адбываецца, не ведаю. Што? Не, і ОБС паказвае, што на выхадзе ўсё добра. Ну, цікава, цікава. Ну ладно, гэта такое. Так, погнали, поехали. Гародня. Міліцыя дзяжурыць каля дома Мікалая Саляніка, затрыманыя Алёна Сахарчук і Васіль Калач. Прабачце мяне, калі ласка, калі я не вельмі, мабыць, карэктна буду агучваць фаміліі, таму што часціну фамілій я не ведаю. Я ведаю, хто такі Мікалай Салянік. У нас нават ёсць на адным з стрымаў фота з яго, дзе ён прысутнічае у выглядзе палітвязня, і насправдзе мы вельмі за яго хвалюемся. Гэта наш актывіст. Гэта чалавек, якой вельмі, вельмі яскрава і вельмі, ну, такім звычайнай мовай даносіць інфармацыю, і у яго зараз існуюць некаторыя праблемы, але мы, як актывісты Народнай Грамады, пасля гісторыі з Сергеем Спарышам замовілі пра тое, што толькі чапляйце нашых, толькі зачапіце, і, ну, насправдзе мы будзем проста зараз некаторыя актывісты пра гэта кажуць. Мы зробім усё, каб усе актывісты Народнай Грамады, а нас немала, замовілі пра гэта. Таму чапляць актывістаў нельга, ні Народнай Грамады, ні кампаніі Паўла Севярынца, ні маладафронтаўцаў, нікаго, хто ў апазіцыі, мы не дадзім абражаць. Гэта ад сябе кажу, і я ведаю, што гэтую пазіцыю датрымліваюцца ўсе актывісты, з якімі я прыватна знаёма, з якімі мы падтрымваем звязок. Таму нагадваю уладзе, што гэта вельмі, вельмі такі небяспечны шлях, калі вы пачынаеце рэпрэсіямі вось такім чынам давіць грамадзянскія рухі. Не трэба чапляцца ні да актывістаў, ні да грамадзян звычайных. Зараз паясню, чаму звычайныя яшчэ грамадзяне попали под гэтую страшэнную рэпрэсіўную машыну. Вось Юля напісала, што яна з'яўляецца адной з каманды Паўла Севярынца. Гэта вось для тых, хто кажа, што апазіцыя паміж сабой сварыцца. Мы не сварымся паміж сабой, гэта абсалютная хлусня. Так, зараз пагляджу, што мне тут вельмі так дапамагае жыць. Одну хвіліначку, сябры, я хочу паглядзець, што ў мяне на ОБС цягне. Памяці паказвае амаль 50%. Ай-яй. Але я ж яе не магу прыбраць. Так. Ну, мабыць, усё павінна быць добра. Зараз паглядзім. Дайце мне, калі ласка, паўхвіліначкі, я прыбяру ўсё, што мне можа проста рабіць дрэнную справу і не даваць працаваць. Прозвішча, прабач, так, згодна з табой, 100%. Ну, мяне сёння, дарэчы, такая смешная адбылася сітуацыя. Я ну, вырашыла, што я ўжо магу пасты пісаць такія вялікія, ведаеце, то бок не ў адну, ну, не ў одно слово, а ўжо такія, ну, такія пасты, пасты, пасты. Ну и написала пост, что там, ну, палову мне просто выправілі вось так. Мои беларускія сябры дапамаглі, напісалі, дзе трэба выправіцца. Короче, я кажучы, з такімі памылкамі паляцеў пост, і я смяялася. Ну, добра, што дапамаглі, таму што, ну, дрэнна, калі няма каму дапамагаць. Але яны адразу мне напісалі, што там памылка, там памылка, там памылка і там памылка. Ну, будзем выпраўляцца. Гэта такое. Ну, што ты? Што ж ты так мяне падводзіш сёння? Інтэрнэт. Тры плюсы. Ну, я разумею, але. Так, Артем, так, Лука багато кого запросив, але ніхто не прийде. Я так розумію, ви про парад кажете. Парад будзе адбывацца, зараз распавяду таксама і пра парад, што яны там будуць рабіць. Таму што сёння нашы ўсё замовіў пра тое, што там будзе. Белука Ролекса мені в модерку в групі дав. А, в групі даси. Так. Так, сябры, ну, павінна працаваць зараз усё лепш, таму што. Ой. Таму што. Так, павінна ўсё добра. Лепш працаваць зараз будзем. Давайце спрабуем зараз. Я спадзяюся, што пойдзе лепш. Прыбрала там нейкія маленечкія такія ёсць праграмулькі, але калі іх вельмі шмат адкрыта, яно пачынае мне нейкія дрэнныя рэчы рабіць. Але яны аўтаматычна ўключаюцца, то бок я не магу адсцежыць, калі яны там уключыліся, калі не. Так. Серы кот, Зміцер, вітаю. Агучваем людзей, у якіх сёння альбо затрыманне, альбо з'явіліся праблемы. І у тым ліку, сябры, што самае дрэннае, што самае паганае ўсёй гэтай гісторыі, зачапілі нашых медыкаў. Яны давалі інтэрв'ю Сяргею Ціханоўскаму. Мы бачылі гэтыя ролікі і сёння атрымалі сотні людзі, два чалавекі, два медыка пайшлі у нас за тое, што яны проста спрабавалі данесці інфармацыю, што вельмі складаная сітуацыя ў Беларусі. Таму зараз буду агучваць і іх фаміліі. Учора затрыманы Андрэй Паляковіч і фельчар Павел Палейчык. Сёння Алег Краўцоў і Аляксей Краўчук. У Магілёве затрыманы журналіст Вясны і Дойчэ Веле Аляксандр Буракоў. Інфармацыя па ім будзе асобная. Сцешын, гэта каля Жлобіна. Міліцыя прыйшла да мясцовага прыхільніка Сяргея Ціханоўскага Аляксея. То бок, ну, зразумела, тут без каментароў, прыхільнік. Проста чалавек, які дазваляе сабе ў YouTube глядзець, што адбываецца ў яго краіне. Жлобін, затрыманы Віталь Грыцкоў, вязуць у РАУС. Нагадваю, гэта ў 11 гадзін адбывалася, 11:28 навіна. У Брэсце затрыман працаўнік завода АКБ Уладзімір Мароз. У Брэсце складаная сітуацыя, там таксама адбываюцца акцыі пратэсты супраць акумулятарнага заводу. Яны выходзяць карміць галубоў, і ім не прабачылі, напэўна, тое, што яны задалі такі вельмі добры тон, што можна выходзіць на вуліцу, карміць голубоў, то бок мы ўжо плёскалі ў рукі, танчылі, вось сёння паказвалі, танчылі з гробам у Менску, як з Ганы вось гэтыя мужчыны сёння ў Менску зрабілі вось такія таксама, ну, я не ведаю, гэта не флешмоб, але так, флешмоб, потому что в Украине мне сегодня скидывали, таксама танцуюць з гробам, то бок і вось акумулятарны завод нам дапамог зрабіць яшчэ одну акцыю, гэта кармленне голубоў. Там таксама затрымваюць актывістаў, звычайных людзей, якія праходзяць міма, то бок зараз пад рэпрэсіўную вось гэтую машыну, беларусы, я вам кажу, пападуць усе, кім незадаволена ўлада. Нават калі вочы вашы не падабаюцца, значыцца, вы не ў той бок глядзелі і вас можна затрымаць. Абсалютна ніякіх падстаў для затрымання у іх няма. Яны затрымваюць, яны карыстуюцца статцёй, калі няма з сабой дакументаў, каб яны маглі іх пераверыць, у аддзяленне вязуць, але, ну, насіце з сабой дакументы, насправдзе гэта, мабыць, вас неяк абараніць ад вось гэтай неабходнасці ехаць у аддзяленне міліцыі і каб яны даведаліся, хто вы і што вы. Увогуле баяцца не трэба. Нас вельмі багата. Мы будзем выходзіць, будуць адбывацца акцыі. Мы зараз распавяду, што будзе рабіць Народная грамада. І там будзе магчымасць абсалютна легальна і афіцыйна прысутнічаць на гэтых умоўных акцыях і падтрымваць кандыдата, за якога б вы хацелі аддаць свой голас. Зараз усё паступова распавяду. Галоўнае, гэта нашы тыя, хто затрыманы, трэба агучваць фаміліі, робім тое, што рабілі зімой. Кожная фамілія, яна не павінна прайсці міма нас, каб мы маглі сцежыць за сітуацыяй і сцежыць за судьбой чалавека, якой папаў пад рэпрэсіі. Фельчар Павел Палейчык атрымаў 7 сутак арышту. Суды чакаюць яшчэ некалькі чалавек. Учора ў Гомелі Аляксей Саламанчанка атрымаў 15 сутак за сустрэчу ля СОЖу. Суды ідуць у Лідзе, Магілёве, Гомелі. Інфармацыя аднаўляецца. У Бярэсце затрыманы актывісты Уладзімир Мароз і Юрый Калько. Паведамляецца, што яму пры затрыманні зламалі палец. Прыязджалі да актывістаў Сіліцкіх і Віталя Казака, але іх дома не было. Інфармацыя пра затрыманне блогера Аляксандра Кабанова не пацвердзілася. Ён на волі. Затрыманы Дзяніс Малышенко. У Жлобіне затрыманы удзельнік гомельскай акцыі Віталій Грыцкоў. Гэта інфармацыя дадавалася а 13 гадзіне 39 хвіліне. Наступная інфармацыя а 14 гадзіне 40 хвілін. У Лідзе агулам затрыманы 6 чалавек, трое: Андрэй Паляковіч, Павел Палейчык і яшчэ адзін, яго прозвішча зараз адсутнічае, на жаль, атрымалі па 7 сутак арышту. У Бярэсці затрыманыя Дзяніс Малышенко і Канстанцін Астапук. У Глыбокім затрыманы журналіст Дзмітрый Лупач. Затрыманы журналіст і паведамляецца, гэта ўжо дадаецца інфармацыя а 15 гадзіне. Затрыманы журналіст і праваабаронца «Магілёўскай вясны» Аляксандр Буракоў. У дачыненні да яго складзены пратакол па артыкуле 23.34 КАП за удзел у несанкцыянаванай акцыі пратэсту. Міліцыянты кажуць, што пасля ленінскага РАУС яго адправяць у ізалятар часовага атрымання да суда, магчыма, да панядзелка. Так, наразі яны маюць права, калі я не памыляюся, выправіце мяне, калі ласка, трое сутак яны маюць права трымаць у ізалятары часовага ўтрымання. Уся каманда «Краіны для жыцця» з аўтадома. Гэта хлопцы, якія у Магілёве ёсць відэа «Краіна, страна для жизни», дзе яны вандравалі ў аўтадоме і там іх спрабавалі абараніць проста звычайныя людзі, якіх папрасілі падтрымаць людзей, якія знаходзяцца ў аўтадоме. Магілёўчане адгукнуліся, і вось яны рабілі жывой ланцуг і не давалі міліцыянтам схапіць нашых хлопцаў. Такім чынам, Сакаў атрымаў 5 сутак, Аранович 6 сутак, Няронскі 10 сутак. А магілёўцы, якія адбівалі кіроўцу ў аўтадома ад міліцыі: Лазаронак 5 сутак, Зайцаў двое сутак. Ну, тут карэктна пісаць сотняў, таму, прабачце, чытаю мовы арыгіналу, таму, ну, выпраўце, калі ласка, аўтаматычна. У Гародні 7 сутак арышту атрымаў Аляксей Лаўрэнцьеў. Усе шэсць затрыманых чалавек з Ліды застаюцца адбываць суткі ці ў ізалятары да суда ў панядзелак. У Брэсце на суд прывезлі блогера Сяргея Пятрухіна, але разгляд перанеслі на 11 траўня. Блогера павезлі назад у ізалятар. Дарэчы, ён сёння паведамляў у сваім стрыме, што ён на волі і з ім усё добра. То бок хвалявацца, ён папрасіў нас не хвалявацца за яго. Ён зараз, ну, я так разумею, будзе дома. Журналіст Зміцер Лупач у Глыбокім застаецца ў ізалятары да суда ў панядзелак. На яго склалі пратакол за тое, што суправаджаў Ціханаўскага падчас яго прыезда ў Глыбокае. Журналіста Міхаіла Аршынскага у Магілёве спачатку адпусцілі ў зале суда, бо перанеслі разгляд справы, а потым зноў затрымалі, ён нават не паспеў узяць падрыхтаваны для сутак рэчы. У Гародні вельмі спешна праведзеныя суды і ўсё затрыманыя атрымалі суткі. Гэта інфармацыя на 18 гадзіну. Яўген Разнічэнка 6 сутак, Алена Сахарчук 6 сутак, Васіль Калач 7 сутак, Юрый Шока 7 сутак, Аляксандр Лаўрэнцьеў агулам 9 сутак. Адсудзілі на 7 сутак спачатку, але засталіся яшчэ двое старых сутак. Станам на 19, на амаль на 20 гадзіну. У Магілёве затрымана актывістка Таццяна Сівачэнка. Будзе змешчана ў ізалятар да суда, то бок да панядзелка. Разам з ёй Міхаіл Аршынскі і Барыс Огнеў. У РАУС таксама затрыманы. Міліцыя прыйшла да Станіслава Паўлінковіча, таксама затрыманы 18-гадовы Мікіта Ігнашын. У Оршы затрыман адміністратар тэлеграм-канала «Орша для жыцця» Ілля Ціханов. Ціханаў, прабачце. Таксама міліцыянты прыйшлі да Алены Мірашнічэнка, каб скласці пратакол за ўдзел у сустрэчы з Ціханаўскім. У Віцебску міліцыя пільнуе адміністратарку тэлеграм-канала «Краіны для жыцця» Юлю Барсукову. Таксама у Віцебску сёння затрымана 6 чалавек, прозвішча аднаго з іх Аляксандр Іллінец. Астатнія высвятляюцца. Пастаўскі раён. Міліцыя грукалася ў дзверы да Ганны Федаронак з патрабаваннем паехаць з імі ў РАУС за заклікі да мітынгаў. У жанчыны дома маленькія дзеці. З Глыбокага паведамляюць, што міліцыянты ездзяць па людзях, якія былі на сустрэчы з Ціханаўскім, і складаюць на іх пратаколы. Складзены пратаколы як мінімум на трох чалавек, усе яны на волі, судзіць будуць у панядзелак. Пінск. Прыхільнік Ціханоўскага Сяргей паведамляе, што да яго дадому прыходзіў інспектар па справах непаўналетніх і пагражаў адабраннем дзвюх дачок у сувязі з яго ўдзелам у акцыі кармлення галубоў у нядзелю. Гэта паведамляе нам рэсурс «Вясна». Тое, што зараз адбывалось процягам сённяшняга дня, адбывалася у Беларусі. Чаму гэта адбываецца? Сёння з ЦВК прыйшла навіна, што 9 жніўня яны будуць рабіць масавыя фальсіфікацыі, то бок яны будуць рабіць, ну, не тое, што адпавядае канстытуцыйнаму праву чалавека, дзе ён можа абіраць. Я не буду называць гэта выбарамі і далей, для мяне гэта просто масавы сход па фальсіфікацыях. Так, давайте з вами трошки пажыву. Калі будзе ў мяне яшчэ нейкая інфармацыя, я яе буду агучваць. Ад сябе паказваю сваім прыкладам. Учора з прыкладам Зміцер паказаў у стрыме, ён быў. Мы як актывісты не баімся. На нашае месца прыйдуць 10 людзей, і вы гэта бачыце. Мы сядзім, распавядаем навіны. Да нас далучаюцца людзі, і за нас выходзяць людзі. Таму, ну, чакаць, што людзі будуць сядзець таксама моўчкі, мы бачым, што па тых справах, якія ўжо агучаны, гэта не маленькая колькасць. Таму, ну, я б зараз насправдзе не нарывалась. У вас у краіне, нагадаю, уладзе нагадваю, такой умоўнай уладзе, у вас гінуць людзі масава, а вы падтрымваеце парады. І болей за тое, вы не проста іх падтрымваеце, вы будзеце прымаць удзел у гэтых парадах. І вы будзеце без масак, з чыхаючымі і кашляючымі таварышамі побач знаходзіцца. Таму мае лепшыя пажаданні: будьце здаровы, каб настаў час, калі вы нарэшце, мабыць, у вас нешта адбудзецца ў галаве, вы зразумееце, што адбываецца ў вашай краіне і як вы падтрымваеце гэты абсалютна нелегітымны, абсалютна злачынны рэжым, і вы з'яўляецеся удзельнікам тых злочынаў, якія зараз адбываюцца ў нашай краіне. Я вельмі раю вам абдымацца часцей на парадзе, таму што сёння, калі паказвалі вось схему тых месцаў, дзе хто павінен быць, ведаеце, вось людзі самі вырашылі, што яны пайдуць. І больш за тое, сёння Лука замовіў пра тое, што вельмі тыя, хто захварэў сярод вайсковых, вельмі прасілі хворымі пасядзець таксама на трыбунах, таму што яны не могуць удзельнічаць у карабах, яны не могуць там ісці у тым, таму што яны захварэўшы, але яны вельмі, вельмі прасіліся на трыбуны. Таму, калі адбываецца вось такі генацыд у краіне, я магу толькі пажадаць, калі ласка, калі вы так марыце пра тое, каб пасядзець хворым вось такой страшэннай хваробай на трыбуне, калі ласка, няхай вас влада пачуе, і ідзіце, падтрымвайце сваіх сяброў. Нічога не магу вам запярэчыць. Але мы, як свядомыя беларусы, вас падтрымваць не будзем. У нас самаізаляцыя, калі трэба будзе выйсці, мы выйдзем у масках і ў пальчатках, і ў сродках, якія нас будуць абараняць. Таму да сустрэчы. Ой, у мене завісає. Так, ёсць трошки у мяне падвісае. Оленочка, це ж в Менську через коронавірус Менської параду не буде, бо Лука Зелю запросив. Ну, Зеленський, я бачила, ён адмовіўся, як і Путін хуйло таксама адмовіўся. А вось чаму не захацелі? Ну, я разумею, чаму Зеленскі адмовіўся, таму што ён зрабіў каранцін, а на рашкі самаізаляцыя, якія пытанні? Ну, мы тут таксама, у нас самаізаляцыя. Чаму не? Що, ссыкотно? Так, давайте я вас пачытаю, таму што я вас звычайна губляю, і потым, ведаеце, чат піша: «А Хелен не жыве чатам, Хелен жыве чатам». Зараз буду распавядаць, што Гармошкіна сёння сказала, і пра тое, што наша ўсё умоўнае такое сказала, і як мы з гэтым будзем, якія справы мы будзем рабіць, каб гэтага больш не дапусціць у нашай краіне. Я і тут, і там. Так, Белук вельмі ён, разумееце. Ён выглядае такой спакойны, такой ціхі, але ён паўсюль просто. Вельмі прыемна, што вось такі свядомы беларус, які сцежыць за навінамі і, ну, калі нешта не ведаеш, ну, спытаў у нашага Алексея, ён ведае ўсё, і ён больш за тое адразу кіне пасыланне на навіну, таму што ён вельмі сцежыць. І шчыры дзякуй, сёння таксама выкарыстоўвала сайт, глядзела, што там адбываецца, тэлеграм-канал, прабачце, і заходзім на сайт Белукр, таксама там ёсць інфармацыя, ён размяшчае вельмі цікавыя ролікі. А наконт ролікаў пакуль не забыла, сябры. Першае, што я хацела вас папрасіць: калі ёсць магчымасць знайсці трошкі больш за 370 чалавек, я буду на плошчы, я буду весці стрымы. У мяне няма тысячи подписчикаў, таму пакуль я весці стрымы магу выключна ў Facebook. Калі вы хотите бачыць іх у YouTube, нам вельмі аператыўна трэба назбіраць яшчэ, ну, палову ад таго, што ў мяне ёсць зараз. Таму, калі ласка, калі ёсць магчымасць, правыя, левыя аккаунты, мне не трэба колькасць гледачоў у такім шырокім сэнсе, гэта важліва, безумоўна. Але трэба разумець, у мяне не самы папулярны кантэнт, я дзяўчына, я палітычны актывіст і я беларускамоўная, то бок, ну, зразумела, што каб я маўляла расійскай мовай, расіяцкай, каб я малявала сабе нейкія рэчы на твары, то я б ну, дзейсна карысталася большай папулярнасцю. Але я абрала для сябе вось такі шлях. Я зараз побач з сваімі сцягамі, з маёй краінай, таму, калі ласка, калі ёсць магчымасць, маці, тата, сястру, нам трэба, сябры, за вельмі кароткі тэрмін, мне трэба 1000 подписчикаў, каб я магла весці стрымы на YouTube. То бок гэта будзе просто адразу кідацца сюды, таму што пакуль я здымаю у Facebook, потым мне трэба гэта перазавантажыць, размясціць у YouTube. То бок вы будете атрымваць інфармацыю не онлайн, як мы любім, а, на жаль, у запісу, і гэта ўжо будзе зусім іншая справа. Таму, калі ласка, падтрымайце канал, не забываем, што мы збіраем данаты таксама нашым лекарам. Зараз мы будзем перанакіроўваць нашы грошы праз, я яшчэ не дамовілася з кумам, але трэба дамовіцца, праз Піра Снайдерса, у яго ёсць таксама валанцёрскі рух, які ён падтрымвае, і праз яго мы будзем накіроўваць ужо на сходнюю часціну Украіны, то бок гэта Адзеса, мабыць, Харкаў, то бок туды будзем накіроўваць, таму што Цярнополь больш-менш забяспечан, вобласць таксама. Туды накіраваў Петро Парашэнка вельмі велічэзную дапамогу, ён паўсюль па ўсёй Украіне дапамагае, і таму там, ну, зараз сітуацыя, мне здаецца, не вельмі крытычная, тым больш што я сцежу ну, за інфармацыяй, дзе вось такія палаючыя рэгіёны, і, ну, я рахую, што накіроўваць грошы зараз трэба туды. 1200 учора агучваў, я не рахавала насправдзе, 1200 гривен мы уже накіравалі пану Васілю. І калі ёсць магчымасць, сябры, калі ласка, падтрымайце, таму што гэта нашыя сем'і, гэта нашыя медыкі, таксама падтрымваем. Дзякуй шчыра, што далучаецеся да нашага вось такога цудоўнага праекту дапамогі. Донацікі, не, донатик не летит? Да вы что? Не может быть, сябры. Вы что? Зараз паглядзім. Давайте с телефона, так это хутчэй будзе. Не будзе гальмавацца у мяне інтэрнэт. Вы что? Зараз паглядзім, чаму донаты не летят. Ну, схавайся. Зараз паглядзім. Так. Сябры, ну, я не перавярала насправдзе. Былі нейкія праблемы з Donat.ua, я не магла пану Васілю накіраваць грошы, таксама там нейкія такія рэчы не вельмі добра адбываліся на Donat.ua, але на наступны дзень я накіравала, і не было пытанняў. Давайте я пагляжу OBS, что тут может такое быть. Чаму не летит донат? Павінен лететь. Ну, я нават вялікім яго зрабіла. Зараз паглядзім. Дзякуй шчыра, Алексей, за тое, што сказаў мне, распавёў. Зараз паглядзім, што у нас там за фігня. І сёння, сябры, я зрабіла над сабой абсалютны такі, мне здаецца, трэшавы. Мне ж зараз трэба, ну, сцежыць за навінамі, якія адбываюцца. І, сябры, я сёння зрадзіла Ютубу, не Ютубу, прабачце, а тым каналам, якія я вельмі люблю і паважаю, таму што я сёння паўдня глядзела АНТ. Гэта беларускія, ну, беларускія такія дзяржаўны канал, таму што мне трэба было сцежыць за навінамі, за хлуснёй, якую яны нясуць. І гэта проста, ну, у мяне мозг, ён араў: «Выключы гэта, калі ласка», таму што я не магу, я звык да нармальнай інфармацыі, а ты мне ежу нейкую дрэнную даеш, калі ласка, вымкні гэта. Карацей кажучы, я за навінамі сцежыла, і я так проста, ну, о, гэта жах. Я не ведаю, хто гэта глядзіць. Так, разрахунак. Нічога, сябры, ой-ой-ой-ой. Мае ж вы добрыя. Так, я бачу, што донат не ляціць. Давайце мы зараз зробім. Сябры, 280 гривень сёння прыляцела. Зараз пакажу. Зараз пакажу, хто сёння мне дапамагаў. Сябры, прабачце, Кармель, 1954. 100 долараў. Гэта наш пан Адам. Солидарность, вольные люди, то солидарность, люди доброго сердца. Дякую. Дякую щиро, пан Адам. Олексій, жесточайше, так, жесточайше. Слухай, не ведаю, што адбылося, чаму донату няма. Кармель, яшчэ 100 гривень. Солидарность вольные люди, солидарность вольных людей. Шчыра дзякую, Адам. Пан Адам, сябры, прабачце, давайце тут тэхнічна зараз гэта спрабуем выправіць, таму што секретный донатер Дима. Поддерживай Хелену, потому что люблю. Ах ты ж зраднік. Гэта, не зраднік, трошкі некарэктна сказала. Ах ты, як я цябе апошні раз назвала? Мой бывший нарачэны. Мой бывший нарачэны. Так, Димон, я цябе таксама вельмі люблю і паважаю. І заходзім да Димона і з пытаннем, чаму ты кінуў Хелен, данацім яму на экран, каб ён чытаў і адпавядаў за тое, што ён зрабіў. Так, і Олексій, донатик не летить. Все, побачила. Щиро дякую, сябры. Зараз зайдемо на Donat.ua. Я скопіюю по новой посилання, тому що мені здається, мабуть, воно збилося, і тому ось така дрэнная рэч адбылася, што не ляціць донат на экран. Бывших не бывает. Ну, добра. Вольны мастер, вітаннечка шчырае. Шчырае вітаннечка. Димон, я ж цябе люблю таксама, ты ж разумееш. А мы пока проверяем, работает ли. Пишите Хелен на экран. Спасибо, мой. Дзякуй шчыры, мой даражэнькі бывший нарачэны. Так. Зараз я пагляджу, дзе гэта можна вывесці. Блин. Вось бачу. Зараз, сябры, хвілінку, я спрабую. Прабачце, паўхвіліначкі, каб яно было проста ўжо, каб яно было зусім працаватае ўсё, працавітае, таму што нешта я не разумею. Дзе браць інфу? Дима, дапамажы мне, калі ласка, а дзе мне скапіяваць на... Дима, дапамажы, калі ласка, дзе мне скапіяваць гэты, ну, пасыланне на донат? Таму што я яго не бачу. Хелен, ты ведаеш, што у вычварэнства глядзець бы ты і ант. Так, я зараз буду рабіць гэта кожны дзень і, разумееш, гэта будзе проста, ну, вынос мозгу, мне здаецца. Гэта старінка доната. Дима, дапамажы мне, калі ласка, напішы, дзе пасыланне на Donat.ua, таму што я трошкі не гэта, на экран, каб вывесці яго. Таму што я не зусім разумею, што ад мяне. Я нібыта працуе, але тут трэба скапіяваць, я ведаю, нейкую. Зараз. Зараз, сябры, спрабую. Хвіліначку. Я не ведаю, што з донатам адбылося. Затрыманы тры лекара. Окей, дзякуй шчыры, зараз пагляджу. Оленочка з Марусі Звіробій зняли всі процесуальні звинувачення. Адвокат Андрій Писаренко. Я дуже рада, Артем, це чудова новина, тому що наші волонтери також нагадують цим гидотам, які спробували наших волонтерів до якоїсь умовної, дуже фейкової відповідальності прибрати. Ні. Ми своїх не даємо. Вороги взломали донат. Это в настройках, думаю, так быстро не получится. Сябры, я буду тоді зачитувати вам. Окей, я зрозуміла. Ну, то добре. Я не буду зараз. Мгм. Я не буду зараз гэтым займацца. Я буду чытаць тады з тэлефона. Прабачце мне, калі ласка. Мне здаецца, я калі апошні раз лазіла ў Donat.ua, нешта там могла збіць. Нешта могла збіць. Прабачце мне мае, калі ласка. Ладно. Потым Дзіма мне дапаможа. Вороги взломали донат. Ну так, ёсць трошкі. То у мяне ўсё ляціць, ведаеце, з гэтым інтэрнэтам ён, ну, працаваў жа ж добра, не гальмавала нічога. Всё было лайк. А зараз ніфіга не лайк. Не ведаю, чаму ён не працуе. На жаль. І ён бачны, я яго бачу. Так. Добра. Хелен, там в ОБС нужно не ссылку на донат, а именно ссылку с настроек. Читай с телефона, нормально все. Окей. Шчыра дзякуй. Не показывай токен. А я потом завантажу новый, там можно. Угу. Уруру. Да, ты позже можешь нашему городу покормить. Есть вопрос. Ты позже поможешь нашему городу покормить голубей. Есть вопросы? Не, мы будем кормить голубоў, як і планавалі дагэтуль. Усё добра, акцыя не зрываецца. Нашыя птахі ўсё на свеце. Таму гэта вельмі важліва. Так. Так. Не, я, бачыш, вельмі у мяне гальмуе інтэрнэт, я не могу вывести вас на экраны, таму сёння буду бегаць по телефону. Алексей Ушаков, прабачце, а дзе ссылка на Facebook? А, я не зрабіла, прабачце мне. Я зраблю абавязкова. Белукар, нагадай мне, калі ласка, каб я па суполках прабеглась. Ёсць Telegram, ёсць Facebook, ёсць група ў Facebook, ёсць група ў Telegram. Нагадайце мне, калі ласка, таму што, ну, вельмі багата спраў, насправдзе просто не паспяваю. Зараз ідзем у рулетку, спрабуем. Я беларус, мой шчыры сябар, мой Владимир, я б так сказала. Ганаруся тым, што ты ў мяне ёсць. Дарэчы, з Ігорем Владимировичем зустрічався «Я беларус», подписываемся на канал «Я беларус», там усё самае цікавае. Так, вітаю всіх. Шчыра дзякуй. Путін хуйло, воистину хуйло, поліцейська країна жах. Ёсць такое трошкі, але выпраўляем. Так. Кітор, вітанечка, вітаю, вітаю, вітаю. Шчыра дзякуй, што завітаў. Ага. Так. Нехта змяніў нік. Ну, я б хацела, але я боюсь памыліцца. Keep here. Keep here. Окей. Потым пагляджу, хто гэта у нас. Так. Keep here. Окей. Добра, бачу вас, сябры. Оленка Зоріна. Мільён пацалункаў. Мільён пацалункаў. Це, Оленочка, сталося, що в Печерському суді попався суддя нормальний, який з прокурором з ОГПУ чітко пояснив, що проти Марусі жодних доказів нема, тому Зеля просто зобов'язаний перед Марусею вибачитись. Щоб гэта зялёная выбачылася, но мне здаецца, гэта павінна нешта такое адбыцца просто. Гэта, ведаеце, гэта прынцып Лукашэнкі: «Я ніколі ні ў чым не вінават». Усе вінаваты, звінавачвае усіх, акрамя сябе. Гэта такі чалавек, яго, ну, прабачце, толькі ріп выправіць. Я Русь Украіны плюс-плюс. Окей, сябры, шчыра дзякую, што вы мяне падтрымваеце. Ну, прабачце, трошкі падгальмоўваем. Так, я павяртаюсь у тэлеграм-суполку і потым павярнусь да вас. І потым павярнусь да вас, таму што у нас тут палае трошкі, палае, палае. Так, давайце да Белукры звернемся. У Лідзе затрыманы аж тры супрацоўніка хуткай дапамогі. Інтарэсна, што будзе, калі нехта з мянтоў альбо суддзяў пападзе потым у хуткую по вызову. Вось такі каментар. Дзейсна. А што будзе з тымі, хто зараз садзіць на сотні нашых дактароў, нашых лекароў, нашых медыкаў? Валанцёры дапамагаюць, як могуць. У валанцёраў забаранілі забіраць дапамогу. То бок ужо афіцыйна кажуць, што нельга, каб валанцёры дапамагалі. Вы што? Вы там зовсім кукухами? Ладно, гэты паехаў галавой. А вы што? Вы таксама такія? Няўжо так сістэма можа пагнуць чалавека, што ён будзе вось такія рэчы вырабляць? Мае даражэнькія лекары, так, у мяне, мабыць, не самы вядомы канал, але я дазваляю з свайго каналу браць інфармацыю, карыстацца інфармацыяй. Калі вы рахуеце, што трэба нешта у мяне, нейкі кусочак, шматочак альбо стрым узяць, калі ласка, бярыце, я не забараняю, афіцыйна гэта кажу, я не забараняю браць з гэтага канала інфармацыю, я не забараняю браць інфармацыю з апісання, якое я дадаю, то бок гэты канал поўнасцю адчынены для выкарыстання маіх ролікаў у той справе, калі яна не супярэчыць заканадаўству, калі вы рахуеце, што я магу дапамагчы інфармацыйна, альбо вы рахуеце, што трэба паказаць проста беларускую прыгажуньку, калі ласка, карыстуйцеся гэтай інфармацыяй, выкарыстоўвайце на сваіх рэсурсах, распаўсюджвайце, я не проціў, не супраць, таму, не гледзячы на тое, што ў мяне маленькая колькасць падпісчыкаў і мне трэба яе збіраць, я не бачу, я тут для таго, каб даносіць інфармацыю. Таму шчыры кажу афіцыйна, выкарыстоўваць інфармацыю на маім канале можна, і лепш будзе, калі, ну, гэта будзе не з прапагандон ТВ ідці, тое, што яны ўжо перарабілі, пераварылі, а тое, што мы бачым у нашых актывістаў, якія за волю, якія за праўду. Так, зараз яшчэ одна навіна, і я чытаю вашыя данаты і чытаю чат, і бяжым у рулетку. Не ведаю, як яна будзе працаваць сёння, насправдзе, потому что падгальмоўвае інтэрнэт, ну, не вельмі я задаволена сёння. Мікалай Статкевич. Падача ў Цэнтральную выбарчую камісію спісаў маёй ініцыятыўнай групы груп кандыдатаў пратэста адбудзецца ў чацвер, 14 мая. Збор сяброў ініцыятыўных груп і ўсіх, хто хоча сумленных выбараў без Лукі, а 18 гадзіне на плошчы Незалежнасці каля гасцініцы «Мінск», каб дапамагчы кандыдатам данесці спісы груп у цэнтр выбаркам. Усім быць у масках, у каго няма, мы раздаем маскі самі. То бок, калі у вас, ну, па некаторых прычынах няма маскі з сабой, я буду гэту інфармацыю распаўсюджваць кожны дзень, пакуль 14 траўня, пакуль мы адштоўхаемся ад гэтай даты, могуць быць змены, таму што, ну, чамусьці пачалі, нягледзячы на тое, што 9 жніўня будуць фальсіфікацыя масавая павінна адбывацца, у нас у Народнай грамады будзе адбывацца усебеларускі з'езд, і то бок у нас адна падзея накладаецца на другую, на іншую, але мы вось сёння праводзім паміж сабой абмеркаванне, як гэта ўсё альбо аб'яднаць, альбо пераносіць, то бок яшчэ не ведаем, што там будзе. Мікалая Статкевіча хацела б зачытаць. Ціханоўскага я папярэджваў, а апазіцыя зноў не гатовая, стратэгія ёсць толькі ў нас. Кіраўнік Беларускага нацыянальнага кангрэсу, БНК і Народнай грамады Мікалай Статкевіч падзяліўся сваім бачаннем прэзідэнцкіх выбараў, якія пройдуць 9 жніўня. Умоўныя выбары. Мы дапускалі такую магчымасць, што выбары пройдуць раней за запланаваны час. Была імавернасць нават таго, што выбары пройдуць у ліпені. Час абраны не выпадкова. Партыйная апазіцыя, як заўсёды, аказалася не гатова. Ім жа 5 гадоў мала, сітуацыя з пандэміяй увесь час пагаршаецца, таму і трэба было паспяшыць на так званыя выбары. Таксама мы бачым нейтралізацыю новых асоб, блогераў. Я папярэджваў Сяргея Ціханоўскага, што павінна быць даверанасць на нейкую асобу, пад яго імя маглі падаць дакументы на рэгістрацыю. Нагадваю, Сяргей Ціханоўскі ідзе кандыдатам пратэсту. Ён будзе, хутчэй за ўсё, з велічэзнай верагоднасцю балатавацца на пасаду прэзідэнта. Ён пра гэта замовіў афіцыйна, мы пра гэтую сітуацыю ведаем. Зараз ён будзе адным з кандыдатаў пратэсту. Я папярэджваў Сяргея Ціханоўскага, што павінна быць даверанасць пра нейкую асобу, каб яго імя маглі падаць дакумент на рэгістрацыю. Я не ведаю, ці паслухаў мяне Сяргей. У маладых часта ёсць велічэзнае жаданне барацьбы. У вольнай барацьбе ці грэка-рымскай перад тым, як стаць у двубой, моладзь трэніруецца на пудзеле. Вось і ў многіх маладых адчуванне, што яны ідуць супраць пудзела. А ўлада ж рыхтуе свае контрмеры, робіць аналітыку. Гэта і ёсць змаганне. Мы, БНК і БНК «Народная грамада», адзіныя падрыхтаваныя да кампаніі. Хай і не ў поўным аб'ёме, але ў нас ёсць стратэгія. Яна прынята, будуць уносіцца нейкія карэктывы, але яна працуе. Улада падлавіла і нас крыху. 12-14 траўня у «Народнай грамады» быў запланаваны з'езд онлайн, але нічога страшнага. Правядзем у больш сціснуты тэрмін. Адзінае, што мяне засмучае, працягваюцца рэпрэсіі супраць нашых сяброў у рэгіёнах. Мы не ідзем удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. Мы выкарыстоўваем гэты цырк у сваіх мэтах. Легальная магчымасць правядзення пікетаў на парламенцкіх выбарах, мы паказалі, як гэта дзейнічала, калі некалькі дзесяткаў пікетаў было па ўсёй краіне. Першапачаткова планавалася, што кандыдатамі пратэсту стане каля 30 чалавек. У маёй ініцыятыўнай групе будзе 2600 3000 чалавек. Я разумею, што дыктатар не пойдзе на маю рэгістрацыю праз незнятую судзімасць, але мы ідзем у кампанію, каб патрабаваць сумленных выбараў без Лукашэнкі, але са Статкевічам. Яшчэ ёсць час далучыцца да маёй кампаніі. Гэта я цытавала Мікалая Статкевіча, ён сёння даваў паясненне, што датычыцца тэмы нашай стратэгіі, якую мы абралі, і мы пра яе замовілі адразу, таму што мы не далучыліся да кампаніі, якая праходзіла ў рамках кампаніі «Адзіны кандыдат». То бок мы адразу пайшлі іншым шляхам, і у нас адбывалася галасаванне, і мы прагаласавалі за праграму, якую прапанаваў нам Мікалай Статкевіч. Гэта велічэзная колькасць кандыдатаў пратэсту, якія легальна, калі падаюцца у выбарчую камісію, маюць права праводзіць агітацыю па ўсёй краіне. Чым больш кандыдатаў пратэсту, тым больш мы можам агітаваць людзей у розных куточках Беларусі. Зараз мы падаем спісы з 30 чалавек. Ну, умоўна, гэта ўсё умоўна, таму што ну, насправдзе мы нават лічбу па ініцыятыўнай групе зараз даем 2,5-3 тысячы. То бок гэтыя лічбы, яны могуць зменьвацца і у большы бок, таму што людзей зараз пачнуць запужваць, і у большы бок, таму што да нас, я ўпэўнена, будуць далучацца, таму што трэба падтрымаць кандыдатаў пратэсту, якія абсалютна легальна змогуць дапамагчы легальна праводзіць сустрэчы з актывістамі і з ініцыятыўнымі групамі і проста людзьмі, якім не ўсё роўна, што адбываецца ў іх краіне. Таму, сябры, калі ласка, у мяне ў апісанні ёсць спасыланне на сайт «Народнай грамады». Мы полностью прописываем там, што адбываецца ў краіне, што адбываецца сярод нас, астатнія навіны. Сёння будзем таксама рабіць блок з навін з. Таго, што было замоўлена афіцыйна, і таго, што мы бачым, насправдзе адбываецца ў Беларусі. Таму, калі ласка, далучайцеся да ініцыятыўнай групы, далучайцеся, калі вы марыце стаць адным з тых, хто падаваў дакументы на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, калі ласка, праз нашу ініцыятыўную групу мы даем такую магчымасць, вы зможаце абсалютна афіцыйна замовіць пра тое, што вы таксама адпавядаеце тром крытэрыям. Гэта вы нарадзіліся ў Беларусі, вы пражылі астатнія 10 год у Беларусі, у вас няма судзімасці і вам больш за 35 гадоў. Усё. Калі вы адпавядаеце па ўзросту, па месцу пражывання, па месцу нараджэння і па знятых судзімасцях, якія, ну, мабыць, у вас і не былі, калі ласка, запрашаем. Мы з задаваленнем будзем падаваць спісы, мы з задаваленнем будзем вас падтрымваць. Я нарадзілася, нагадваю, ва Ўкраіне, таму я не магу быць кандыдатам пратэсту, але я з'яўляюсь актывістам, які прымае удзел у ініцыятыўнай групе, і я буду таксама праводзіць побач з вамі агітацыю ў розных мястэчках Беларусі, буду з вамі ездзіць і буду з вамі побач стаяць і казаць роўна тое, што я кажу зараз: у нас краіна адна, іншай не будзе, і то, як мы будзем яе будаваць, залежыць выключна ад нас. Таму, калі ласка, далучайцеся да вось гэтых крокаў, якія мы зараз робім, таму што для нас гэта вельмі важліва. Чым нас больш, замовіць пра сябе усіх не паперасудзіць. Лопне. Просто лопне. Так, давайте з вами пажыву трошкі, павярнусь да данатаў, і калі ёсць пытанні, калі ласка, задавайце іх зараз, я буду адпавядаць. Мы абсалютна адчынена інфармацыя, яе можна пачытаць, можна азнаёміцца. Я беру абсалютна тыя дадзеныя, якія мы выкарыстоўваем і паміж сабой, і у публічных чатах, суполках, то бок уся інфармацыя, яна празорая, вы яе бачыце праз нашыя крыніцы. Таму задавайце пытанні, калі я упаўнаважана адпавесці, я з задаваленнем буду адпавядаць. Так. Прабачце, гэта я пісаў шэрам кату. Нема пытанняў. Зміцер прачытае і адпавесць. Я, ну, бежыць чат, я не магу пастаянна, разумееце, гэта будзе проста выключна мае з вами дыялогі, і мы пропусцім рулетку, пропусцім данаты і пропусцім навіны. Таму прабачце, я не заўсёды паспяваю бачыць тое, што зверху напісана. Але вольны мастер, дзякуй, што напісалі. Я русин, Русь України, в Русь України, слуга народа, начхати на ліхарів. Ну, у вас ситуация, я не могу сказать, что лепшая за нашу, але і не горшая, потому что у нас откровенно харкаць, а у вас яшчэ пляўкі, бачыце, у зеленую масу іх там ператвараюць. Макс Хантер, вітаю у чаце. Путін хуйло, свободу Білорусі від тоталітаризму, авторитаризму. Дякую щиро, змагаємося. Змагары, як нас зараз називають усі, змагары. Беларусы, становіцеся змагарамі і абараняйце сваю краіну. Калі ласка. Кекус пакекус, вітанечка. Мне таксама менты прынеслі позву у РАУС з-за сустрэчы з Ціхановскім на стрыме. Заўтра едуць за паплечнікамі. Дрэнна, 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 трэба. Я сёння ў навінах пра ўсіх распавяду. Калі я паспею яшчэ звярнуцца да чата і таксама агучу і вас, таму што вось ёсць інфармацыя па Юліі Барсуковай, а па вам я не бачыла. Так, Алексей Прохоров, что тут? Тут я. Тут я і мае сябры. Я пражыў больш за 50 у Беларусі. Цудоўна. Мне 31, я яшчэ маленькі. А я ўвогуле в Украіне нарадзілася. Мне зовсім не дазваляюць нават. Мне ўжо не 31, але мне не дазваляюць. 2020 будзе апошнім у незалежній. Я з вами тут поўнасцю згодна, таму, беларусы, калі мы гэтыя выбары спусцім, усё, больш шанецу больш не будзе. У нас няма грошаў, калі яшчэ у 10-м годзе ён брахаў, што эканоміка будзе добрай, ён дараваў шматкі зямлі сваім сябрам, якія за адкаты ўсё гэта будавалі на нашай тэрыторыі. Зараз такога шансу ўжо не будзе. Проста не будзе. Грошаў няма, но вы трымайцесь. Юна, сонечка, 20 гривень, тэст не працуе. Тэст не працуе. Тэст працуе у мяне тут. На жаль. Так, нешта збілася, я пагляджу, сёння зраблю тэст-версію. То бок, ну, прабачце, проста, ну, тэхнічна гэта зараз будзе займаць час. Прабачце мне, калі ласка. Зраблю, але шчыры дзякуй, сябры, 300 гривень мы за сёння ўжо сабралі. Так, распавела, тут распавела. Я включаю чат, іду ў рулетку, буду вас бачыць, спрабую адпавядаць адразу, як толькі. Димон, Димон, Димон. Задавайце пытанні, по ходу буду адпавядаць. Нешта я яшчэ. Буду распавядаць пра гэта ў навінах, але пісалі ў тэлеграм-суполках, афіцыйныя замовы я не бачыла. Таму адразу кажу, што гэта проста пакуль яно вельмі, вельмі такое меркаванне, ну, мабыць, будуць карэктыроўкі. Ліка підрахуйка, як яшчэ называюць некаторыя, я не ведаю, есть столькі назв. І яна замовіла пра тое, што не будзе зараз, ніхто не будзе сцежыць за тым, як падаюцца ініцыятыўныя групы, як падаюцца, не, як падаюцца кандыдаты у прэзідэнты. То бок мне трэба пачытаць навіну, таму што яна абмежавала магчымасць назіраць за тым, як увесь гэты працэс ён будзе адбывацца. То бок на парад ваенных заганяць і студэнтаў, гэта не каранавірус іх не кранецца. А вось паперу паглядзець у масцы і ў пальчатках, тут уже затык атрымваецца. Як такое можа быць? Не паддавайцеся гэтай хлуслівай уладзе. Я проста звяртаюся да тых, хто пры службе. Я разумею, у вас вельмі складаная сітуацыя. Я разумею, што вы таксама вось, ну, дзесьці тут у сабе трымаеце гэтую інфармацыю ў галаве і самі сабе задаеце пытанне: ну як я мог вось так? І зараз я таксама разумею, вы баіцеся страціць працу, вы баіцеся, каб вас не лішылі прэміяльных, таму што я ведаю, як фарміруецца беларуская зарплатня, то бок вось такая мінімалка, а ўсё остальное яно даганяецца. Я ўсё гэта разумею. Але, калі ласка, я звяртаюсь да вас. Ну, не падтрымвайце вы, ёсць магчымасць, ідзіце на бальнічны. Я не ведаю, там паедзьце у вёску да матулі, да татулі, вы вельмі, вельмі за імі сумуеце, а самі, ну, сидзіце дома. Ну, нешта зрабіце такое, каб, ну, паказаць, што, ну, не паказаць, а не прымаць удзел у гэтым гвалце, у гэтым генацыдзе над нашымі грамадзянамі. Я вельмі вас прашу. Я разумею, у мяне невялічкая колькасць. Бярыце, калі ласка, выразайце вось так з майго стрыма і распаўсюджвайце на сваіх каналах. Я звяртаюсь да тых, хто зараз умоўна нясе дзяржаўную службу. Вы разумныя людзі збольшага, я ведаю. Там не ўсе вось такія, ну, падлюкі, якія гатовы проста знішчыць гэтую краіну. Вы з свайго боку таксама можаце нам дапамагаць. Дапамажыце нам, каб мы маглі потым дапамагаць вам. Калі ласка. Данила Запорожский. Хелен, як вы гадаеце, маленькі Пу відповість на нокаут, який отримав від Лукашенко, це про парад. І ён яму ніколі яго не прасціць. Ніколі. Таму што, разумееце, вы разумееце, што я пытаю, вы разумееце, што для маскавітаў гэта адзінае, што засталося ў іх у гісторыі. Усё рэшта яны знішчылі. Ім ганарыцца больш, разумееце, гэта людзі, якія жывуць з вачыма на патыліцы. І тое, што зараз зрабіў Лу, Пу яму ніколі не прасціць. І больш за гэта. Тут па суполках прайшла інфармацыя, таксама з афіцыйнай крыніцы, я не бачыла афіцыйную крыніцу, але у іх мова, у іх гутарка шла пра фінансаванне Беларусі вось на наступныя перыяды. Да чаго яны там дамовілись, ніхто не ведае. Але я так разумею, што тут ганарыцца асабліва няма чым. Таму моўчкі яны вось гэтае ўсё. Лу сёння распавядаў, што ён з Пу размаўляў на гэты рахунак, ён на яго абража, але гэта ж браты, сваты, сябры. Я увечары буду, калі верстаць ужо ролик, абавязкова ўключу навіны, ну, тое, што ён выказваў у бок Расіі, то бок чым ён незадаволены. Таксама ён незадаволены тым, што называюць каранавірус нейкай хваробай, таму што гэта псіхоз. Ну і што людзі гінуць, ну і што? Галоўнае, каб яны хворыя потым прыйшлі і на парадзе пасядзелі. Усё гэта будзе ў навінах, сёння буду верстаць ролик, таму распавяду вам, што ён мяркуе на гэты конт. Але я упэўнена, што хуйло якой на яго вельмі, вельмі абражаецца. Слухайце, не бачу. Дрэнны у мяне зор. На месцах не хапае ведаў пра тое, што адбываецца на вышэйшым узроўні супраціву. Да, ўсё яны ведаюць. Слухайце, ну тут, разумееце, мы не такая вялічкая краіна. Гэта на Расіі можна схаваць нешта. І там гэты гвалт падымаецца проста, ну, ад таго, што ўжо ад гэтай хвалі кругі ідуць. У нас всё под лупой, у нас усе ўсё ведаюць. Абсалютна. Таму я думаю, што ён у курсе. А ще й без спостерігачів. Так, зараз паглядзім. У Беларусі знізілі максімальны памер штрафаў 30 базаў, адмянілі адпрацоўкі. Дзякуй шчыра, Вова. Так, ну, мы сёння смяяліся, таму што без назіральнікаў і без выбарцаў, ведаеце. Ну, адразу же напішыце там, ну, колькі там, 98,9, каб ён потым, як апошні раз ён сказаў, я нават прасіў, каб мне меншы працэнт намалявалі, каб людзі зразумелі. Іх так багата было, што я папрасіў Гармошкіну, каб яна меншы працэнт намалявала. Феерія просто. Оленочка, дякую щиро тобі. А що скажеш про заяву Ультрас Динамо Київ? Я? Нічого. Я, мабыць, по аналогіі магу ну, падумаць, што яны, мабыць, выступілі ў абарону Сцерненка. Калі так, то, ну, я сама падтрымваю. Я не магу сказаць, што я прыхільнік Сцерненка, калі вось, ну, крануцца украінскага пытання, я не прыхільніца яго. І да некаторага часу я яго не падтрымвала. І я не падзяляла яго погляды. Але ў свеце таго, што з ім прыватна адбываецца, як з персаналіяй, тут я на боку закона. Просто. Я, як чалавек, які датрымваецца заканадаўства, я на боку закону. Таму не ведаю. Баршчаварка! Алексей, нам трэба зрабіць спіс, я ўсё не запамятаю. Так, баршчаварка. Ну, тут багата ходзіць розных, ведаеце. Таму мяне таксама па-рознаму называюць, але я не абражаюсь, таму што я разумею, што, ну, заўсёды гэта смешна, і я падтрымваю. Я, бываюць такія рэчы, я сама сябе неяк магу абазваць, таму, ну, няма пытанняў. Вы в курсе, что когда вы лежите ночью и не можете уснуть, это чип в вашей пошивке обновляется, потому что когда у нас ночь, у Билла Гейтса рабочий день? Ну, Алексей, не тролль уже. Белукар, я подключил паслугу, каб і гэт версіі загружаліся, таму у мяне два разы на дзень аднаўляецца. Малайцы, хлопцы, дзякуй шчыра за чат, за то, што вы яго ось такім чынам абмяркоўваеце. Так, давайте спрабуем схадзіць. Пошли на Россию. З беларусамі буду трошкі пазней размаўляць. Олексій, шчыры дзякуй. Спытайце у мацкавітаў, ці будуць яны заўтра драўляны рэстайл браць за дзідзі. Добра, спытаю зараз. Абавязкова. Так, я вас уключаю. Сябры, я буду падглядаць на Donat.ua, як там у нас справа адбываецца, таму зараз спрабуем да расіянцаў схадзіць, падпаліць ім дубкі трошкі. Да беларусаў няма сэнсу ісці, у беларусаў зараз шок, таму што яны ведаюць, што я абіраю Беларусь, слухайце. Час Ч наступае, і трэба зараз гуртавацца. Мы зробім. Я паясню зараз, чаму я не іду да беларусаў. Канешне, я б іх магла. Слухайце, я заўсёды не ведаю, дзе на Расіі. Прабачце, я шукаю на Расіі. І на букве Н не знахожу нічога, абсалютна. Беларусам мы зробім караценечкі, тэзісна, паясненне, таму што мне ўжо задавалі пытанне. Жабала, жабала, задзідзі, так. Мне задаваў Артэм пытанне, што за прынцып руху вось такой колькасці кандыдатаў пратэсту. І тэзісна трэба зрабіць, каб кожны чалавек зразумеў, што быць кандыдатам пратэсту: а — не страшна, б — на заканадаўчым узроўні я, як будучы ў ініцыятыўнай групе, рызыкую больш за тых, хто будзе кандыдатам пратэсту, таму што яны пад абаронай заканадаўства. Я разумею, што заканадаўства тут гэта, ну, такое слово умоўна, але тым не менш я ведаю, што з боку Маладога фронту таксама будзе падтрымка. Я ведаю прапановы, якія яны робяць, але няхай хлопцы самі распавядаюць пра тое, што яны плануюць зрабіць, калі ну, вы ведаеце, што яны падтрымваюць Варту. Прабачце, трошкі падцягнусь, таму што не вельмі мне зручна сядзець. То бок вы ведаеце, што Курапацкая варта — гэта Малады фронт. Яны зараз актыўна будуць таксама удзельнічаць у вось гэтым балагане, якое называе ўлады выбарамі. Таму насправдзе быць зараз у ініцыятыўнай групе і блогерам ну, небяспечней, скажем так, чым быць кандыдатам пратэсту. Оксаночка Живицька, вітаю, моє сонечко, красунечко. Привіт, привіт. Оксанка, не ображайся на мене, будь ласка. Але я так люблю український стяг, я коли бачу ось Степан, ён написав, і ён падабаны на український стяг. Ён са мной побач, ідзем у рулетку. Я ведаю. Уже хутчэй, Елена, ідзем у рулетку. Так, давайте я вас, мабуть, тут поставлю 10, 10, 10, мне вас так поставить, каб я вас бачила. Аруна, Слабас. Я сёння далёка знаходзіцца ад мяне. Я ж з Літвы прывезла сабе сцяг. І я іх шукала, шукала, але я прыехала, калі павярнулася дадому, загубіла кулёк, у якім я гэта ўсё ляжала, і магніты, і сімволіку літоўскую, всю там, ну, загубіла, карацей кажучы. А сёння знайшла. Вось прыбралась прыгажунька і знайшла. Такім чынам у мяне з аднаго боку будзе украінскі сцяг, а з іншага боку літоўскі сцяг. То бок, Арунас, я спадзяюся, я цябе наступны раз вельмі парадую. Вітаю, вітаю. Так, все, йдемо. Йдемо у рулетку. Оленочка Зоряна, сонечко моє, дякую тобі щире. А що ти плачеш, моя дівчиночка? Не забувай. Ультимативна розмова. Окей, ну добре. Але так дрэнна працуе інтэрнэт, што просто капец. Не падабаецца ён мне. Давайте я на хвілінку я уключу і выключу браузер. Я зараз знікну, але вы не знікайце, таму што я тут. I'll be back. Не разбіць, не спыніць, не стрымаць, каб все ведалі. Донаты только не працуюць, але, ну, я уже не стала іх, не стала. Так, павяртаем усіх обратно, павяртаем. Хутчэй павяртайцеся да мяне, зараз ідзем у рулетку. Я бачу, што трансляцыя ідзе агонь. То бок ён зараз трошкі так это, яго адклініла, бачыце. І будзе ўсё цудоўна. Насправдзе. Зараз пойдзем да расіянцаў і будзем падпальваць ім дупкі. Працуе рулетка, сябры, збіраемся, 10 чалавек. Оксана, давайте трошкі пачакаем усіх астатніх. Я пакуль збегаю, пагляжу, што у нас адбываецца у навінах. А хто мяне глядзіць? Написать, что не сразу. Зараз пытанне вельмі цікавае поступило: як чалавеку перайсці на удаленную працу? Нешта опять гальмовае. Ну ты паглядзі. Ну, 100% хтосьці працуе. Ну ладно, это такое. Як перайсці на удаленную працу? Вы пишете заявление, я скину у суполку свой телеграм. Ну, что гэта такое? І зноў пачало гальмаваць. Ну ты паглядзі. Ну, адвісні. Так, ну. Ну, складаненько, ну што зробіш? Складаненько. А то так лётаў добра. Ну, зараз спрабуем. Так, ну што, пазбіраліся трошкі? Пазбіраліся трошкі. Гук? А што з гукам? Сябры, напішыце, калі ласка, ці гук. Нехта мне дапамагае жыць. Ну нічога. Калі ў мяне будзе 1000 подписчиков, я буду выходзіць два раза на дзень. Евгений Полях. Вітанечка. Не бачыла вас. А мабыць, не бачыла раней, мне здаецца. Це дуже класний трек. Окей. Полях. А, Полин, боже, а я неправильно читаю. Так, ну что, пакуль, ну, так, умоўна падгальмоўваю, можна ісці. 10-10, окей. Ну, все, сябры, тады стартуем, таму што трэба ж папрацаваць сёння яшчэ. Так, і не забыть, і галоўнае, не забыть, нагадай мне, сябр, калі што, каб я про Рейхстаг спросила дравяны. Зорина. З дедами на палках будуць. Ой, трэба спытаць у іх, ці будуць яны з дедами на палке сидзець на балконе. Як складана працуе. Ай-яй-яй. А што гэта рабіць? Што гэта рабіць? Ну-ка, давайте фінтушамі зараз. Мабыць, нам гэта дапаможа. Мабыць, яму жарка, і ён гальмовуе. Зараз, сябры, хвілінку, я такую штуку, которая. Вітаю! Эть. Зараз я вас поставлю, чекайте. Зараз. Мабыць, ён яшчэ вядзецца тут, ну. Мабыць, яму жарко, і ён такой: «Эй, алло, охладите мяне». Все, ідзем. Усе тэхнічныя пытанні. Мне здаецца, ён, мабыць, трохі нагрэўся. Я забыла подставку поставить. Потому что у нас сегодня переезд. Слухайце, мне здаецца, яны ўжо і беларусаў пачалі пугаться, не толькі украінцаў. Бачылі пра водолазів з дедами? Так, бачыла. Алекс Шорт, вітанечка. Так, ну што, мне здаецца, трошкі палягчэй стала, не? Зараз ён астыне. Так, ён так. У мяне ноут палаючы. Зарина. Нічога, зараз усё будзе добра. Я ўпэўнена ў гэтым. Я ўпэўнена, што ўсё будзе добра. Шукаем. Так, ноут холодильник. Але няма часу. Ой, прывітанне. А что у вас такое? Мне здаецца, гэта дзед на палке, не? Нешта гальмуе. Ну ладно, зараз. Можа, адпусціць, я ж не ведаю. Мне здаецца, такі час, калі ўсе серыялы глядзяць. Сетка загружена. Задиди, босс. Вітаю, вітаю, Алекс. Алекса, напішыце, калі ласка, гэта вы мне сёння ў Facebook пісалі, альбо нейкі іншы Алекс, таму што, ну, я пабачыла вас, але не зразумела. Не ваша аватарка, мне там дадаўся Алекс, але я, ну, чамусьці падумала, што гэта вы. Дадаўся вось на гэтым тыдні. Свіноруси вже в атаку пішли. Ну, бачиш, я не можу в атаку до свіноруса, тому що мене гальмує тут все. Треба йому трошки дати можливість відпочити. Я вже прибрала другий монітор, каб ён просто, ну, не тягнув так само з його соки. Я не... Щиро дякую, я його видалю тоді. Ну, там такі речі писав, розумієте, то бок, ну, не зовсім не зрозуміле. Нікі почав скидувати. Ну, что такое? Давай працуй. Привітання. Там Fireflies. Не, мне здаецца, гэта вы свой чебурнет на нас тэстуеце, не? Ну, паходзім трошкі, паходзім, мабыць, адпусціць. Таму што, ну, у мяне было такое, што потым адпусціла. То бок таксама гальмаваў, гальмаваў, а потым як паляцеў, дык паляцеў. Оленка, як часто ви чистите, продуваєте ноутбук? Останній раз я гэта рабіла ў 2013 годзе. Я ведаю, пра што вы кажаце. Не. Не, не ў 2013. Не. Напэўна, 17 год дзесь. 17, 18. Да я ведаю, што яго. Ну, ён же працаваў, разумееце, навошта мне там яго чапляць, калі, ну, ён же ж працаваў. Треба приїхати, Степан, і зробити. Я попрошу дзіцёнка, ну, ён же ж сам не раскруціць, у мяне няма такіх прыладаў. А весці зараз яго, ну, не ведаю. Я баюсь яго чапляць, таму што ён, ну, пакуль ён працуе, разумееце, у мяне ж іншага кампутара няма. Ёсць яшчэ ноутбук у малога, але ў мяне ўжо быў выпадак, калі у мяне зляцелі, я ж, ну, разумееце, у мяне вельмі багата, пакуль, давайте я пакуль шукаю. У мяне вельмі багата інфармацыі такой, ну, па-першае, яна прыватная, таму што яна кранаецца ў першую чаргу фінансаў іншых кампаній. І па-другое, там ёсць юрыдычныя дакументы, якія мне патрэбны. То бок я вяду справу, мне заўсёды там такой лісток патрэбен. І я просто, ну, калі з машыны нешта станецца, у мяне апошні раз нейкі гэты, нейкі вірус, карацей кажучы, занеслі ў ноутбук, і у мяне, ну, у яго змянілі ўсё, таму што мне аддалі толькі нейкую балванку, сказалі, яна больш табе не патрэбна. І ўсё, у меня вылетела вся информация, я потом 3 месяца сидела, и реально с слезами на вачах я восстанавливала всю информацию. Ну, ну, яшчэ рахаваць, што кампаніі не мае, то бок мне прыйшлося яшчэ дакументы, ну, паясняць, што вось, ну, беда адбылася такая. Таму я, ну, насправдзе, моя машына працоўная, яна, ну, я нават то, што таскаюсь па ёй у рулетцы, для мяне гэта ўжо, ну, такое. Я трошкі незадаволена, трэба іншае нешта. Ну, давай трошкі папрацуй. Няхай усе ідуць спаць. 11 гадзін. Алена, трэба ведаць, што робіш, што можаш. Не, сама не полезу. Ну, я ж кажу, ну, калі з ім нешта станецца, ну всё, гамон просто. Я адразу да канадскай мяжы бягу. Насправдзе. Ну, і што? О, ведаеш, што зараз ён мне. Я не могу показать, блин. Карацей, выскочыла нейкая C Windows, нешта тут ён. Нешта ён тут сабе робіць. Мне здаецца, што, мабыць, тут яму дапамаглі жыць яшчэ сваімі гульнямі. Мне ж тут некаторыя яшчэ ў гульні некаторыя гуляюць. CMD.exe не адпавядае мне. Не ведаю, што гэта такое. Мабыць, яно нешта і грузіла мне. Я пагляджу сёння. Спытаю дзяцей, што яны рабілі з ноутам. Зараз пагляджу, гэта фігня закрылась, мабыць, зачынілась, мабыць, лягчэй будзе, таму што, мабыць, ён нейкія там, ну, грузіў дакументы. Альбо нешта іншае. Мне здаецца, хутчэй пашла рулетка. Зараз паглядзім. Так, ну что? Где все россиянцы? Яны чамусьці мяне выключаюць. Мабыць, яны нам парад не могуць прабачыць. М? Што, завидуете нам? У нас парад будзе, а у вас не. Будете деда на палке на балконе трымаць. Што вы моўчкі сядзіце? Россиянец неразумный. Ясно. Слава Україні! Я не ведаю, ці чуў ён мяне. А вы мяне чулі? Таму што калі вы мяне чулі, значыць, ён мяне таксама чуў. Чаго? Ззаді. Ну, бачыш, дрэнна. Мне здаецца, вельмі зараз, ну, складана. Пятніца, вечар, усе ж нехта нешта качае, закачвае. О, мяне выбіла. Ну, что такое? Ну и что ты долго грузишься, ё-моё? Відколи я тут, чат працює, а решта ні. Там. Я зрозуміла. Оксаночка, цей. Ну, я не знаю, в чому справа насправді, тому що, ну, з такими затиками. Оксана, спитайте в Фархада, на якому він браузері виходить. Мені здається, що тут є ще проблема може бути у самих браузерах, на яких ми виходимо. А, задідосили? Ясно. А, мне не працює. Ну, что такое? Ну, давай. Я в Яндекс. Ну, мне треба завантажить Chrome, але у меня там, ну, праз Chrome величезная проблема. У меня там і гэтая реклама выскакивае, і я, ну, фізічна не магу у Chrome, я чамусьці, я калі іду у Chrome, пачынае вось гэтая кантэкстная рэклама, і яна просто забівае мне усю, ну, увесь манітор, то бок я не паспяваю яе вымыкаць, і яно зноў з'яўляецца, з'яўляецца, і колькі раз я ж з афіцыйных сторонах браузера беру і не ведаю. Хуйло, поістину хуйло. Артем Романі... Да, Артемчик, добраніч, щиро дякую, що був з нами. Так, ну давайте пакуль. Пакуль яшчэ за нас не ўзяліся. Я нешта зараз паўхвілінкі папрацую, я ведаю, і вымкнецца. Прывітанне. Як справы? Палку трэба ў іншых выкарыстоўваць справах. Дзеда на палку трэба садзіць, а вы яе смокчаце. Моя душа была на лезвии. І деда на палку, деда на палку! Деда на палку забыл и на балкон. Ну. А, Вівальді, а гэта что такое? Я не ведаю Вівальді, не чула ніколі нават. Добра. Зараз летаю, я не ведаю чаму. Зараз рулетка, яна полетела просто. Ты разумееш? І вось што гэта было? Не, я гэтыя DDoS атакі, разумееце, у мяне там 100-500 мільёнаў падписчикаў, я разумею, калі Полтаву там атакуюць. У мяне не, у мяне такого, ну, в апрыоры не можа быць. То бок я, ну, я вось гэтыя зрады зрадныя не веру, абсалютна. Я больш веру ў тое, што праблемы з сеткі, нагрузка, тобто, ну, то бок ёсць праблемы з сетью. А то ж, ну, слухайте, я такая персона для іх, вядома, што просто капец. Весь твой инет съедают домашние, вот и проблема. Ну А так, ты ёсць. можешь? Я з пустымі сценамі не размаўляю. Шпалеры на іх павесілі, я не ведаю. Толькі дзядоў умееце вешаць, нічога не умееце. Так. А ты паўналетні? Запалкі прадаюць вам, не? Напэўна, не, малалеткі. Подожди, О, да, подожди. Подожди, Біба і Боба, О, она вітаю. Что за флаг это? Вот сзади. А вы косіце Какой пад флаг расіянца это? неразумнага? Вы ў якую краіну зайшлі? Там чат працює, тільки дивилася все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дрэнна, дрэнна. Прывітанне. Здрасте, здрасте, как ваши дела? У мяне добра. У мяне ў краіне будзе парад, а у вас не будзе, таму вы з дзедамі на палкі пойдзеце на балконе святкаваць. Серьезно? Да. Ну, я читала у ваших новинах. Яшчэ гэтыя каларадскія лентачкі сказалі, што на велічэзную колькасць грошаў вытрацілі. Раздаюць у крамах бескаштоўна. Умееце вы грошы зліваць. То ў трубу нейкую, у лайно закапаеце, то ленты нейкія сабе потым чапляеце не ведаю куды. Што вы за людзі такія? Распавядзіце мне. Так вы ж находитесь в Беларуси. Ну, звычайна, мне ж беларускі сцяг побач са мной. А гэта вось, ну, гэта Почему вам культурна, калі вы сядзіце і чавкаеце на камеру. Гэта, ну, нармальна так? Вось я захожу заўсёды да расіянцаў, або п'юць, Да, мне по бухаюць, кайфу. альбо жруць. Альбо нешта іншае робяць, але я не буду А агучваць. мне вообще похую, что... О, расіянец, пашоў А мне мацюкацца. похую, что ты думаешь и как ты думаешь. Цудоўна. Ну, як вы дакаціліся да таго, Могу што парад не могу щас. святкуеце? Распавядзіце мне. Што вы? Сцыканулі? Да, вот так и да. Вось у нас ніхто не Што мы боіцца сделали? выходзіць на парад. Усе пойдуць. Ну пиздуйте. Не, гэта Пиздуйте. вы так робіце. Мы нармальная нацыя, вядомая нацыя. Мы ходзім, бегаем. Бегайте дальше. Ну, з задаваленнем, у мяне Бегайте дальше. герб ёсць Пагоні. Я Ведаеце, вам што ў часы, калі пад Пагоні мае хадзілі продкі, што з вамі было? Я Гнали извиняюсь, до а вы сучасной можете, межи вы знака. русский язык знаете? А, што вы кажаце? Язык? Вы русский язык не знаете? Да. А, я ведаю, што языком сабака яйкі ліжа. А что у вас за флаг сзади вас? У мяне няма флага. У мяне А, ёсць нема. сцяг, Это не флаг сімвал. получается. Гэта сімвал Беларусі. Вы так Какой дрэнна сімвал? ведаеце, вы так дрэнна ведаеце гісторыю, вы выключна у 70-гадовы перыяд жывеце пры СРСР. Больш нічога не існуе. Ні дагэтуль, ні паслягэтуль. Вы ж, Какая ж вы расіянцы, хорошая жывеце з патрыотка вачыма сваёй на страны. патыліцы. Вы ж нічога не бачыце. Нішто было дагэтуль, знішчылі сваю гісторыю, нішто пасля гэтага было. Вам да лямпачкі, жывеце аднімі СРСРаўскімі часамі. Таму і не ведаеце маю гісторыю, таму і Ну такія да. неразумныя пытанні мне задаеце. Мгм. А, Вот вось ты дурочка, если честно. у мяне спыталі, ці вы пойдзеце заўтра на драўляны рэйхстаг нападаць. Ты на тебя нападем, хули нам, бля. Ой, пей за Степана Андреевича Бандеру. Слава Украине. Ну вот, я же говорю, бля. Ну, Не на тебя выпіў, нападем. добра пайшло. Не палае там нічога, тазик не несці. На Россию нехуй дергаться. На Россию? А то О, слухайце, я... хуёво. Не, слухайце, вы наступны этап, я гляжу. Раней я вас проста амёбамі называла, а зараз вы амёба разумная, таму што вы пачалі выкарыстоўваць правільную тэрміналогію «на Россию». Вы русский язык знаете? Звычайна ведаю. Так знаете или нет? Давайте Я на ведаю, русский, а то я ведаю некалькі половину мов. ваших слов не понимаю. Гэта ваша прыватная праблема. Вы якую краіну А? зараз сабралі ў рулеткі? Что-что? Краіну, якую Я не абралі ў понимаю, что вы рулеткі? говорите. Не, слухай, ты папёрся ў маю краіну і не ведаеш маёй мовы. Ідзі да амерыкосаў і там ім распавядай, што яны павінны маўляць тваёй сабацкай мовай. Я пагляджу, як яны на цябе будуць глядзець. Вось мне цікава. Наступны раз запішы мне відос прыватна. У Амерыку схадзі і папрасі іх паразмаўляць тваёй сабацкай мовай. І я пагляджу на іх рэакцыю. Не, я з вашымі бруднымі рукамі вонючымі не буду. Вы толькі што трымалі А можна рыбу яшчэ у іх, а зараз кранаецеся тэлефона. Фу, будзеце смярдзець на ўсю хату. Фу-фу-фу. А, я зразумела, чаму расіянцы такія. Я зразумела, чаму вас свінарусамі называлі. Слухайце, толькі зараз да мяне дайшло. Мгм. Ну, А какого ж хуя ты делаешь вы ж белорусской, руки а не своей мыеце. Фу. Украине? Не, я вам паясню зараз. Вы ж тут зяпу расчынілі на маю краіну, нейкую інтэграцыю паглыбленую, не паглыбленую. Вось я хожу да вас, паказваю вашы твары, паказваю, якія вы насправдзе ёсць. Сидзіце, чавкаеце на камеру, трымаеце свой телефон. Ваш прыватны, бруднымі рукамі, сядзіце, смярдзіце на Ну, ўсю сама хату. залупу показать, П'еце а? нейкую фігню. За Степана Андреевича Бандеру наступны стаканчик п'ємо. Смачного. І все, я вас показую, йду далей. Мне не А я цікава. еще и бухаю на камеру, и тебе дальше. Да, деда на палку одягаете, идете на балкон, гэтую ленту колорадскую чапляете 2005 года выпуску и кричите за Диди. Фу, Хуя ты ебанашка. фу. Слухайте, з гэтай рыбы фу. О, Не о, а моя дорогая госпожа, як вы там любите казать на России. Хуйня, привет. Прывітанне. Прывітанне, кажу. Што, мову адняла ад такой прыгажосці? Канешне. Я заўсёды кажу, вось так выглядае шок. Еще что скажешь? А што вам яшчэ Ты там паведаміць? стрим ведешь? Не, вам паведамляць няма сэнсу, таму што вы яшчэ не эвалюцыявалі да стадыі, калі нават слухаць і бачыць можна, а вы кажаце, каб я вам нешта распавядала. У вас не хапае некаторых элементаў. О, кажу ж, на палку трэба дзеда адзягаць і не смактаць яго. Ну, колькі я раз казаць буду ўжо. Вось ужо другой раз захожу і бачу. Ну, недоумок, ён і есть недоумок. Здравствуйте. Дабіваю нас добра мышы браці. Вось ён так. Ведаеце, чутка, а яны мяне падбешваюць. Я іх не магу, я іх не вытрымваю. Яны мне просто, ну, брыдкія. Я не магу. Вось Кастусь іх добра. Ён не хвалюецца, ён такі спакойны заўсёды. А я ж эмацыйны чалавек. Мяне не мне іншае просто, ну, ён спакойны, я эмацыйна вельмі. І сядзіць гэтую рыбу чалкай, фу. Рыбку трэба смачненькую рабіць. У фалье, з лімончыкам. Мяне яшчэ тут такая гуля, каб вы бачылі, яна мне ўпіраецца ў і мне не вельмі, ну, не вельмі зручна сядзець. І вось я яе спрабую на яе аблакаціцца, а мне нічога не атрымліваецца, яна мне мешае. Нет, здесь они будут. Степан! То він палку змочив, щоб діді не так боляче було. Точняк. Гэта точняк. Нешта. Неразумно. Джек Сталер, вітанечка, вітанечка. Алекс, що аж сюда селедка Ну, нейкую фигню есть. Да, так переключил. Ой, блин, господи, боже мой, женщина, здравствуйте. Слухайте, ви зараз так привітали, я навіть подумала, що у росіянців мозок нарешті запрацював. Ну що, ви рихтуєтеся за завтрашнього дня? Що у вас завтра буде відбуватися? Нет, не рыхтуйся. Чому не рихтуєтеся? Не, що відбувати? Чому відбувати? Чому відбувати? Ну, ви що, не ведаеце, які завтра день? Завтра всіх дідов на палку посадять. Я тут вон ходила по рулетці, бачила, один Ну, уже, завтра, один уже завтра, смоктав завтра, так, а, каб деду не боляче було, що просто аж заходився. Правильно. Що правильно? О. Да, И что мы гэта- будем делать? Ну, А а вы я слышите, думала, у вас... Мне можно такие вопрос. Такие вопрос. Такие вопрос хочу допытать у вас. Допитваеце вы альбо ваши прадзеды, якія ў НКВД служылі. У нармальных людзей пытаюць. Слышишь? Ты меня слухаешь? Ты не слухаешь? Ну, я чую вас. Я вижу, я гляжу, що ти вельмі добре розмовляєш на білоруській мові. Мені сподобається білоруська мова. Ну, цудоўна. Вельмі, але вельмі Гэта не выпраўдоўвае дрэнна разговариваю. Гэта не выпраўдоўвае вас у тым, што вы сядзіце пад ласамскім сцягам зараз. Нават калі мне французскай тут пачнеце спяваць, на мяне са мной гэта не працуе. Таму што я так разумею, Калі беларус. Я хочу спросить у вас один вопрос. Ну, Что ж спытай. вы так нервничаете? Я не. Допытаю один Я ж вопрос. кажу, дапытвалі вы і вашыя прадзеды НКВДшнікі. У беларусаў ёсць пытанне, і з А я караню гэтага слова ёсць «я спытаю», а не «дапытаю». Ну, гэта ж розныя Послухайте паняцці. меня. Послухайте Бандера. меня. Послухайте меня. Ну, чую. Я вас прошу. Вы нацистка. Обоснуй. Бандера сила. А что мне тебя Слава обосновать? Степану Андреевичу. Я интересуюсь. А, Бандеровцы. Бандера. Ну, обоснуй, что я нацистка. Что мне тебе... Скажи, где, в каком ты городе находишься? Я настолькі вядомы чалавек, што мяне нават шукаць не трэба. Я вельмі добра Давай, понимаю, пачынай що ви пагрозы, я говорите табе по-беларуску. нагадаю, Я у якім вельмі дрэнна. заканадаўстве пагрозы да жыцця запісаны, якая стацця гэта рэгламентуе. А я на цябе заяву падам. Подашь на мяне заяву? Ну, конечно. Ты ж мне пагражаеш у прамым эфіры зараз. Я цябе Ты же здымаю. родилась, Мяне ты ж мае родилась сябры за цябе дротом. бачаць. Ты же Таму- родила за дротом. Ты Сяди женщина, за ты дротом. же Это ты женщина, за же дротом родила сидишь. За дротом. Ты Тебя на калабарант, лясу надо сядзіш отправить за туды. дротам, таму што ты свой сцяг зрадзіў, Тебе пайшоў туды пад надо, на лятун уласаўскі, тебя пад посадить. расстрэлы. На мой лятун, на Ну, мой покажи. лятун тебя посадить надо и отправить тебя в Малайзию. В Кыргызстан поедешь. У вас геаграфія, я гляжу, добрая. Малайзія, Кыргызстан. Гэта побач краіны знаходзяцца? Якія яшчэ краіны вы ведаеце? Я бы вас на Камчатку отправил бы. Обоснуйте. А лучше всего я все бы рассказал бы Александру Григорьевичу Лукашенку, что вы такие есть на его земле. Вось у вас Я бы ёсць, вас выебал бы у сраку. вось у вас ёсць магчымасць высказацца яму. Давайте. У прамым эфіры распавядзіце яму, як А у вы вас магчымасці, а у вас духу не хватит сказать это батьке, потому что батька вас сразу накажет. А ну скажи: «Путин хуйло». Ты скажешь: «Путин хуйло», я скажу, кто батька. Ну, давай, москальская Батька, морда. батька у нас царь. Батька Давай, царь, батька давай, царь, не а ты москальская плесень. Морда. Кто Путин? Ну, кажи, сцикун. Путин тоже красавчик. Путин Путин хуйло. красавчик. Вот тут я згодна с тобой. Абсолютное хуйло, красавчик. Нет, Путин красавчик и батька красавчик. Я смотрю, ты добры колаборант, рыхтуешься. Ну что, калі дадому прыедзеш, калі мы цябе тут сустракаць Слушай, будзем ты з хлебом солью? Ты меня так заебала, что мне же с тобой уже тошнит с тобой Я цябе яшчэ не разговаривать. краналася, каб я да цябе кранулася, ты б уже под диваном лежаў з задаваленнем, там вочы закатываў. Ты что? Да ты посмотри на Гэта себя, трэба у тебя даже заслугоўваць, прическа каб я как у цябе мальчика. кранулася. Успокойся, Як не у подгорай там. хлопчика. Як Таз у возьми, хлопчика. посиди на им. Як у хлопчика у тебя. Посиди, Ты посмотри, кажу, тазе, у тебе ни грамма женственности добра. нету, ты как мальчик Ты дрэнна выглядишь. ведаеш просто Тебе даже, і блядь, гісторыю адной просто краіны, і так. гісторыю другой краіны. Ты Просто, як калабарант просто, таскаешся па краінах, просто распавядаеш, што ты просто. свой. Страшно. Ну пра што з тобой яшчэ размаўляць? Да не, Беларускую мову ты не Я ведаеш, ты яе ніколі не вывучаў. Тое, што ты зараз потугі робіш, што ты можаш ёй размаўляць, ну зараз просто смешна становіцца, таму што ты аніводнага слова не вымовіў правільна. Я ж цябе чую. Якой ты беларус? Ты Да і я не не умею беларус, размаўляць. і не расіянец, таму што Беларусь ты зрадзіў, а да расіянцаў ты неяк, яны цябе не любяць і ніколі за свайго не прымуць. Таму што там такіх, ну, мудакоў, прабач, як ты, поўна сваіх. Вось і ўсё. Ты статыстычна, разумееш, Послушай меня, не ты Плесень. расіянец. Ужо не Послушай, беларус, але яшчэ і не А ты умеешь расіянец. по-русски? Ты по-русски размаўляешь? Не, я не по-русски размаўляю. говоришь Я вообще? разумею, але не размаўляю. Гэта маё прыватнае жаданне і маё Ну, прыватнае ты А дасягненне. ты вот, ты не можешь, так ты не можешь, вот ты не, Не-не-не, она не может или... она не может, или да. Она Она все понимает, но она не может по-русски, говорить она по-русски, потому что у нее не получается. И Чаму мяне не атрымліваецца? Я ж цябе неразумнага разумею Не добра, гэта впадло ты мяне не просто, разумееш да? пра слова. А я цябе добра разумею, няма пытанняў. Слушай, ладно, ты в Беларуси в каком городе находишься-то, а? Славка. Слухай, табе, мабыць, яшчэ нумар карткі маёй даць. Мабыць, яшчэ і грошы туды закінуць, каб Да ты мне нахуй не выкарыстоўваць надо. мае падаткі мог. Ну ты што? Я ж табе кажу, я Так ты мне нужна вядомая. как собаке пятая нога. Я не хаваюсь ні ад каго. І ты мне не пагроза, я табе яшчэ раз скажу. Я твой твар здымаю, і ты зараз мне пагражаеш нахуй у иди ты прамым в пизду. эфіры. Ёбаный рот. Ты такая говорливая. Слушай, ты Я? такая говорливая. Не, я не Подожди. говорливая. Ты такая говорливая, как пизда сопливая. Ты заебешь уже, блядь. нахуй. Гэта ўсё, чаму цябе бацькі ў Беларусі Трещишь, вывучылі? как хуй в коробке. Твае бацькі выпадкова не на Расіі Да, нарадзіліся, блядь. што яны цябе так выхавалі. Я аніводнага Ну, ідзі ты мацюка нахуй, зараз блядь. не сказала, Заебёшь ты, аніводнай блядь, лаянкай у блядь. тваю адресу. А ты як Комсомолка. памойная яма Да просто. она, блядь, хуй пойми, блядь, она то ли белорусского с украинским Ну, распавядзі флагом, мне, что калі она? ты ў Она Беларусь будешь ёбнулась, павяртацца, посмотри, калабарант. Она же сумасшедшая. У нее 100%, у нее 100%, она вот это Покажи не скажет правду. У Покажи нее есть свае билет вочы всем на в этом, камеру, понял, што ты кажется, хаваешься, каго ты ёбнутый. спужаўся? Мяне спужаўся? Покажи. Ну. Не, ты не прыгожы. Еще. Oh my God. А, Апгрейд. Але я яго поймала. Паспела, зараз я яго яшчэ пашукаю. Давайце з вамі трошкі пасяджу. Паразмаўляю. Дурак дураком, ну есть такое. А дзе вы бачылі на Расіі разумных? Вы са мной згодны? Ну, няхай распавядае. Шелковый путь Диди, Джанкой, Кыргызстан, Малайзия. Добра, так. Олексій Купцов, вітанечко, вітанечко. Рада бачить. Так, нікога не прапусціла. Джекса бачыла, але я яшчэ раз нагадаю, што я тут. О, Мікола, Ніклаус, вітаю. Але нікому не кажы, што ты ўчора бачыў мяне ў гэтай вопратцы той самай, таму што я ж як дзяўчынка не магу два разы апранаць адно і тое ж, ты ж разумееш. Так, ну што, далей пайшлі. Падпальваць ім дупкі. Рука не баліць? Ён клацаў мышью, ўсё добра. Я да вось гэтых прыватных не чапляюся, яны ж, ну, там увогуле няма з чым размаўляць нават. Я не кажу ўжо пра хто. Там чаго няма. Ой. Так, ну што? Дзе ўсе? Дзе ўсе цікавыя расіянцы? І добра, што я сустракаю беларусаў. Прывітанне. Пятніца, бухатніца. О! Прыемнага апетыту. Чаму вы заўсёды ясі альбо п'еце на камеру? Ось мне цікава. Слухайце, колькі хожу, альбо жрэ, альбо п'е. Яшчэ голы можа сядзець. Што гэта у вас на Расіі за мода такая? Не знаю. Я не знаю. Я не ведаю, адкуль вы гэта Ну, панабірались. извините меня. Мабыць, таму і Состыйте. называлі вас свінарусамі немцы, ну насправдзе. Я вось гісторыю гартаю зараз, разумею, што ну не проста так, мне здаецца, гэта ўсё адбывалось, не проста так. Адзін тут сядзеў, рыбу еў, потым телефон выпраўлял. Я кажу, тебе будзе телефон смярдзець рыба, і ён такі, ну і добра, мне смачна будзе. Мабыць, потым пойдзе там дзесьці паліжа яго. Не, я больше не знаю. Ну. А, о чем ты там? Он болтает о жизни, я не знаю. Ну так, паглядзіце на мяне, сижу прыгожая, размаўляю. А вы сидите, чавкаете. А можно я переключу я, хорошо? Гэта ваши прыватныя праблемы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна. А што Хай вы яно. робіце на Расіі, калі вы беларус? Робіце на Расіі, калі вы беларус? Я Бульбаш. Я живу в Беларуси. Это моя родина. Да. Еду с Донбасса. Да. А у вас, походу, и то ли латвийский, или наш. Стяг. БЧБ. Трымай, трымай ответ. Трымай, трымай. Трымаю, трымаю. Усё будзе добра. Трымаю, трымаю. Добра. Як добра. Трындзіце, што з Донбасса. Бульбаш. Як добра. Калабарант. О, прывітанне, я вас дзесьці бачыла ўжо. Ну, привет. 100% бачыла. Нават ведаю, у каго бачыла і як вам добра дупу падпаліў мой кум. Еще раз, тихо, ты лагаешь просто. Мне щас- Гэта ваш чабурнет так працуе, у мяне ўсё добра. Я лагаю, скорее всего. Так, вы лагаеце. 100%. Ты можешь по-русски говорить? Кажу, бачыла, як Скажи, мой пожалуйста. кум вам дупу падпаліў. Ты можешь Думаю, по-русски дзе я вас бачыла? У Пера Снайдерса на канале. Подписываемся, кто не подписан на канал майго кума. Добра падпаліў, добра, добра. Я была ў тым стрыме. Ну, Ты як у очень, вас справы на ты Расіі? очень приятная девушка. Я вельмі. Ты очень красивая девушка. Ведаю. Ты Потому что очень у меня приятная У девушка. мяне есть украінскія карані, а мае сябры з Украіны падпальваюць вам вельмі добра дупы. Ты такая. Я бы с тобой честно бы так Не, вы затусил. вы зараз, напэўна, Отдохну. заняты падручнікам па Вы бы фізіцы, мне С здаецца. тобой бы Правильно? я бы... Нет. Я кажу, хочу найти падручнік па приятную фізіцы не девушку, чыталі апошні раз? красивую. Вы мяне не чуеце? У нас з вамі будзе альбом монолог, такая і я іду позиция. далей. Альбомы у дыялогі, і я з вамі застаюсь. Смотри, красивая, ты позитивная, ты очень приятная. Мне девушка. вашы Мне расіяцкія нравится с тобой гэтыя общаться. каментары абсалютна не патрэбны. Ты позитивная девушка. Ну, Еще раз распавядзіце, якую... Ты Ну, очень приятная. распавядзіце мне, калі ласка, які апошні падручнік вы чыталі. Еще раз, очень, Ну, ты взглядите. очень красивая девушка. Еще раз говорю. Я ведаю гэта, мне, ну, дзякуй, што нагадваеце, але гэта са мной так не працуе. Глядзіце, вы ідзеце ў краіну, мовы якой вы не ведаеце. Я вас, нацыстаў, фашыстаў, тэрарыстаў і акупантаў, ведаю мову. Чаму, калі я іду да вас, я вас разумею. Калі вы да мяне ідзеце, вы мяне не разумееце. Як так адбылося, што вы крычыце на кожным куце, што вы мае браты, я вам там сястра, альбо яшчэ нехта, і куды мяне адзець трэба. Як так адбылося, што вы мовы мае не ведаеце? Я еще раз говорю, вы, я вас не знаю имени. Я вас не, Вы а мне не очень трэба вас нравитесь. ведаць. Мне насправдзе, мне вось так вас пабачыць. Адзін раз і забыцца і пайсці. Вы все аднолькавыя расіянцы. Усе аднолькавыя. Еще раз говорю, я к вам отношусь позитивно. Гэта ваши прыватныя праблемы, я да вас не стаўлюся добра. Адразу кажу. Вы для мяне нацыст і акупант. Нацыст і акупант. Я? Так. Ваша краіна напала Но на всё равно- краіну суседку, якая з адной мяжой са мной. У меня, Нагадаю, а вас не на воспитывают. хвіліначку. Ну ладно. На У меня хвіліначку. все равно, вы мне интересно, вы мне позитивно. Вы как- мне не. Да. Вы мне не. Вы мне приятно. Я зайшла вам Я могу распавесці, сказать што вам. вы неразумныя. Очень приятно. Я спытала у вас апошні падручнік, вы якой чыталі. Гэта была фізіка, хімія, я не ведаю, там эканоміка, мабыць, нейкая. Што вы чыталі апошні раз? По поводу чего, еще раз? Что я читал в последнее время? Ну, звычайна. Я не услышал. Звычайна? Что значит? Девушка, Што мне вы очень чыталі приятно, апошні раз? позитивно к вам отношусь. Я не, я ж вам уже адпавела Последний раз? на гэты спіч ваш. Я не стаўлюся да вас добра. Слушай, Я распавяду вам. Тургенева. Каб вы помолчите, я вам распавяду, навошта я да вас зайшла. Рус- Я захожу да расіянцаў, паказваю, якія яны неразумныя, што вы арда, вы якая так можаце выключна Вы брахаць, красці і забіваць. Я читали паказваю вас русские беларусам стихи. і кажу, сябры, нагадваю, з мірам не прыйдуць, таму што яны дурныя, яны нават не адчыняюць падручнікі. Яны нічога не вывучаюць. Гэта неразумныя людзі, якіх з дзяцінства заўтра ён будзе дзеда на палкі несці на балконе і распавядаць сваім дзецям і унукам, што трэба апранацца ў ваенную форму, калі ты толькі нарадзіўся. Таму глядзіце вось на гэта і рабіце высноўкі, таму што наступная хата, у якую ён прыйдзе, будзе ваша. Я ўсё распавела. А падручнік усё ж такі Девушка, адчыніце. І абавязкова па гісторыі і паглядзіце, што адбывалася ў часы ВКЛ і Рэчы Паспалітай. Слухайце, вы так Девушка, цомкаеце свой манітор, я вас мне так гэта люблю. падабаецца, вот цікава. Я б уже і далей пашла з задаваленнем, але мне так падабаецца, як вы з сваёй аўтаматычнай камерай так працуеце цікава. Ну, продолжвайце. Деда на палку Я апраніце. к вам. Вы мне позитивны. Вы мне не падабаецесь. Мне Ну, я не, позитивны, девушка. Я я вам не ничего реагую плохого на не таких, як вы. Мне не, Вы не красивая. цікавы. Вы женщина. Вы женщина. Ну, можно вас просто назвать женщиной? З вами я Или размаўляю астатнія Ну, магу 3-4 я? хвіліны. Распавядзіце мне, калі ласка, колькі за гэтага часу я Вы ад мне вас нравитесь. атрымала полезной інфармацыі. Не просто вось гэтага лайна, якую вы зараз мне спрабуеце навязаць, полезной інфармацыі. Я захожу, размаўляю з людзьмі. Нуль. Вось вы і па жыццю такія, нуль, разумееце? Вы девушка, ну вы красивая. І жах яшчэ і ў тым, што гэтыя нулі Очень красивая. сябе потым ставіць, я не ведаю, гэта жах просто. Вы настолькі тупыя просто. Я бачу перад сабой абсалютна неразвітага чалавека. Як такім можна быць? Паясніце мне. Я спытала, одно пытанне задала. Ну як? Ну як? Понятно. Ты кто? О, расіянец. Не, португалец. Скажи Путін хуйло. Путин хуйло. Слухай, напэўна, з Португаліі. Ну распавядзі, як там на Португаліі справы. Нормально, чалимся. А ты откуда такая красивая? Ой, там, дзе я знахожусь, усе прыгожыя. А вось вам не пашасціла, таму што вы Все на Расіі. прихожие? Че там, чем занимаешься? Тебя как зовут? Я займаюсь тым, што хожу на Расію, показываю вось таких неразумных, як вы, распавядаю, што вы пастаянна бухаеце, што вы пастаянна ясі на камеру. Я бачу, калі што семкі, гэта з саўковых часоў прыйшло. Вось распавядзіце Я вижу, мне, тебе чаму вы надо медаль пастаянна дать, нешта шамкаеце на камеру, альбо п'еце, альбо ясі, альбо сидите голыя, п'яныя. Вот что я сёння хожу по рулецы, а ніводнага чалавека не бачыла амаль, ніводна, аднаго беларуса поймала. Слышишь? Які бы не Мадам, сидел и не мадам, чаў ты, на камеру. ты зачем, блядь, Ой, блядь, ты зачем, блядь, всех людей под всю гребенку гребешь, Дык вы я не могу аднолькавыя, я ж вам понять. про гэта і кажу. Сёння хожу весь вечар по Да рулецы, иди і дрочи. усе сядзяць і жруць. Амаль усе, амаль, амаль. Ну, акрамя таго, якой слюні пускаў сядзеў і беларуса якога падпаліла. Джекс, я теж був ботаніком. Хто це? Аматор і знову поставив мені подобайку. Да добре все, не глядзіце. Не падабайкі гэта адзнака, разумееце? Добры тавар у рэкляме не, ну, як гэта, не, у рэкламу не патрабуе. Я ж, разумееш, як я ж цукерачка, вось яму падгараю, палаю, ён ведае, што ён мяне не любіць. Але ён все равно заходзіць і ставіць мне непадабайку. Таму што трэба зайсці куды? Правильно, на канал Хелен Мінская. Хто яшчэ мяне глядзіць без падпіскі, калі ласка. У нас адбываюцца падзеі, якія трэба будзе агучваць. І мне вельмі, сябры, патрэбна набраць 1000 падпісчыкаў. Я абяцаю, што всё будзе супер клёва, але, ну, насправдзе мне зараз вельмі патрэбна ваша дапамога, таму заходзьце, калі ласка, з левых аккаунтаў, з правых аккаунтаў. Я буду хадзіць да расіянцаў, падпальваць ім дупы, а мы будзем наганяць нам, таму што будуць адбывацца падзеі, якія я б хацела, канешне, асвяціць, таму што яны вельмі, вельмі патрэбныя. Так, навін, сябры, пакуль я не бачу такіх, ну, супер-супер гарашчых. Олексій. Каля прыгожай дзяўчыны заўсёды жарка. Дзякуй шчыры. Кармель 1954, 100 гривень. Солідарність. Шчыры дзякуй, пан Адам. Вы проста мяне сёння супер падтрымліваеце. Сябры, шчыра вам дзякуй. Так, ідзем, пытаем далей у маскавітаў, ці будуць яны дравяны рэйхстаг браць. Я нават не паспяваю ў іх гэта спытаць. О! О! Яшчэ адзін прыхільнік. Сябры, гасіце. Добра палаеце, добра. Зачёт. Зараз яшчэ мой кум пойдзе вас падпаліць, будзе зусім. Сёння в дабл. О, Я вот даже помню. Як справы на Расіі? А, не, Што? неправильно. Неправильно спытала. А ну, хаця правильно, чаму не? Гарна дівчина. О, а вы адкуль? Беларусь. Вы тэрытарыяльна дзе Пяцігорску. знаходзіцеся? Пятигорськ. Адкуль ведаеце украінскую мову? Ну так, умоўна украінскую, канешне, але, ну, нешта спрабуйце там прачавкаць. Ну так, балакаем чуть-чуть. Ну, а адкуль ведаеце мову? Слава Україні! Слава Степану Андрійовичу Бандері! Это кто? Кто такой? Кто у тебя, Степан Андреевич? Це прапор України. Вчимо. Це прапор України. Тут є герб України, тризуб. Ви ще його вілами називаєте, тому що у вас, звичайно, дупа від яе болять, від його. А у мене стяг Білорусі. Владимир Владимирович Путин. Гэта хто? О, батька! Беларусь, батька! Слухайте, а что у вас там за амбиции, такие эмоции, я гляжу? У кого По там поводу. подгорая? Покажи, кто там такие, батька, батька. У нас... Ну, в Чего Беларуси у вас ховаете? кто, батько? Это не Беларусь, это Украина, Вань. Украина. У нас Путин, Вовка. С фамилией Хуйло? Ведаем такого. Ну да. Я зразумела. Дуже так. Ну что, завтра идите Ну, дровяный рейхстаг брать с дедом на палке. Нет, не идем. А что будете робить? Работать. Бухать будете? Просто будете без свята бухать? Нет, Нет, будем работать. будем работать. Вы працуеце, у вас ж... А, у вас же ж карантину няма. Ну, гэта добра. А кем працуеце? Мы же с чего ты взял, что у нас карантина нет? Есть карантин. У вас У нас самоизоляция. карантин, но мы Вы работаем. блытаеце. Не И блытаеце. Ёсць карантин, а ёсць самоизоляция. А у вас гибрид, у вас вымушаная самоизоляция. Вы далей усіх пайшлі. Да. У нас зовсім карантину немає. У нас, ну, самоізоляції Білорусі права, у Білорусі самі почали займатися, а у вас самоізоляція така примусова. Не хочеш сидіти у самоізоляції? Сиди, альбо штраф тобі надам. Вось гэта хуйло зрадіў. Да. Я лікавала, да. Четыре Добре, тысячи добре. штраф. Без компенсації, без Ладно. нічого. Сядіть і подихайте ваші проблеми. Ну, Вот, да. ну, Именно так и есть. я ж бачу. Гарна дівчина. Мы работаем. Такі б поболее сюди. Ага. Не, вы Куды? что? На Россию Куды? ніколи. Да. Не-не-не. Не, вы что? Не-не-не. Ніколи. А Не чем бойся. Россия Не. плоха? В этом россиянцы неразумные все, разумееце? Я прыгожая, адукаваная, я читаю шмат кніжак, я гляжу цікавыя, ну, цікавыя фільмы, я вельмі люблю навуку. А да вас звяртаешся, вы ж ні халеры не ведаеце. У вас вочы пустыя, ведаеце, там просто чорная дзіра, ось такая. Одно вока чорнае, другое вока чорнае, і просто прасвету ніякага няма. Нават глядзіш, там, мабыць, дзесьці ёсць, ну, такія маленькія крапачкі, ведаеце, ну, на інтэлект падабанае нешта, Да што что там ты такое мозг называецца. балакаешь? Серая нейкая субстанцыя, яка ні халеры няма, разумееце? Вось я толькі што бачыла чалавека, спытала, якую кніжку апошні раз ты прачытаў. Ён чаўкаў 5 хвілін. 5 хвілін чалавек не мог адпавесці, якую кніжку ён ведае. Ён у жыцці кніжкі не адчыняў нават. Вось як так можа? А вы мне Пачытай кажаце, да вас «Мёртвыя ехаць. душы». Вы што? Не-не-не. Я лепей паеду да разумных украінцаў. Почитай Бачыце? «Мертвые души». Бачыце? Вот. Ва Украіне рэформы ідуць. Яны ведаюць, што такое слово рэформа. Чулі? Рэформа. Вось я украінцаў паслухала, таксама дазналася. Даведалася, што існуюць рэформы. А яшчэ даведалася, што існуе парламент. Такое іншаземнае, ведаеце, слово ёсць парламент. Я нават не ведала, што такое існуе. Ты кого сидишь, вербуешь? Каго я вярбую? З якой мэтой? Ну, не знаю, вот по факту ты сидишь, вербуешь. Не. У Мяне тебя есть Не-не-не, вы президент, блытаеце. который там Вы сейчас. блытаеце. У мяне зялёныя Нет, вочы. подожди, не перебивай, подожди. Ты высказала свою точку позиции, как у нас, правильно? Ты высказала точку позиции, как у нас там. Не, Ты гэта не дела, маё страшно меркаванне, тебе. гэта де-факто. Ты приедь, я тебе как родной приму, я тебя ради бога уважу, тебе ради Што вы бога кажаце? накормлю. Не, Не надо рассказывать Я страсти, толькі ж что у нас пагляжу тут на вас, з плохо. вас ужо нічога не выйдзе. Вы што? Вы адразу як лімон выжаты будзеце і ўсё. І храпець за пляшку і храпець. Навошта мне гэта патрэбна? Да? А теперь можно я скажу одну вещь? А почему беженцы Дельфине, с Украины Не ведала. все у нас в А дайце России? мне пасыланне, калі ласка, там пад відэа дзе-небудзь. Не, не бачыла ніколі. Я просто знаю много Окей. людей, Все беженцев ваши с Украины, у с нас. Украины, с вашей великолепной, прекрасной Украины, побежали в Россию искать Пасуць каля хаты? убежище. Ну, мабыць. Их здесь приняли, Так. обеспечили. Всё, накукарэкаўся. Я, Я о, не яшчэ і на данный паліць. момент Фу, я ничем не пайшла. нуждаюсь. Ну, зовсім. Жах. Я пайду. Синяя книга. Привет. Дапамагае? Вот. Что ты полагаешь? Дапамагае? Кажу, дапамагае? Нихуя не понимаю, кстати. О, яшчэ Мы рэп зараз я. сочинили. О, Допомагає. што гэта у вас палка? Што гэта у вас у руках? Это моя волшебная палочка. А вы стримерша? какие? А, для дзедоў. стримерша? Я зразумела. Деда на палку одягаете и идите на балкон, потому что вам заборонили на улицу выходить. Не, ебать, стримерша. Прям у тебя жесткий контент. Деда на палку, блядь. Ну так усе Не, кажуць, ну ты і я придумал сейчас кажу. нормально, кстати. Мяне Шутка. ж мае сябры вывучылі, вы ж разумееце. Я сябрую з украінцамі, яны ўжо А у тебя усе вашы сісті? фішкі ведаюць. Сиськи? Што вам рабіць Сиськи? трэба, як вам Сиськи? рабіць трэба? Сиськи? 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 Я не разумею, што ты Или расіяне нету? скажаш. Вы што, гавкаць по-новому сталі? Раней былі свінасабакамі, а зараз хто? Ты, блядь, тварь, может, Свинорусы. может ты гавкаешь, свиноматка О. ебаная, блядь, может ты. О, россиянец, давай, пахай. Нахуй. Тазик взял? Сьогодні, слухайте. Дарэчы, так цяжка заходзіў стрым, і як ён прадуктыўна ў мяне ідзе. Вы гляньце, колькі палаючых дуп я пасля сябе пакіну. Просто мне падабаецца. Мне вельмі падабаецца. Василь Сокач, вітаю. Я хотела вас пабачыць, сёння не стала ў чаце пісаць, таму што у нас чат маленькі. Я хацела б, каб ведала больш людзей. А мне пан Василь дадаў ключика на каналі «Наша Україна Русь», і ви мене тепер забанити не можете. Вітаю, вітаю. Я ж казав, біжим до мацкавіту, так. Алексей, я заўсёды цябе слухаю. Заўсёды. Кажаш, у мозгона там праблемы існуюць. Ну, Папка сосалка, диди саджалка. Степан, я гляжу, сегодня Степан просто отжигает. Ну, я не могу им такое, ведаеце, я не могу им такое сказать. Там, ну, палка-смакталка, вось гэта по-беларуску. Зараз спрабуем ваш апгрейд. Не забываем. Донат на экран. Але вы мне сёння так же дапамаглі. Астатні раз пан Василь кажа, Алена, калі 800 гривень я яму перарахавала, ён кажа, Аленка, гэта вы столькі за один стрым сабралі? Я кажу, так, пан Василь, бачыце, расту. А сёння, мне здаецца, я ўжо больш назбірала. І вы мне дапамаглі вельмі-вельмі, таму пан Василь будзе вельмі задаволены, калі я яму накірую грошыкаў. Я яшчэ ад сябе дадам трошкі, таму што мяне скора прыляціць грошыкаў трошкі. Ну, я паспею яму яшчэ перакінуць. Вось. І таму, сябры, мы з вами зробім гэты месяц, не гледзячы на крызіс, які будзе просто капец, капец, капец. Сёння слухала вельмі такіх, ну, добрыя, ёсць добрыя аналітыкі беларускія. Я б нават параіла вам. Але яго трэба зараз шукаць, я яго астатні раз бачыла на Белсаце. Палка дзедатрымалка. Алексей. У нас, я прапаную, Алексей, да. Алексей, я б сказала нават. Алексей, я вам прапаную стварыць такі, заходзьце ў мяне у тэлеграм, і мы з вами у поўны спіс зробім усіх вось гэтых, ну, як гэта, тэрмінаў да іх. Оксана, не здивований. Айдер, вітанечка. Вітання українському Криму. Я сьогодні нагадую, що побач со мною мой стяг. Я його не могу, не поспела причепити, тому пробачте. Эх, две Биба и Боба сидели. Эх, стратила их. Так, а вы, я так разумею, я беларус хадзіў дзесьці па іншых стрымах, што ён уже вітае Айдера не ўпершыню. Гэта добра, сябры. Я люблю нашыя суполкі, яны вельмі клёвыя. Вельмі-вельмі клёвыя. Такія. Спакойныя, цікавыя. Прыгожыя. Прывітанне. Прывітанне. Як справы вашы на Расіі? Альбо вы дзе знаходзіцеся? Мабыць, вы ў акупаваным Крыме знаходзіцеся і сядзіце пад VPN расіяцкім. О! Як там кажуць? Пачакайце, у мяне нават тэрмін ёсць, вось гэтую я бачыла. Гэта палка дзедатрымалка. Я не бачу, я не бачу. Палка дзедатрымалка, так? Это надо подумать. Что, складано, да? Палка дедатрымалка. Сейчас пойду. Так, палка дедатрымалка. Да я же не бачу. Кого вы не бачыце? Мяне не бачыце? Это кальян? Ну я вам потым скину свой канал, поглядите на себе ў прамом эфіры, господи. Проблему мне знайшлі. Палка дедатрымалка. Что это такое-то хоть? Ладно, шукайте, я пойду. Как? Пойшу палку дедатрымалку шукать. Ён, хутчэй за ўсё, не расіянец, сядзіць пад VPN. Я нават ведаю, ну, умоўна ведаю, хто гэта. Круто. Прывітанне. Так. Ну што, як там дзеды пажываюць? Как деды поживают? Хорошо. 75 год, а их все больше и больше становится. Вось я, як маладое пакаленне, задаю себе пытанне, чаму кожнага году на парадзе ўсё больш і больш ветэранаў становіцца? Не ведаеце чаму? Не знаю, откуда они берутся. І я не ведаю. Я вось хацела спытаць у каго-небудзь, хто старшага пакалення, откуда яны бяруцца? Разумееце, як грыбы растуць. Вось пойдзеш на парад, паглядзіш, там 100 чалавек, наступны раз прыходзіш, ужо 200 чалавек. А адкуль іх столько бярэцца? М? Плодятся. Што, не ведаеце? Не знаю, девушка. Я ж тебе сказал, не ведаю. Дрэнна. Ни сном, ни духом. Ну, дрэнна. А ў каго мне Верно? спытаць? Бачыце? Няма ў каго спытаць. Чего испытать? Не Ну, испытать, я тоже а не спытаць. знаю. Извини. Пытанне гэта пытанне. Ну, прабачце, вы столькі год крычыце, што вы нам нейкія там, ну, мабыць, ну, брэшыце, напэўна, як заўсёды, што вы нам браты, а мову нашу не ведаеце. Як такое можа быць? Ну, вось крычалі браты Кто украінцы. браты-то? Кому? Кто братья-то? А, мы не браты? Ты что, попутала? О, добра. Ну, Ты гэта попутала что-то? Суседзі, да? Какие нахуй браты я? Мы суседзі, Я правильно? Да. Я вообще нихуя не знаю. Вообще нихуя. Соседи. Какие соседи? ёпта? А хто мы? Нету у России соседей, блядь. А хто ёсць? Вы, блядь, временно, блядь, какие-то территории, блядь, отвалились, блядь, что-то куда-то, сука. Акупант. Я поняла. Окей. Ну, я зразумела, акупант. А что такое оккупант? А вы не ведаеце, гэта ж вы акупанты. Расіянцы, Как-то акупанты. тебе не подходит слово оккупант. Мне не, а вам вельмі. Насильник, наверное, ёпта. Тебе ближе, А, тебе вельми. ганарыцеся гэтым. А, няка, ёпта. Я зразумела. Карацей, вось Залетит. дзеды адышлі ўжо. Акалка. Такіх, як вы, потым на палку вешаюць. Такія фото. Я Дзеды. пойду. Да. Сиделица. Охота на палку тебя, да, Вам на палку. вас потым на палку садзяць. Я бачыла вось такія твары, як у вас, на палкі вісяць у расіянцаў. Я на гэтым вельмі ганарацца. А я-то при чем здесь тварь? А я-то с чего россиянин, ёб твою мать? Ну а что, под VPN сидите? Ты охуела? Я в Израиле сижу, ёб твою мать. Придурок, блядь, я в Израиле, нахуй. А где, А ты мне, якім блядь, месцы? какую-то Россию лепишь, нахуй. Охуй. У вас сцяг расіяцкі. А иди Что вы мне лепите? шники менять надо чаще, ёб твою мать, глупая. Слышишь ты, Я говорю, разумный, погляди айдишники на меняй себе. чаще, ёб ты. Ужас, жах-жах. Сябры, паглядзіце, гэта расіянец тыпічны. Ганіце іх в шыю, да самай мяжы, дзе НАТО стаяць караблі. Ну, насправдзе. Лайно лайном. Я пойду. Слава Украине! Нагибайте бульба. Я яго ведаю, я яго бачыла. А таго, які ўсё смактаў мне там ўсё нейкія пацалункі раздаваў, я яго, напэўна, не ў піра бачыла, а мабыць, і ў піра, але амаль на 80% упэўнена, што у Саши Беспалова. Нешта мне падказвае, што там. Паўхвілінкі, плиз. Нешта мне здаецца, я ўбачыла ў Сашы Беспалага яго, і ён Сашу, чаго я яго за падручнік спытала, калі гэта ён. Ён з Сашай шчапіўся па фізікі. Ну, мне здаецца, я не памятаю, мне здаецца, нешта такое, ну, знаёмае, але IDTIP, IDTIP. Не, сябры, вы, напэўна, яго, ну, я гэтага бачыла ўжо у нашых сяброў. Мне здаецца, нават у кума бачыла, але, ну, не ўпэўнена. Степан. О, слава Украине, жыве Беларусь. Героям слава, жыве вечна, побач са мной. У нас тут, сябры, дзякуй, што зайшла, банда дзедусіка. Я сёння рабіла чат, калі ў Тэлеграм хацела напісаць все-таки, ўсё ж таки банда Хелен Мінска, але потом подумала, што гэта, мабыць, беларусы не зразумеюць, таму што украінцы разумеюць, ад каго гэта ідзе, а беларусы не зовсім зразумеюць, таму просто написала чат канала Хелен Мінская. У нас тут рэпрэсіі, у нас тут жах-жах. Я буду размяшчаць навіны, яны будуць называцца «Жесточайшие навіны». Не, новости. «Жесточайшие новости». Вось зараз буду піліць ролик. Паглядзіце, што у нас адбываецца. Нас тут просто забіваюць. З аднаго боку каранавірус нас знішчае, і каранціну няма, нічога няма, і зараз будзе гэты парад, потым будзе новы спалах, гэты каранавіруснай пандэмія будзе у нас тут панаваць просто. І плюс у нас і блогеры, і медыкі, і актывісты звычайныя, і актывісты палітычныя, і звычайныя людзі, якіх затрымвалі каля крамы. Карацей кажучы, я вам пажалюся, у нас тут жах адбываецца. Я не ведаю. Слухайце, я калі пра рэпрэсіі чытала, у мяне, ну, я не магла ў галаве сабе ўявіць, як такое можа ў краіне, дзе жывуць людзі, адбывацца. І зараз я гэта бачу на прыкладзе сваёй краіны. І я не разумею, як мы маглі павярнуцца ў 37 год, калі праўда, што па суть мазгона, гэта што, варанок прыехаў за ім і чакае, или альбо што гэта? Як гэта можна назваць? А каруна. А, гэта вы там па сваім. Я не разумею, я гляжу, што ён напіша. Я толькі брат зразумела. Хелен Мінская, прошу. Так, давайте я трошки вами поживу. А то я побачила, що зайшов ворона. В'ячеслав 109. Бачу, бачу. Щиро вітаю. Валентин Чистяков, бачу. Щиро дякую, хлопці, що завітали до мене. Айдер, Крим, все як ми любимо. Вони сьогодні вже бухали за Степана Андрійовича, Бандеру, вже з України пили в мене, все нормально. Працюю, хлопці, як можу. С полем у него есть черный чайный гриб в трехлитровой банке. Сильник. Так. Молодцы. Живенько. Зараз яшчэ пойдзем трошкі пагуляем, потому что я ўжо, ну, доўгі час, але паходзім пагуляем трошкі. Щиро дякую, що підтримуєте. Дуже, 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 сябры, зараз ваша падтрымка патрэбна, потому что вы бачыце, што адбываецца. Я зайду абавязкова у нашыя суполкі заўтра зранку, адаб'юся, што са мной ўсё добра. Бо кум сказаў і зранку, і ў абед, і ўвечары. Але ўвечары я ў стрымах, а ў абед і зранку трэба. А, ой, так хацеў са мной пагутарыць. Напэўна, было трэба прыпыніцца. Я просто побачыла, што я з ім уже размаўляла. І ўсё. І ўсё. Так, ну што? Напэўна, нешта зноў з інтэрнэтам, нешта падгальмоўвае. Бандзі, вітаю. Ватвалка, вітанечка. Привет. Прывітанне. Якія сумныя. Што з імі такое? Гэта вы мне паказвалі? Фу, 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 фу. Да. نعم صحتك، شو في ما في، شو الاخبار؟ الله يسعدك. Расіянцы пачалі Я вывучаць чую, заебал. француз. О, яшчэ, ну, я ж кажу, сидзіцінкі есть. І гэта размалёўвае на мяне, скідвае. Чамусь, я не ведаю чаму. Я б з ім паразмаўляла, у пера ёсць такой адзін. Я б сабе ў актыў таксама паклала, нават бы зрабіла ролик такой, запіліла асобны. Прывітанне. Не хочуць, яны баяцца сцяга беларускага, спужаліся. Конечно, украінцы наваляли там, накидали им за шиворот. Так яны уже до беларусаў баяцца ісці. Ват, вітанечка, вітанечка. Хелен, Джекс, ну хто так піша? Ти, ну, прибери останнє слово. Піша: «Хелен, моя королева, я в захваті, я твій бігемот, ну ти в курсі». Ну так, я в курсі. Молодці. Мені подобається. Я просто в захваті від свого чату. Просто в захваті. У мене саме чудовий, мені здається, в мене саме чудовий чат. Всі кльові, але в мене саме краще. Люди в ньому збираються з чувством гумору, з почуттям гумору. Креативні, жартують, все решта роблять. Так виглядає шок. А, сябры, у мяне яшчэ няма ні адной размовы з дзяўчынай, разумееце? Я нават не ведаю, як гэта спрымаць. Альбо гэта ультраканкурэнцыю баяцца, альбо ну просто. Ну хлопцы ж з хлопцамі, бляха, размаўляюць, сядзяць. Чаму з дзяўчынамі не магу паразмаўляць? Булгаков, так. Зяпу порвете. Блядь. Ну, такое тоже бывает. Да, блядь, если бы магазины хотя бы до 11 работали, могли бы еще нахуй что-нибудь купить, блядь, ну это ебаная залупа, нахуй. Я вам нават не буду зараз падмігваць, за якой ён краіны. Ух ты! Бело-червоно-белый. Жыве Беларусь. Жыве вечна, сумуеце за ім? Дзяўчына, але ж я не памятаю настолькі вельмі родную мову, але ж короче, скажите еще раз. Жыве вечна. Як вы относитесь к не забастовке, к аресту главного оппозиционера Беларуси, блогера Сяргей Ціханоўскі яго «Беларусь для завуць. жизни»? Вы зараз у прамым эфіры. Да. Не баіцеся, я вам адпавяду, таму што я актывіст таксама. Я как бы, блин, ух ты, я попал. Ну, не, я вас пад шторы трымаю, я вас не паказваю, я ж бачу вас. Проста мае сябры не зовсім зразумеюць, чаму я вас пад шторы беларусы Але трымаю. ж, Вас, акрамя мяне, ніхто не але ж, бачыць. Але ж, а вдруг вы стримите? Я ж кажу, у мяне стрым, але я вас не паказваю. Так вот, что там с Тихановичем? 15 сотняў сядзіць, і не толькі ён. У нас аграменныя спісы, забіраюць медыкаў, забіраюць актывістаў, а некаторыя беларусы просто сядзяць і глядзяць на гэта моўчкі, і я не разумею чаму, таму што я сёння спісы гэты зачытвала, і гэта некалькі хвілін у мяне заняла, каб усе фаміліі паглядзець, і зараз пайду зноў глядзець, каго яшчэ затрымалі да панядзелка, і людзі будуць сядзець і чакаць суда. Нават таго, хто глядзеў стрым Сяргея Ціханоўскага, ўзялі. Як вам такая навіна? Я гляжу телеграм-каналы Нехта или... Блядь, короче, я вооружение. Я не могу говорить по-белорусски, потому что непривычно. Як вам зручна? Я ж вас не прашу беларускай размаўляць. Не, я заклікаю, але, ну, Дякую. Дякую, дякую. Честно, я смотрю эти два канала, то есть хотя в Телеграме, типа Нехта и Страна для жизни. И не понимаю прикола. Типа, ну как бы то, что прикола, то есть это мое выражение прикола. Ну блин, привет, сейчас Нехта, его тоже такой. Его забрали. Так зачем, блядь? Ну, допустим, сейчас отдадим за Тихановича, типа, голоса. Ну ж не выпустят. Блин, что, первый раз, что ли? Вы помните, 9-й год? На площади, блядь, всех его нахуй ломали, блядь. Извиняюсь за выражение. Простите, за выражение простите. Замазал. Зараз будзе яшчэ горш, таму што прапаноў няма. Давайте я зараз вам параю нешта, а потым пайду далей, таму што ну я насправдзе я хожу да расіянцаў, паказваю беларусам расіянцаў і палю дупы ім, каб яны больш зяпу не расчынялі на маю краіну. Прыглядзіцеся да таго, што робіць зараз апазіцыя, і калі вы адчуваеце сябе беларусам, просто прыяднайцеся да гэтага руху. Усё, што я вам магу параіць. І нікаго нічого не бойтеся. Яны зараз будуць вось такімі паказухамі нас пужаць. Але што мы верым, можам, пераможам. А што ў гімне? Нагадайце, Секунду. не разбіць, не спыніць, Секунду. не стрымаць. Жывіце з гэтым у сэрцы, будзьце беларусам, калі ласка. Всё, я пабегу далей, вас ніхто не бачыў. Але я спадзяюся, я вас сустрэну на плошчы. Жыве Беларусь! Я просто магу яго падставіць, каб вы разумелі. Ён жа глядзіць мяне. Навошта я буду рызыкаваць? Не хочеть ворона додати до модерів. А що таке антиструс? Степан, а що ти сховав антиструса? Ну, ён патролю, ну что ж ты так, ну, слухай, ну посмеялись. Степан, не гэта... Зрабіў Прабачце, сябры, вось я сама панікаваць пачала. Ворена, не хочеться ворону додати до модерів, шкода. Я з задоволенням додам вас до модерів. Антиструс мені робить щось, мені плутається відомо людиною. А я просто мотоцикліст. Так, ну трольці один одного, але не баньте, калі ласка. Ну ви ж ведаеце, кого треба банить. Один одного не баним. Я розумію, що у вас там жарти, а я ж пужаюсь. Як гэта антиструса? Я ще його привітати не успела, не поспела, а його вже забанили. Я рада бачить, Ворона вже не тільки в банді Дудзіка, але й в мене банда. Ну, чат, ён збольшага спакойны такой, але, разумееце, гэта ж навалач, яны, ну, я нарусь на якога-небудзь расіянца, і іх арда тут адразу бяжыць на мой канал і пачынае тут гвалтаваць. Таму, ну, а мадыратары, яны ж у мяне не крапасныя, разумееце, захацеў прыйшоў на стрым, захацеў не прыйшоў на стрым. То бок у мяне тут дэмакратычна ўсё. Я нікаго, ну, нават не звяртаюсь да мадэратараў, таму што я разумею, што у вас вось так. Таму я заўсёды дзякую шчыра, калі вы ёсць у чаце, я вас бачу, і вы мне дапамагаеце. Таму што я сама класічны платны вырод. Я б насправді всім ключі дала. Мені тут всі свої, розумієте? Я на кого не погляжу, свой, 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 свой. Просто я, ну, не хотела б на людей, ну, ведаеце, як я пір стріміт, і, ну, я повинна бути у піра, тому що, ну, я його модератор, треба куму підтримати, як я куму і не підтримую. Ось, блін, я пропустила такое, хлопці. Пробачте. Ну, вы зрозуміли, да? Классная песня. Что? Ты еще не Что? заебалась, Ты блядь. Убери Слухай, ну нахуй сколько эту я тебе буду уже показывать разов? Это стяг Украины. Да, Называется что тебе украинский показывать, прапор. Тут... А ні, нічого страшного, я просто так спужалася. Я бачу багатьох ти відразу. Дякую ще раз. Це вам дякую щиро. Ви ж, ну, я ж не плачу вам за гэта кошты. Сябры, давайте я подглядаю, сьогодні так активно донати йдуть, що я просто не поспіваю бегать з чату. Мабуть, у мяне атрымаецца, ну, я не буду спрабаваць. Валентин Чистяков, щиро дякую. У мяне нейкія затыкі з чатам, тому, з донатом, нешта там збілось. Я вас бачу. Я звяртаюсь сёння у тэлефон, мне хлопцы напісалі: «Окей, сёння так працуем», таму прабачце, я абавязкова на добрі справы. Два разы закідвалі мне по 50, калі гэта выпадкова, я палтос верну. Я, ну, усё добра. Я не ведаю, што вы зараз пра мяне падумалі, Алена, які палтос? Тут краіна на кону, понимаешь? А яна за палтос. Шчыры дзякуй, Валентин. Шчыры дзякуй, на добрі справы піде. Сябры, на жаль, нешта з донатам адбылася, і я нешта там нарабіла, і ён, карацей кажучы, сёння мне не працуе чамусьці. Ну, але я звяртаюсь пастаянна да тэлефона, таму я бачу вас, і я бачу вашы данаты, я іх зачытваю, і сёння агучу, колькі мы сабралі, і пакажу сваіх донатараў любімых, таму шчыры-шчыры дзякуй. Сьогодні день скорби. Да вы их, Оленко. Я сегодня не ходила по Украине, я не ходила по Беларуси, но вот в Беларуси у меня один белорус попался. Разумееце, я не святкую, а не 8, а не 9. То бы, ну, у мяне ў доме ніколі гэта не было святам. Вось, ну, ад слова зовсім. То бок мы ніколі не святкавалі гэтыя вось, ну. І на парады я хадзіла выключна у складзе, апошні раз яшчэ ў школе была. Адзіны выпадак памятаю, і я пасля гэтага не хадзіла больш ніколі, таму што мне так абразілі, мне стало так до слёз обидно. Мяне мама апранула вельмі прыгожую, дала нейкую кветку чырвоную, напэўна, гэтую гвоздику. Вось, і, ну, і я пайшла з школы з сваім класам, пайшла на плошчу ветэранаў гэтых вось святкаваць, і ўсё. І моя сяброўка, яна дарыць, значыцца, кветку дзеду. Я іх шаную, я іх паважаю, няма пытанняў, але, ну, вось яе дзядуля, ён чамусьці ёй сказаў: «Ой, ты моя прыгажунечка, ты ж моя гарнюнечка, ты такая вось, такая прыгажосць, такая, ну, шчыры дзякуй табе, няхай там табе шчасціць». І я такая натхненная пабегла шукаць сабе дзеда, і такая думаю: «Ой, зараз я сустрэну прыгожага, і мне таксама скажа, што я прыгожая», тому што, ну, сяброўка насправдзе прыгожая, а мне просто кажа, што я прыгожая. Ну і, карацей кажучы, я пабегла шукаць сабе, знайшла дзядулю, я яго так пахлопала, ён спиной да мяне стаяў. Я яго так па плечы пахлопала, такая, ну, з гэтай кветкай стаю, там, зараз як дам гэтую кветку яму. Ён павяртаецца і на мяне: «Чаго ты мяне чапляеш, ты што, не бачыш, што я на прэзідэнта гляжу?» І з тых пор я іх абоіх ненавижу просто. Аднаго за тое, што дзеда не даў павіншаваць, а дзеда не люблю за тое, што слухаў, каго не трэба слухаць. І ўсё. І я пасля гэтага не памятаю, каб я хадзіла яшчэ на парад. Мяне так абразілі. І я з гэтай кветкай, я не памятаю нават, што я з ёй зрабіла, напэўна, выбросила, потому что я такая была абражаная. Думаю: «Ах ты ж стары». Але я яшчэ тады не ведала, што іх можна на палку садзіць. Але там сапраўдна яшчэ ветэраны былі. Дарэчы, мне заўтра цікава паглядзець, колькі у нас засталося ветэранаў, трэба статыстыку паглядзець, колькі людзей у нас засталося. І ці выганяць яны іх на парад. Здорово. О, привет. Прывітанне. Как? Надо было на палку. Прывітанне, кажу. Что-то вас плохо слышно. Прывітанне. Гэта не дрэнна чуваць, гэта вы мяне не Не разумееце. понимаю. Вы просто настолькі вы хітры неразумны расіянец, таму што вы не разумееце, але робіце выгляд, што вы мяне не чуеце. Я тебя серьезно не понимаю. Ну, а кажаце, не чуеце. Дык не разумею і не чую — гэта розныя рэчы, разумееце? За гэта адпавядаюць два розных, ну, гэтых, ну, участка, скажу, расіяцкай, участка мозга. Не, Доли. не Ну, все равно не разумею. разумееце. Не Я ж уже на разумееце, сабе я понимаю, показала, что дзе не што павінна понимаю. працаваць. А вас тут разумею, а тут не разумею. Як такое можа быць? Как Калі вы у вас будете дела? сидеть вось так моўчкі, разумееце, вы вытрачаеце мой бескаштоўны час просто. Я зайшла паразмаўляць, а вы у мяне зараз вызываеце дысананс. Не сядзіце, нічога не ясі, нічога не п'еце, вопраткі. Вы, напэўна, імігрант, мне здаецца. Бо расіянцы Знаете, сябе так не паводзяць. Иммигрант. Нет, мне здаецца, иммигранты вы, а не Мне я. здаецца, вы на Расію прыехалі адкульсьці, напэўна, мабыць, з цывільнай краіны, што вы сябе так паводзіце. Не? Я памыляюсь? На какую Украину? Мать, ты чё, блин, бредишь? У беларускай мове Мать, ты чё, бредишь? ёсць беларуская краіна. А калі мы выкарыстоўваем яшчэ дадаем у, атрымліваецца, як украінскай сказаць в Украіне, в краіне. У беларускай у краіне. What is the name? Слухайце, а чо гэта я вас? Ты Што гэта? заикаешься. Галоўны свой прынцып. Я яго зараз парушваю, я вас пачынаю вывучаць, і вы з наступнай стадыі амёбападобных пойдзеце ў інфузорыю туфельку, і мне будзе складаней, таму што у вас з'явіцца усік. Не-не-не, я не магу гэтага дапусціць. Я пайду. Слава Украіне! Жыве Беларусь! А вас, акупантаў, будзем падпальваць. Усё зразумела. Дай бог вам здоровья. А вам не. Вот и все, что я могу А вам не. сказать. Ідзіце, калі ласка, парушайце, там у вас не каранцін, а нейкая фігня, там такая вымушаная самаізаляцыя гэта называецца. Вы сидите, паабдымайцесь з кім-небудзь, ну, жадана з кантактам першага ўзроўню, я буду вельмі рада. Чым вас менш, тым мне легш. Ну а зачем вы делаете такие выводы сразу общие? Вы же не понимаете все равно каждого человека, кто о чем думает здесь, в России, правильно? А якое гэта мае сэнс, Почему калі вы сразу у вас акупавалі? негатив такой? Не, гэта не мае сэнсу, калі вы з'яўляецеся акупантамі і падтрымваеце уладу, якая зараз і ўжо процягам 6 год вядзе вайну ў суседняй краіне і плюс яшчэ па свету. Ну, мяне няма сэнсу вас слухаць, і вашы меркаванні мне не цікавы, таму што вы і ёсць акупанты, нацысты і тэрарысты, таму што вы падтрымваеце свой рэжым. Я, конечно, половину не понял, но половину понял. Ну так адпавядзіце мне, як так адбылося, што вы Так мы кажаце адное, а так мы робіце іншае, яшчэ і дадаеце потым. Як так адбываецца, што вы крычыце адно, робіце іншае? Разумееце, я вынікі для сябе зрабіла адны. Расіянцы гэта людзі, якія а заўсёды брэшуць, б яны пастаянна, я ўжо сама забыла свае тры прынцыпы. Брэшуць, крадуць, вы заўсёды крадзеце, у тым ліку вы у сябе, самае цікавае, вы у сябе прыватна знішчылі гісторыю. Вы пакралі гісторыю самі ў сабе, вы нават яе не ведаеце, і вашыя продкі вам яе не распавядаюць. А потым вы ідзеце абураныя, што вы не ведаеце прыватнай гісторыі, забіваць суседзяў, якія знаходзяцца побач з вамі, і ніколі, ніколі, нагадваю, не дазвалялі сабе рабіць таго, што робіце вы. Таму, ну што, якія меркаванні яшчэ на рахунак расіянцаў могуць быць? Олеже Ну, Гулянский, я вітаю. хочу тебя послушать, только чтобы. Подожди. Я хочу тебя послушать, ну, как бы, я, может, с тобой в чем-то согласен, но Мне не половину трэба, я каб не вы понимаю пагаджаліся просто, что со ты мной. говоришь. Ну, Не. половину, что я понимаю, Мне что не ты. трэба. Мне ад Я вас хочу с тобой, может, во нуль. чем-то поспорить. У мяне ад вас Я хочу с КПД тобой в чем-то нуль. поспорить, но я не понимаю половину, что ты говоришь. Ну, гэта вашы прыватныя праблемы. Я Ну, ты заўсёды молодец, кажу, ну, я ведаю вашую если ты от сабацкую меня мову ничего і не іду хочешь, вас зачем со мной разумею. разговаривать? А вы ідзеце пад мой сцяг, абіраеце маю краіну, і вы не ведаеце аніводнага беларускага слова. Я не ведаю, на што вы разрахоўваеце. Я просто. лично тебя ни в чем не обкрадываю, как я понимаю, и ни в чем тебя не Не. обвиняю. Не. Так же, как и ты не смеешь меня в чем-то Вы обвинять. зараз у тым ліку падтрымваеце сваю свалацкую абсалютна ўладу, якая эканамічна спрабуе, каб не Майк Пампео, вы б ужо з сваім газам перакрылі даўно гэты кран, які знаходзіцца каля самай мяжы Беларусі. І што вы робіце? Што вы робіце? Знішваеце эканамічна, потым што, з зброяй прыйдзеце ў маю краіну? Распавядзіце мне. Чаго вы ходзіце ў Во-первых, Беларусь? Што вы тут забылі? Я ведаю, чаго я да вас хожу. Таму што я ненавижу вас, откровенно. Але мне трэба бачыць ворага ў твар, разумееце? Вось і ўсё. Я адпавела на сваё пытанне? Я вообще не понимаю, что ты говоришь. Ну, таму што вы дурныя. Ну, што Я вам не зрабіць? понимаю, что ты вообще говоришь. Ну што мне зрабіць, што вы неразумныя такія? Я пойду. Вы мяне паспелі сфоткаць? Рабіце хутчэй скрын. Ну, ваше дело. Рабіце хутчэй скрын, потым ідзіце ў Google, бярэце Памела Андерсон, ну, гэтыя ўсе яе прыгажосці, чапляеце маю галаву, і я звязда мирового маштабу, светового маштабу. Я пойду. Слава Украіне, жыве Беларусь. Кажа, я цябе не разумею. Конечно, вы меня не разумееце. Таму што вы тупыя. Вы аніводнай іншаземнай мовы не ведаеце. Адкуль там розум будзе? Распавядзіце мне. А адкуль? Беларусы, ну, тут украінцы, яны мацнее за нас. Я вам скажу, беларусы, ад сябе. Украінцы ведаюць як мінімум тры мовы. А мы ведаем, ну, амаль паўтары, таму што і родную мову, на жаль, як паказвае практыка, мы не ведаем. Чаму мы размаўляем іншаземнай мовай, беларусы, я не разумею. Вот просто у мяне, як кажуць украінцы, на голову не налазыць. Што мова акупанта і іншаземная мова, яна цікавей за родную. Ну як такое можа быць? Як такое можа быць? Але мы гэта будзем дапамагаць. Мне ж дапамагалі свайго часу вывучаць мову. А што вы думалі, Усіслаў мне прысылаў лаянкі? Адкуль я ведаю пра халеру? Вось, Усіслаў дапамог. Сябар прыйшоў, кажа, зробім з цябе конфетку, цукерачку нашу. Усё. Я нават, я чую сябе, я памыляюсь, але я спрабую выпраўляць. То бок, ну, я ведаю, у мяне аўтаматычна, ведаеце, я, ну, паўгады размаўляю беларускай, і 35 год я размаўляла іншаземнай. Але я выпраўляюсь, я чую сама сабе. Цікава. Таму не бойцеся. Артур Процан! Слава українському Криму! Ми сьогодні... Я тобі розповім зараз. Ми сьогодні два рази пили за Степана Андрійовича Бандеру. Гасло «Слава Україні» вже десь, ну, я не знаю, кілька разів було, але вони запам'ятали. Я постійно їх вчу, що це український прапор. Я думаю, що ти будеш мною пишатись, Артур. Я тебе вітаю в чаті. Дуже рада бачити. Хлопчики, дівчатка, ще давайте трошки... Не налазить на вухо, окей. А це про, мабуть, це про якісь такі з тістечка вироби іде річ. Я, мабуть, щось не знаю просто. Я не знаю, в мене просто всі українці, вони кажуть, не налазить на голову. Але я, чесно скажу, я не знаю, звідки це, але я використовую, тому що, ну, ця шапка з фольги мені теж на голову не налазить. Белорусы капец класс. Я ведаю. А беларускі украінскага паходжання? То. Усіх палае. Па ўсіх палае. Насправді. Привітання. Hello. Привет. Привет, говорю. Я ж привіталась з вами. Альбо ми так і будем один одному привітатися. Ну, я тоже вас вітаю. Ну. Я тоже вас вітаю. А чому ви Яка на у вас вулиці чудна не мова? боїтеся, що вам штраф дадуть? Нет, я хожу за город, я живу за городом, и мне никто ничего не даст. Я сам кому хочешь, что дам. Во-вторых, я живу за городом, и у меня комфортно здесь. У меня никто не ездит, ни милиция не ездит, ни так далее, и так далее. Я А ви откуда? спитала виключно про штраф. Ну, то бок, ну, інша інформація, яна була, мені здається, Последнее, ну, не вельми цікавая. Ну, на мой погляд. У вас не... А, ваш погляд. Вы куда-то пропадаете, блин, жалко, какая девушка. Ну, это хорошая, ваш чебурнет. куда-то. Ви ж, ну, у селі. Я розумію, не працює. У мяне трансляцыя добра ідзе, не ведаю. Ніхто дагэтуль не жаліўся. Івіка, моя сябровачка, красунечка, так. Я ж нічого не блытаю. І Віка, напішыце мне, калі ласка, таму што я рахую, што вы дзяўчынка. Я прыватна не ведаю, але мне прыемна, калі вы заходзіце на стрымы, і я, ну, яшчэ аніводнага сумневу у мяне не было, што вы хлопчыкам можаце быць. Івіка, Івіка, такое прыгожае дзявочае. Але я магу памыляцца, таму, калі ласка, напішыце мне. Вось варона я ведаю хто. Мадэратар. Які напужаў нас трошкі. Але мы справіліся з гэтым. Усё добра. Таму напішыце мне, калі ласка. Яшчэ адзін. Есть, молодец. Пани. Я тоже девочка, кстати. Алекс Шот. А чаму тады такія, ну, Алекс, можна дзяўчынка, але тут збівае вас трошкі хвосцік. Прозвішча. Окей. Я вельмі... Дзяўчыны, я вам насправдзе скажу, у мяне такая маленькая аўдыторыя з дзяўчын, 0,3%, разумееце? Таму калі у мяне ў чаце з'яўляецца дзяўчына, я ціха лікую, таму што нас з вамі, вы разумееце, з гэтымі хлопцамі, як мне трымаць абарону? Таму, дзяўчаты, я ніколі не стаўлюся да дзяўчыны з нейкую там, ведаеце, ёсць такое, гэтыя раўнулькі нейкія там, ой, дзяўчынка, канкурэнцыі, дзяўчаты, заходзьце, калі ласка, да мяне ў чат. Таму што у нас там поўна хлопцаў, і з імі трэба ж умець яшчэ лавіраваць, разумееце? Таму, Алекс, окей, шчыры дзякуй, што завіталі. Я цяпер буду ведаць, што ў маім клане жаночым, а це ж трэба ж гендернае равенство, разумееце, а то тут 99,7 і 0,3, ну, слухайце. Таму я вельмі рада бачыць. Міла, сонечко, прыйшла. Ще одна дівчинка. Я тільки розповідала, як нам не хапає дівчин. Вже, розумію, одні хлопці. І треба ж так лавірувати серед їх. Дівчинки завсёды. Я з задоволенням, коли до мене у чат дівчини приходять, я радуюсь. Ну, тому що я у рулетці, а ні водної дівчини я ще я ні з ким не розмовляла. Одні ось такі, розумієте, росіянці. І у Беларусь заходила, і в Україну, і на Росію. А ні водна со мною не розмовляє. Я на мене просто скидують одразу. Куда? За Степана Андрійовича Бандеру. Слава Україні! Нихуя ты пиздишь. Ты что, президент? Я ж это... Ты чё, Лукашенко заместитель? Як пайшло? Добре? Бля, ты прикольный. Я вельмі. А ты еще глючишь. Не, гэта Как не ты? я глюкаю, гэта вы глюкаеце. Таму што вы запіваеце нейкую гарэлку, яшчэ, я так разумею, півам. Вы што, баіцеся захварэць Нет, каранавірусам? адреналином. Запиваешь пивом. Вы баіцеся А закусываешь захварэць картохой. каранавірусам? Не бойцеся, расіянцы! Гарэлка не дапамагае. А Лукашенко, ну ён пажартаваў так. А то яшчэ пойдзеце на Слушай, тракторе мадам, катацца. мадам. Что? Белорусы Подожди, поехали. подожди. У вас, походу, подождите, у вас интернет плохо раздается, да? У вас просто лагает, мадам. Ну, это у вас, я так розумію, іде зараз, у вас же шибурнет, розумієте? Ілон Маск скоро зробить усім халявний інтернет, я чекаю. А то, мені здається, яны тестять на нас свой чебурнет. Тому що спочатку ж в Білорусі, розумієте, ми ж як пляцовка для тестів завсёды. Тоже мне знайшли, росіянці. Каб вам палала дупа ваша. Ой, хлопці наші. Правильно, дзяўчынам трэба рабіць кампліменты. Мы без кампліментаў, у нас вочы зразу тусклыя, нам ніхто не кажа прыемных рэчаў. Таму, калі ласка, закідвайце нашых дзяўчынак кветкамі, сардэчкамі, пацалункамі. Нічога вы тут прыватнага няма, таму што я заўсёды кажу, я сваіх сяброў абожнюю, я ўсіх люблю. Просто люблю. Я закахана ў кожнага, таму што кожны разумны, кожны прыгожы. Гэта цудоўна. Таму давайте закидывайте дзяўчын нашых кветамі, няхай ім будзе прыемна. Толькі не гэтымі, не гвоздичкамі чырвонымі. Тут, ну-ну-ну, гэта для дзедоў. Я потым пераверу, я потым пагляджу чат, я пераверу. Але ў нас лепшыя хлопцы, я ведаю. Ім не трэба нагадваць, што дзяўчыну ў чаце трэба прывітаць. Яны заўсёды заходзіш так оп, і ўсё, ту-ду-ду-ду-ду-ду, энергіі набраўся, можна ісці далей працаваць. Так, ну што, падгальмоўваю, не? Мабыць, насправдзе. А, нейкая фігня зноў з'явілася. Нешта паказвае мне хард-диск. Напэўна, гэта з жорсткім дыскам нейкая фігня адбываецца. Гэта будзе дрэнна. У мяне няма грошаў на другі жорсткі дыск. Які суворы. Ах, не паспела яго адчыніць. О, Біба і Боба. Нихуя. А далей ведаеце, як кажуць? Привет. Что? Ну, Біба і Боба, ведаеце, як далей будзе гучаць? Два долба... умеешь разговаривать? О, зразумелі, не? Ты пизда с костями, молчи нахуй. Ну, давай, россиянец, палай. Мабыць, і так. Артур, кто тебя образил там? Что ты на яну такими очами глядишь? Сябры, давайте з вами трошки, а то я так, одним воком подглядаю, але мне не вельмі зручно. Не гвоздичками красными, айфонами. О, хлопцы! Ладно, я потым распавем про айфон, окей. Як калі застанецца час, і Маск не зробіць, застануцца з чабурнетам. А, ім так, ім же зараз обіжаю. Я сёння распавядала ўжо, ім забаранілі вайсковым выкарыстоўваць любы мабільны звязок і выкарыстоўваць апаратуру, якая можа, ну, вось, я так разумею, альбо фатаграфаваць, альбо перадаваць інфармацыю. То бок іх там не, там забаранілі карыстацца. Ну, калі разумець, што ў телеке таксама чыпы стаяць, ну, па іх там меркаваннях, там, амерыканцы ж яны, калі тэлевізары выпускаюць, яны туды чыпы ставяць, каб можна было расіянца неразумнага кантраляваць. Але я што кажу, ім забаранілі выкарыстоўваць у любым выглядзе звязок. І вось зараз гэтыя мамашкі, якія кажуць, ой, гэта самы сок рабіў відэа, адкуль ведаю. Мамашкі гэтыя, вось, сынок загінуў на Донбасе, абараняў рускамоўнае населенне. Вось фатаграфія, вось відэа, дзе яго забілі. І ўсё. А зараз гэтага ўжо не будзе, таму што закідалі іскамі, там ЕСПЧ рвецца проста ад колькасці іскаў. Я зараз боюсь у лічбах памыліцца, але там за сотню тысяч заходзім, мне здаецца. Я просто, ну, трэба статыстыку глядзець, колькі ў ЕСПЧ. Велічэзная колькасць іскаў да расіянцаў. Ад расіянцаў. Ад расіянцаў да расіянцаў, каб ім дзяржава выплаціла вось гэтыя кошты. Дякую, обиделась. І мне на всіх модератор. Далі вони чекають. А я нам... А я... Артур! Что ты шантажуешь мяне? У меня, разумееш, тут... А Толік, ён скідваў у Фейсбук вельмі прыгожыя, ты бачыў, фатаграфіі. Там жасмін квітнее, потым, ну, нейкія дрэвы квітнеюць. А ў Беларусі ўсё голае яшчэ стаіць, нічога не квітнее, разумееш? А ты яшчэ і пра мора мяне дабіваеш. Ну, як так можна? Ну, як так можна? Они будуць збіваць спутники палкамі з дзідзі. Напэўна. Так, Алекс, добра, я тады вымыкаю, таму што... Что, вочы баляць? Ну, закапайте, сходите. Там такие кропельки есть, ну, допомагає. Не? Всё. І здуўся. І розповісти нема чого. Ну, що ти з ими будеш робити? Чому я такий нерозумний? Ви так само нерозумний. Я уже по очах бачу просто. Ну что? Ну что? Ребята, давайте с Днем Победы. Ну что? Тычняк, деда на палку, слава Украине. Вы деда на палку, я слава Украине. И чарочку за Степана Андреевича Бандеру ще выпьем. Да какая разница, все равно был Белорусский фронт. Ну, был Был таки. Украинский фронт. Все равно наши деда воевали. Украинский. Не, тут вы не памыляецесь трошкі. У мяне дзядуля, ён вельмі малады памер. Почему? І, ну, вось за прадзеда я ведаю, а дзядуля ён вельмі маленькі быў, і яго толькі, ну, разумееце, маглі толькі вось такія вашы, тыя, хто зараз носіць дзеда на палкі, гвалтаваць. Таму што яны, судзячы па таму, што мне распавядалі мае продкі, і я вывучала гэты пытанні, ну, і я ведаю, што прыватна на тэрыторыі Беларусі была, ну, меркаванне пра вашых абаронцаў, ну, мякка кажучы, не вельмі добрае. І зараз усё больш і больш адчыняюцца гістарычныя крыніцы, і мы бачым, што нешта вы там пераблыталі, расіянцы. Тым больш, што вы зараз на сябе цягнеце коўдру і А ты сама кажаце, што СРСР победил, а СРСР гэта Россия. Какая нафиг Россия? Какая нафиг Россия? Вы оккупавалі тэрыторыі, А ты загналі сама людзей откуда сейчас? на вайну, якую самі ж і развязалі. А зараз мне распавядаеце, мы выйгралі вайну. Грош вам цана, вы не людзі. Просто не люди. Значит, Украина выиграла войну. Вот это да. Вы з Молодцы, дапамогай ребята. тэрыторый, якія Я тогда дагэтуль за вас, акупавалі. победители. Пачакайце, хто такія НКВДшнікі былі? А ну мне, маладой, распавядзіце. Што гэта за такія былі у нас, у вас, прабачце, не у нас, у мяне свае НКВДшнікі под бокам. Распавядзіце мне, а якая вось мэта была, якія Подожди, заданні выконвала НКВДшник. НКВД? Вось я чытала Ты гісторыю, сама, мабыць, ты сама нешта с не Украины дачытала. или из Беларуси? А якая разница? Ты сама с Украины или из Беларуси? Якая разница? А разница в том, что я бурбаш, я сейчас просто на вахте в России, вот, а хочу поговорить с своими бульбашами, поздравить их с Днем Победы. Вот. А ты подписана у меня как Белоруссия. Не Белоруссия, вы не бульбаш. А, не, прабачце. Все вы правильно сказали. Я беларуска, а вы бульбаш. Потому что у меня краіна Беларусь, а у вас Белоруссия. Понятно. Извини, ну, конечно, ну, Не, я вас нас не с тобой выбачу разная ніколі. мысль. З такімі меркаваннямі, як у вас. Ах ты колабарант. Ой, жах. Скруці у трубку і знаеш, што зрабі? Засунь свайму тату, якой цябе не навучыў, што трэба рабіць з грашыма, у одно месца. Окей? Я мала на увазе вуха. Ну так, на всяк выпадак. Нешта мяне ўжо насправдзе трошкі і спіна падбольваецца. Я ўжо трошкі так. Мяне шыйка ўжо цягне. Привет. Привет. Сам привет. Привет. Твары свои покажите, Подожди, что вы чё вы? ховаетесь? Одни лбы нейкія лысые показываете мне. Я людей не бачу. Покажите твары свои. А ты с Украины, что ли? Это Лукашенко. Белоруссия. А. О, яшчэ адна. Як называецца моя краіна? Ну, вывучаем разам. Слухайте, 75 год. Ну, можно было вывучыць, что мы Беларусь. Беларусь. Ё-моё. Слава, слава Беларусь. Беларусь. Слава, слава Беларусь. Слава Украине. А Беларуси тоже слава. Как дела у вас? Брест. Мне добра. Лепш за ваша. Вывучылі, жыве Беларусь і слава Украіне, а не то, што вы зараз тут мне прапанавалі. А то аб'ядналі неаб'яднанае, можна сказаць. Гэта толькі я, як беларуска украінскага паходжання, магу казаць дзвюма мовамі адразу. Мне дазваляецца. А вы неразумныя. Ідзіце, чытайце гісторыю, глядзіце, дзе тэрытарыяльна Украіна, дзе тэрытарыяльна Беларусь і якія ў іх сцягі, якія ў іх гербы і якія ў іх гаслы, як кажуць в Україні. Зрозумів мене, нерозумний Які росіянин. стяги? Слава Україні, живе Білорусь. Я вообще не розумію. Ну, взагалі, ти, звісно, ти не розумієш. Тому що ти нерозумний. Просто. Так, давайте яшчэ дзвюх падпалім. Ну, умоўна падпалім. Бачыце, я з імі не размаўляю, мне не цікава з імі. Ну, нейкае таке. Ось мій кум, він чомусь зустрічає іноді дуже цікавих людей. Ну, таких, я маю на увазі не розумних, а цікавих, експонатів. Що там, А в мене чомусь. Давай, блядь! Ну-ка я тебя послушаю, давай ее. Хуярь ее. No comment просто. No comment просто. Ну, коммент, блядь. А ты что за флаг у тебя сзади это висит? Ой, где-то у меня был подручник історії, слухайте, я ось не так давно використовувала. Глядите, Слушайте, я высь, блядь, я хохлушка, что ли, ебаная, блядь. Говори честно. Слава Степану Андрійовичу Бандері. Наступний стакан, який ти вип'єш, Я ти тебе п'єш за увидел, я Степана тебе Андрійовича Бандеру. А коли ти подумаєш, що це не так, тебе писька отвалится. Понял меня, россиянец? Писька отвалится. Понял меня, россиянец? Продажный Что, ты, кинул шлюха. пить? Наступний кубок, який ти подимаєш, нерозумний росіянець, ти п'єш за Степана Андрійовича Ты Бандеру. не розумей по своей мове, ёпта, А блядь, коли слышь, ти блядь, давай вип'єш по-русски за мове Степана говори, Андрійовича хуй ты, блядь. Бандеру, подумаєш, Сучара, що блядь, тебе боишься, блядь? відвалиться все, Скажи те, що в тебе честно, боишься, залишилось. блядь, Розумів? ёпта, наш. Кого? Тебе? Ти бачиш себе у люстерка? Боишься, что до тебя дойдут? Я тебя выебу, мать твою Ти, выебу, ти детей себе у твоих люстерка бачив? Я только погляжу на тебя, ты уже А потом кончаешь, еще что с тобой в конце, С тобой даже задоволение не а в отримаешь. конце отца твоего выебу в жопу. Понятно тебе? Не, не зрозуміла. Ты, блядь, собацькую мову тварь не розумію. ебливая, блядь. Шуха, Не розумію. шлюха, блядь, ебливая, блядь. Що ти кажеш? Я говорю, тебя выебу, всю Давай, семью я твою послухаю. выебу, Это- нахуй. Чим? Ось гэтым вось? Ось гэтым вось? А, Смешно пусть, просто. блядь. Ты Тебе берешь- пусть, блядь, в рот Не, не я тебе влезет, зараз сука, научу. ебливая. Слухай, я тебе Ты трохи сосать покажу. умеешь, козлина? Слухай Ты, меня. говорю, сосать. Слухай мяне, я тебе вимкнула гук. Бярэш палку, на якую деда садзіш, прыкручваеш да гэтага вось стручка свайго і робіш выгляд, што ты мужик. Но толькі робіш выгляд, таму што любая жанчына разумная адразу праб'е, што ты лайно. Вось і ўсё. Гэта я табе як разумная жанчына кажу. Ты зразумеў? Здымі деда з палкі, да свайго стручка прыкручваеш, і ўсё будзе у тебе зачёт. Толькі штаны не здымай, таму што усе пабачаць, што ў тебе там фейк, разумееш? Всё? Адпалаў? Уключыць гук табе? Альбо так гаўкаць будзеш? Ну, пагаўкай, мне падабаецца. Давай. Давай. Я пакуль пачытаю каментары, пакуль ты там гаўкаеш. Тут мои сябры пишут, что ты их зносишь с Вот тогда экрана. будет весело, Давай, да? головой. Вот тогда будет дуже гарно, блядь, Давай, да, давай. ёпта? Не, яшчэ палаеш, ну палай далей. Ёптич. Ну 100% ёптич. Глядзіце, беларусы, вам паказваю, мне гэта лайно не трэба. Вось яно сведчыць пра гэтую шчырую расіяцкую душу. Вось яно вам цікавы прыклад, экспанат. Я вам спецыяльна, я шукала яго. Разумееш, я цябе шукала. Якби я була в Україні, я б ще додала: курва, я тебе шукала. Але розумієш, я в Білорусі, тому глядзіце, експонат. Глядзіце, і яны усе такія. Абсалютна. Яны агрэсіўныя да нас, таму што у нас іншая мова, іншыя традыцыі, іншыя жыццёвыя прынцыпы. Мы о, Зноў запалаў. Зліўся. Так, я іду зараз ва Украіну. Для чаго? Правильно, для того, каб атрымаць задаваленне ад размовы і з добрым настроем пайсці якое адпачываць, мне сёння ролики яшчэ піліць трэба, але гэта такое. Ідзем ва Украіну, таму што палаючую дупу мы пабачылі. Братишка, прыходзь сестрина. Окей, Джекс. Ён не прыйдзе. Ой, слухайте, сама себе. Так, давайте я схожу ва Украіну, пашукаю прыгожых украінцаў, з задаваленнем паразмаўляю з украінцамі і пайду піліць ролик з навінамі. Не, ну я не ведаю, мабыць, я яго і не падпаліла, але, ну, ён так крычаў, што насправдзе тут, вы ж разумееце, калі вельмі, вельмі, вельмі гук, я ўжо схавалась тут, у мяне ўжо тут ужо ўсё зроблена, каб, ну, нейкія, ну, яны ж мацюкаюцца выключна, яны ж не могуць нармальна размаўляць, разумееце? Таму я тут сабе ўжо аблюбавала такое гнёздышко сямейнае сабе зрабіла з вамі. Ось. Але, ну, все равно ён так кравеў, прабачце, ну, хто так робіць? Не-не-не, я іду ва Україну. Я вчора, до речі, була в Україні. Я вночі виходила в рулетку, спілкувалась з українцями, питала щодо реформи медичної, тому що мені дуже не сподобалась новина, яка вчора прилетіла мені. Тільки не перемикай. А-а-а. Окей, я не перемикаю. Окей. Тільки не перемикай. Моє вітанечко. Харків з вами. Героям слава! А я могу адчыніць альбо не? Да, Можна? да. Шчыра дзякуй. Звичайно. Трошкі будзе падгальмоўваць, але, ну, прабачце мне, вось такі ў мяне дрэнны інтэрнэт. Нічога не магу зрабіць. Ну нічого. Це не страшно. Як у вас нічого там? Як карантин? Та немає. В нас лайно повне. Я ж кажу, в нас Немає. повне лайно. Ні, в нас сидять вдома. Кажуть, що 11-го Да, зв'язок дуже поганий. Ну так, будзе падгальмоўваць, але ну, я спрабую нешта тут прыбраць зараз, каб яно не. Зараз вы зразумееце, таму што вы гэты шлях ужо прайшлі, а ў нас ён папераду. У нас пачалі затрымваць медыкаў, якія давалі інтэрв'ю, актывістаў, якія выходзілі ў падтрымку, звычайных людзей, якія выходзілі ў падтрымку, людзей, якія глядзелі проста стрымы. Я ўжо моўчкі сяжу пра блогераў, таму што мне здаецца, заўтра мне, ведаеце, так у дзверы тук-тук-тук. Ідзі сюды. Таму, ну, я не боюсь прыватныя. То якщо прийдуть тут, можуть збиратися і приїжджати до нас до Харкова. Слухайте, гэта ўжо, напэўна, пяты альбо шосты малады прыгожы чалавек, які мне кажа, што ён мне чакае прыватна ў Харкаве. Украінцы, я не зразумела, а чаго гэта мы спім? Харкаў, паглядзіце, які актыўны, чакае мяне, хавае мяне, а ўсе астатнія, нават Кіў спіць, нават Кіў спіць. Це не це, ну, то таке діло. От. Хата є, жрать є, сало є, все є. О, я з задоволенням. Я з задоволенням, тому що, ну, ви ж розумієте, це душа моя, я ж не можу без неї жити. Я вчора подивилась новини, і в мене просто все так. Але я ще привезу вам от такий прапор. Я була в Києві, я роздала прапорці, але я ж, ну, я ще на той момент не знала. І дідусіку такий передала, такий самий, такого ж розміру, величезний. Але я не знаю, чи він його отримав зараз. Тому я з задоволенням. Зніміть карантин на один день, мені дуже треба. Скоро знімемо. Скоро, скоро. У нас кажуть, що до 22-го можуть продовжити, але може і більше буде. У нас же ж брешуть, як не знаю, що. Нас брешуть. Сьогодні друзі наші з вами скидали інформацію з Білорусі, де видно кілька захворівших, а в нас 5 померло. Як так? Ну да. Є. Ладно, не буду затримувати вас. Ви мене не затримуєте. Ви Побіг ж я далі. Я ж задоволення, розумієте? Я Білорусь зайшла в в Україні. Україну. Я вдома, розумні люди, не пусті очі, не палаючі дупи. Всі свої, блін, всі розуміють тебе. Ніхто не каже, спілкуйся з собацькою мовою. Саме головне тверезі. Так. Кажу, саме головне тверезі. Не бухаю. Одягнутий. Тому що я коли Ну, ці голі добре, торси буває. волосаті бачу, в мене просто ой, мама, ну це ж таке приватне. Дякую Ну, щиро. буває таке. Ну, воно ж вважаю, що воно дуже гарне таке, а на самому ділі так. Так. Згодна. Все, тримаємось. Будь ласка, бережіть себе, як я завжди кажу. Чатику привіт. Усім привіт. Так. Героям слава, живі вічно, усі як ми любимо. І ми з задоволенням п'ємо за Степана Андрійовича Бандеру. Я б випила за нього, чесно. Все, па-па. Ну, я б теж випив, але я не п'ю зовсім. Ну, така ж фігня, сижу в рулетку Bye-bye. в п'ятницю. П'ятниця вечір, а я в рулетці, розумієте? Ну, чим я ще займатися? Дійсно. Щиро дякую. Щиро за підтримку, хлопці. Ви в мене кращі, я це знаю. Це просто. А я знаю, хто це. Але я ніколи, ну, в мене, ну, я не знаю чому, але повелось, що я своїх людей не оголошую, тому що не завжди це безпечно. Тобто, ну, я по Білорусі зараз скажу, я коли бачу білорусів, я, звичайно, їх ховаю, тому що в мене була одна ситуація, я зустріла в рулетці хлопця, він був з окупованої території, і він мені якусь, ну, там дуже спіч в нього довгий був, мабуть, більш за 10 хвилин. І він йшов в прямому ефірі. І я дуже на цьому попалилась. Тому, якщо можна показувати, я показую. Якщо хочете про себе розповісти, будь ласка, робіть це самі, тому що ну, я не лізу, звичайно. Я ж знаю, хто мої друзі. Мої друзі кращі в світі. Просто кращі в світі. Щиро дякую, що завітали до мене. Дуже приємно. О. Добрый вечер. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Пизда. А? Колаборанти. Або окупанти. Бачите, як їх? Мгм. О, змазать палки. Ну, я вже в Україну пішла, я вже не буду пропонувати змазувати палки. О, я ж кажу. Добрий вечір. Вечір добрий. Я вас вітаю. То взаємно. Я зараз перемкнув свій стрім. Ну, я бачу у окремому вікні ваш стрім. Олена. Так. Щиро дякую. А я під шторою вас тримаю, тому що, ну, ми знаємо, що, да, до Олени треба заходити з тризубом. Тому я не відкривала вам штору. Відкрити або не треба? Та будь ласка, ну О, окей, чудово. хто мене знає, той побачить. Окей. Тоді я не буду зараз питати, якщо захочете Таке представити. запитання. Є велике запитання до вас. Я вже печатав його в чаті. Ви запитання ставте до москалів. Хіба був хоча б один руський фронт? Ну, не було ж. Так, але вони це не пам'ятають. Вони закарбовують це, ну, взагалі. Я їх питаю, скільки було прибалтійських, скільки було білоруських, скільки було українських фронтів. А вони це не розуміють. Вони це. Я з вами Ну. згодна повністю, але розумієте, в мене ж є така дівоча проблема. Я в війні, от, крім того, що був гвалт, що були вбивці. Історія. Я розумію, Це але історія, я Я ж не розумію ці фронти, розумію? Для мене межу очертити це вже, ну, це подвиг насправді. А якщо я і там я знаю, що два фронти білоруських Це було. поєднує географія, історія, Так. географія, економіка, так далі. Так, Ну, так. тобто все ж. Мені дуже важко, я зараз я покажу вам одну книжку, я її, напевно, прибрала в кухню. Так, прибрала. Я читаю, називається «Друга світова научна історія війни 1812 року». Тобто це битва при Бородино, Наполеон. Але я сижу, в мене олівець, тому хто що автор? я не розумію, про що там. Автор хто? Євген Панасенко. Хто автор? Євген Панасенко. Я зрозумів. Так, ну, що ви за знаєте. книжка. Так, і розумієте, я її коли читаю, я не розумію. Він пише, що бойові дії там були, з того флангу заходили, там були. А я, дівчинко, я не розумію цього. Тобто воно мені не дається. І розумієте, якщо я піймаю москаля, який шарить в цьому, а я не шарю, мені прийдеться його слухати. А я ж москалів не слухаю. Навіщо мені цю, пробачте, слухати? Я краще вас послухаю. Інша стратегія просто-напросто, ну, просто відокремлювати цю вату від тих, от як, ну, їх палати треба, так, їх треба палати, але їх дивляться люди. Багато є таких, які просто аматори, ну, як ми з вами. От, просто-напросто вони заводять собі канали, там, тим їх хтось дивиться. Але розповсюджувати для покоління тих 0,000 там тих відсотків, яких ще залишилось свідомість, що це все, огидно, обридло, це все згадувати. Це треба згадувати з таким, ну я не можу передати вам ці слова, як це Я прикро, розумію, про що ви кажете. Є питання, багато питань до них, але їх треба навіть інформативно цим пригнічувати і придушувати. Я не Дякую хочу вам їх за вчити. ваш. Розумієте, я коли вчилась, я кажу, я не хочу їх вчити, тому що я не розумію, як взагалі можна жити. І, розумієте, це ж питання не едукації. Я отримала едукацію, в мене є дипломи. Але питання ж не в цих корках, які мені надали, а в цих знаннях, які я отримала, коли я слухала людей розумних. А вони взагалі для них... Як співав, гарно так заспівав Кузьма Скрябин у своєму творі «Гондурас». Ми всі ходили, блядь, до школи, Франка Івана нахуй вчили. Але ніхто не здогадався, що в моїй школі всі дебіли. Ну, якось так. Це про все совєтське оце, ну, образовання. Навіть це не, ну, взагалі немає такого слова. Навіть англійську мову ми вивчали інше, тому що я спілкуюся з людьми, і я спілкувався, вони все це інше, ну, сприймають. І сьогодні, вже не сьогодні, вже 9. От, вчора вони всі, весь світ святкує визнання капітуляції Німеччини, і Німеччина це приєднує, це розуміє, а вони сьогодні, сьогодні вже 9, вони розуміють це все тільки як День Побєди. Вони досі не признали, вони досі не відкрили свої ваші мінські, наші київські, свої там балтійські, не відкрили таємні ці схрони. Це все законструктовано, це все записано. От. КГБшні всі ці. Немає правди. І вони досі користуються цим. Мені шкода цих людей, які досі користуються, ну, користуючись пам'яттю цих людей, вони користуються оцим всім. Ну, немає до них. Я згодна. А знаєте, що тут саме страшне щодо мене? Чому я дуже так, ну, я критично ставлюсь до архівів, і я дуже критикую людей, які не дають. Ну, я Я розумію, про що там іде річ, тобто там дуже великі гроші треба, щоб достати папірець. Але зараз ми бачимо, що коли ворог прийшов в Донбас, він знищив все. Я впевнена, вони знищили ці культурні коштовності, які були до цього часу, мабуть, музеї, там театральні, мабуть, деякі речі, тому що там також дуже багато всяких цих, ну, не артефактів, а речі таких, ну, дуже ну, старих. Це ж все знищено. Вони роблять. Я по Білорусі знаю, в Так, нас дуже вони величезна. роблять так, як вони роблять так, як вони робили завжди. Завжди, Якщо не так, знищили, так. вони присвоюють до себе. Звісно. А все інше, всі здобутки кожної культури Кавказу, там, я не знаю, України, Білорусі, Балтії, там, ну, всі, де вони, де б Фінляндії, де б вони не були, вони все знищують і присвоюють, якщо щось десь залишилось корисне для них, вони присвоюють собі. Це по прізвищам, це по всім, чого не торкнись. Це дуже сильна, потужна, ну, інспекція, яка досі ще тримає наших людей. Але хто розуміє це, цей бере на озброєння. І саме цим, і треба їх колоти, Олена. Так, саме цим їх треба звісно, колоти. Я їм завжди кажу, ви знищили навіть свою приватну історію. Ви так її затерли, що ви самі вже не знаєте, де ці хвости, де ці кінці чіпляти. Ви настільки нерозумно знищили нас, що ви взагалі, в мене є історія Літва, Польща, розумієте? Вони затерли в себе це, вони знищили архіви в Білорусі, дуже багато з цього звідси було вивезено під час Радянського Союзу. Але зараз ми бачимо, що Літва робить. Так. Відновляє історію, каже, брати, то ми ж ВКЛ з вами, Річ Посполіта, о, документи. Там Єдемін стоїть, я була в Літві, Єдемін, пам'ятник стоїть. Мені літовка каже, Олена, це наша з тобою історія. Тобто воно не знищено до кінця, а в них. Вони відмовились, я кажу, саме страшне, що могло відбутись з росіянцями, вони не просто знищили свою історію, вони відмовились навіть від того, що вони знищили. Вони не визнають, що вони орда, вони не визнають, що вони використовують це. Тому, ну, я вони до них це так і ставлюсь. використовують для своїх потреб. Виключно, тому, Що їм провокує сучасність, то вони і використовують. І будь-що там їм, хоч там, я не знаю, Божа роса, там все це інше. От. Вони все це будуть використовувати, аби заради того, щоб, ну, щоб себе збрехати, вкрасти і вбити. Все, вони більш нічого не вміють. Вони з дитинства. Історія не змінюється, вона має форму спіралі. Абсолютно. Я своїм дітям зараз кажу, я їм показую в телефоні, в що одягають дітей їх взросту, так? Тобто, ну, дітки маленькі, я показую, подивись, він військовий, він ще не народився, а він вже військовий, він вже м'ясо. Я їх називаю робом'ясо. Ну, раби м'ясо. Так. Все. Я кажу, саме дитино, правильно. Він за тобою прийде, бо ця курва, він прочинає, він очі відкриває, він вже тебе ненавидить. Тому що ти як не співав Володимир Висоцький, не надо думать, з нами тот, хто все за нас рішив. От і все. От і все. Навіть у Гітлерюгенд була ідея. Так. Там було прописано, там навіть вони не тільки вірили в Гітлера, вони вірили в націю, вони вірили в свою державу, вони вірили в своїх людей. А потім вже там було десь там Гітлер. А от у комуністяцькому, блядь, взагалі такого не було, не прописано. За родину, за Сталіна, ей! Ну, і скільки їх? Тут ще, знаєте, яка цікава річ? Зараз же ж іде ця, можемо повторити? Ця тема, вона просто з кожного утюга я вже не можу просто. Але я нарвалась, ви бачили сьогодні відео останнє, ОМТВ викинули відос, там де Красовський розповідав, що вони хочуть повторити. Коли кожна п'ята людина... З масочками там. Так. Коли кожна Бачу, п'ята бачу. людина в сім'ї зараз же ж відкрили архіви, я так розумію, і хтось ляпнув, що загинуло насправді 52 мільйона. 52 з 100, 180 на той час було. Скільки сімей? Я кажу, в Білорусі, в нас і в Україні це дуже боляче, тому що в нас майже кожна сім'я постраждала від війни. Майже кожна сім'я. В нас палили селами просто. І скільки, я кажу, дуже раю до перегляду, хто не дивився, ОМТВ. Те, що вони Красовський, я його не люблю, тому що він такий, є геї, а є Красовський. Але те, що він сказав останній раз, ну це лайк, тому що він дуже добре проїхався по тих людях, про яких взагалі ніхто не нагадує. Просто. Їх не існувало ні там, ні тут. Стосовно пана Красовського, він користувався матеріалами Нюрнберзького процесу. Нюрнберзький процес там відкрив лише 15% того, що було під час окупації Німеччини. Уявляєте? Під час окупації Німеччини, Білорусі або України. Та під час зворотньої освободительної кампанії. І що було потім? Як заганяли? Як був, блядь, Дніпро червоний від крові, коли вони його штурмували? Як були червоні Карпати, як були червоні Яси, південні Карпати. Угу. Вони це все... Ви все врете, ви все... Ні, були ті 15, лише 15%. А якщо все, нас всесвіт підняти, то люди просто з глузду з'їдуть, що це насправді. Але ж донести, карбувати, і щоб люди зрозуміли, це ж треба, я не знаю, що це треба. Я не знаю. Просто, розумієте, я останній раз дивилась, і я собі уявила, 52 мільйона – це територія України і Білорусі разом. І ще можна сюди Литву і Латвію причепити, і ми десь близько до цих, жителів, скільки ось є в цих країнах, ми так і виходимо. Ну то просто, так, і вони цим пишаються, вони так смакують все це, ми побіділи. Де йдіть ви до біса, я вам чесно скажу. Це для мене день пам'яті, це для мене день скорбі, і навіть 9-го я не святкую, тому що це день, коли болить. Це для мене не свято. Я не розуміла ніколи. Я сьогодні про цю квітку розповідала. Тоді в мене, дякую, вони відбили бажання ходити на ці довбані паради. А зараз взагалі, коли я вже історію читаю, це крім сльоз, для мене нормальна людина хлопати тому, що гинули люди в такій кількості, коли знищували просто, я не знаю. Це дико для мене. Ще велике запитання, так от просто для контенту, велике запитання для мохоїдів. Приборні кольори цієї стрічки. Із якого ордену вони? Вони вважають, що це георгіївська ленточка. Ні. Це гвардійська лента, звичайна гвардійська лента. І вони її переробили, і вони зараз... Вона вперше з'явилась дійсно на морпехах, але вона була не георгіївська, а гвардійська. А георгіївська, там є така цікава річ. Олено, дослухайте мене, будь ласка, дослухайте. Пробачте. Я думала, це питання, я відповідаю. Ні, я просто, я зрозумів, про що, що ви зрозуміли, про що я кажу. Георгіївська лента мала приборні, кольори, це жовтий і чорний. Та чорний. Так. Георгіївська лента. Так. А от помаранчевий та чорний була медаль за, як це воно там, за победу над фашистською Германією. Не дуже. Там. Її використовували а вони не пам'ятають, і що саме цікаве, до 89-го року, у мене навіть дід ветеран, він нормальний був, от. Нормальний це окреме питання, де він там був нормальний, він багато чого розповідав, але у нього Приборниці ці, ну, взагалі все. Ну я от знака, я Він зрозуміла, про що розповідав. ви кажете, так. Це ну не то, що вони собі там марять. Взагалі. Там сміх в тому, що Та ну, дивіться, там сміх в тому, що ця георгіївська, ця колорадська лента, вона з'явилась в віді ордена цього при СРСР, який не визнавав царську Росію, вони знищили царя. А Георгіївська ось ця бляха була при царі. Розумієте? Вони тому Саме і так. почали її Навіть у називати Чапаєва, гвардійська, Чапаєв тому що- кавалер під чотирьох орденів. Так, тому Чапаєв. що асоціація з царською Росією, яку вони знищили на орден, можете собі уявити, там би Ленін, він би з мавзолею пішки вийшов і дав по голові за таке. Навіщо я вбивав? Та там взагалі всі перегортаються. Але Отак. щоб пов'язати, ну, Соловій Кисель, це ж, розумієте, це, ну, це просто складаний випадок. І в 2005-му вони ж теж в себе стягнули, тому що були активисти, які сказали, є стрічка, вона дуже файна, давайте ми її будемо використовувати, ми її називаємо Георгіївська. Вони це слямзили, подивіться зараз, де ці активисти. В них знищена їх компанія повністю. Цей безсмертний полк, хто, ну, придумав його, і ці стрічки, і вже не існує. Їх просто розігнали. Але зараз вони розповідають. Тому там, слухайте, я кажу, вони самі в себе крадуть і вірять в те, що вони брешуть, розумієте? Це просто, я не знаю. Діти, Вони не пам'ятають бережіть. своєї мови і не пам'ятають своєї історії. Абсолютно. А мови там немає, там не було, ну, взагалі. Ніколи. І коли ми їх до цього якось там, ну, якось придушуємо, якось там, ну, визводимо, якось, ну, буває різні моменти, але вони ж так палають на це все. Як це? Та я русский. А я кажу, коли наші русини приходили і казали, вас завойовували, ви данину нам відплачували, ви казали, чий ти будеш? Вони казали, русські за Русь, з Русіми, Русь, Русь. Ну, що, ну, якщо хтось десь, ну, зараз бачить, то, ну, перші 30 хвилин посттравматичної рапсодії хоч подивіться. Я дивилась, і я уважно дивилась. подивіться. Я з задоволенням. Як вони там, як воно. Так. Але там От. я, ну, чесно скажу, так, хто не любить Киву, не дивіться, не раю до перегляду. Але якщо ви готові пережити ці 10 хвилин, ні, коли він з'являється, То випадково там ці 10 грав хвилин не Нестора Івановича Махно, то випадково, то взагалі. Так, то потім було. Я подивилась. Там, я ж кажу, ми коли історично, я чому завжди кажу, пов'яжіть нас, ну, вас, я кому завжди це кажу, об'єднай білоруса, тому що вони ще не встигли знищити настільки нас. Тому що по Україні вони начебто знають все з більшого, а по Білорусі вони ж, ну, подивіться, вони заходять, бачать мій прапор, все, там вже палає. Зовсім не німлять, зовсім мови не Не знаю, знають. що була ВКЛ, не знаю, що була Реч Посполіта, не знаю, що княжество Полоцьке було. А це наша приватна історія. І я чому? Я кому завжди кажу, я літвін, а ти русин, ти окончання, от, ну, кончатки, ти розумієш, що вони навіть звідти Ну, ідуть. Олекса це наш. Він наш. Ні, Він, ну, це мій він кум. зі Слобожанщини. Так, Це мій кум. так. Ні, я про що кажу? Так, Олена, не чіпайте Олексу. Олекса Ні, клас. за Олексу, за кума мого, ви що? До речі, якщо дивиться нас, то дякую. Так, чатику, пробачте мене, будь Так, ласка, але я так зайнята була бесідою, і я дуже сподіваюся, вона була така конструктивна. Ось я кажу, розумні люди, з якими можна поспілкуватись і дізнатись щось нове. Не треба сперечатись. У нас сперечок немає, абсолютно. Але я зараз для себе нову інформацію почула, мені буде цікаво. А з москалями я не буду москалів вчити. Ви ходіть і вчіть, а я ні. Я їм було. Я на фоні і них дуже розумно виглядаю. Мало того, що пригожу, то ще й розумно. Тому я не буду їх вчити, вибачте мені. Я краще приїду. То і так, тільки так. Олено, вам бажаю, чату бажаю вітання. Щиро дякую. Все буде Україна. Обов'язково Україна От. понад усе. Олено, вам бажаю на цьому ну, фронті тільки перемог. Дякую. Все буде Україна. Так. Україна понад усе. Ну, ловіть, так, тільки так. Ловіть ще там деяких. Або пожорсткіше з ними. Окей. Ні, ну я сьогодні, друзі, Це я я вам, пропоную закінчити. Це моя, так, це кіцька. Це моя дружина вам переказала. Дякую, щиро дякую. Скажіть дружині, нехай підписується, заходить до нас в чат, тому що в мене дівчаток мало, і їй не кидають компліментів, от стільки вона буде задоволена, я обіцяю. Це її канал вже є ваш модератор. Тому Окей. Ми потім так, я інтригу Окей, тримаю. так, я Це просто буде Україна. Розумієте, я вас приватно всіх же ж не знаю. Я ще бачу деякі в Фейсбук. Мені піврочку тільки, але я вже, знаєте, я вже стою, я не сижу, все добре. І тому я так поступово, потрошечку приєдналась до цієї компанії, мені дуже приємно. Окей, тримайте інтригу, але я половину дівчаток знаю, тому буду щеміти цю красуню пригожунечку мою, якої я сьогодні вже зробила комплімент. І щиро дякую, звісно, за те, що ви поруч зі мною. Це дуже кльово і це, ну, особливо зараз для білорусів, білоруси, хто мене глядить, а яны прыйдуць нам на допомогу, калі што-небудзь адбудзецца. А вось тыя курвы, з якімі я размаўляла некаторы час назад, пакуль не выйшла ва Украіну, яны Тільки прыйдуць так. сюды са зброяй. Яны будуць распавядаць, што у вас нічога не існуе, ні сцяга, ні мовы, ні нацыі, ні традыцыі, ні халеры. Яны будуць як і Украіну пінаць за тое, паглядзіце, што з моўным пытаннем адбываецца. Нас чакае тое ж самае. Не даводзіце да бяды, пакуль ёсць час, мы абараняем сябе, выходзім на вуліцу, гучна крычым, што мы ліцвіны, мы беларусы. Не давайте сябе абражаць, таму што мы будзем мець просто, да іх прыйшлі з зброяй і яны адбіваюцца. У нас адбівацца, ну, нас у 4 разы менш. Та у вас і там так мало площаді. Разом ми сила, ми вас в огиду не дамо. Дякую. Разом з країнами Балтії це буде інтермаріум. Я за це. Все, заходьте до мене в гості, а я буду до вас заходити в гості і будемо дружити з сім'ями, але ну, брататись, так дискредитоване це слово, що я б задоволена, в мене братики в Україні є, але мені завжди хочеться сказати, що ти сусід мій. Але ні, я братику. Тому? Олено, я не буду кривити душею, це канал Ворона. Я зрозуміла вже. Я чоловік Ворона. Окей. Всім бажаю слава Україні, живе Білорусь. Ах, ви Всі москалі йдуть нахуй. Путін хуйло. Воістину хуйло. І все буде Україна. Дякую щиро. Все, ви мені пазл склали зараз. Дякую. Все. На все добре. Дякую. О, кльово. Я пропоную зараз музичку гарно включати, тому що після таких людей іти вже, ну просто, мені здається... Ой, пробачте, це я хотіла ОБС-ку почіпляти. Хотіла б закінчити на цьому, тому що стільки позитиву. Ворон, а ви мене заблутили. Я потім розповім в приватному Фейсбук розповім, що відбувалось з вами і як я трохи собі це уявляла. Але дякую щиро, що ви мені ось таким чином розповіли всю цю маленьку історію одною фразою. Сябры, що слухаємо? Зараз я з вами покуль читаю, коли ласка, пишіть у чаті, що ми слухаємо. Можна білоруське, можна українське, можна харківське, приватне, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Але мені потім, напевно, страйк уже не тільки з Ютуба пролетить за таку пісню. Але ну і ладно. Колькі того жыцця, правда? Так, давайте я з вами, пакуль мы абіраем песню, тому што я поставлю сваю. І мяне зноў забаняць, таму што я ставлю песні, за якія мне кідаюць блакіроўку, а зараз YouTube увогуле пачаў мне просто адразу страйк кідаць на канал, усё мне. Пакуль я не адчаплю гэтую песню, яны мяне не пускаюць. Так. Сябры, я заўжды пасля трансляцыі іду і чытаю нанова чат, таму я вас бачу заўсёды. У трансляцыі не бачу, але я заўсёды вас чытаю, таму што мне вашы думкі вельмі важліва знаць, ведаць. Таму колькі бы стрым не ішоў, я ўсё роўна я лягаю пад коўдру і чытаю нанова чат, што там адбывалось, дзе я памылялась, то бок дзе мне трэба выправіцца, дзе там не чухаць сабе нос, то бок усё добра. Так, я так разумею, гэта мы яшчэ палаючыя дупы. Алекс, сексуально у нього скальп гарно висів би на стіні. Так, Хелен. Для русських, що українська, що білоруська одна мова, вони скажено від люту, що не розуміють. Так, ворона для кожної події свій проміжок часу, маємо бути пільними та не підбігати в буремні часи, не прогавити сполох. Світання. Чиста. Все! Зараз зовсім понятно, мені зрозуміло все стало. Напевно. Але я потім ще вас, друзі, спитаю. Тублістан сюди теж рятує. Тублістан мене кинув. Я йому зараз пойду і донатом на екран напишу, що він мене кинув, а я його не. Тублистан. В Минске КГБ очень большой, я видел. Так, у нас гэтая суполка аднадумцаў вельмі тут. І што самае жахлівае, яны беспрынцыповыя абсалютна. У іх няма, ну, мне здаецца, нічога вось людскога такога, чтобы, ну, можна было выпраўдоўваць дзеі, якія яны робяць, ну, полностью нейкія замбаваныя, 100%. Дзяўчына. О, советское образование йому тільки натхнення. Так, сябры, ну, я кажу, я ад саўка, я не, ну, колькі я вывучала, я сутыкнулась у эканамічнай дысертацыі, мне трэба было апісаць падаткі. Ну, і, звычайна, як апісваць падаткі, калі ты не ведаеш, адкуль яны ўзяліся. Да? Ну, то бок, ну, як можна апісаць прынцып, як дзяржава утрымвае некаторыя рахункі, то бок, ну, навошта ён гэта робіць, што такое падатак, што такое збор, пошліна і іншае. І калі, ну, мне ж цікава стала, адкуль тэрмін пайшоў, хто яго першы пачаў выкарыстоўваць, у якой краіне. І што вы думаеце, я калі пачала вось гэтую саўковую гісторыю эканамічную глядзець, там не было эканомікі ўвогуле, там было планава красці. Просто планава красці. Усё. Там фантазіі было нуль. Там падаткаў не існавала амаль, таму што, ну, нават тыя грошы, якія сплочвалі з зарплатні, яны фіксаваныя былі. Не, там не важліва было, колькі ты выработаў, у тебе есть ставка, всё. Акрамя стаўкі, я колькі шукала падатковую сістэму, вось, ну, лагічную, савецкую, то бок там, ну, не хапіла мозгоў нават на падаткі. Ну, написать, что такое падаткі. Зборы былі, асабліва 20-30 гады, вельмі складаныя, калі гэтыя зборы як шалёныя зменьваліся. Там жах адбываўся просто. Дякую щиро, Ворона. Дякую, дякую. А ви мені такого цікавого собі ні, як это, по спілкуванню. Слухайте, ну чут. Дуже цікаво. Я би навіть робила деякі такі, ну, коротенькі ролички, якщо є жадання, бажання просто поспілкуватись, це, мені здається, буде дуже заходити. Тому що люди, я знаю, білоруську історію взагалі ніхто не знає. Дуже кльово робить кум, Олекса робить з Марусею історію України, але я хочу зробити проєкт об'єднаної історії, тому що в нас також дуже багато білорусько-українських подій, які нас об'єдновували. І звідти можна дуже багато також витягнути історії. Ще сюди Літва, ще сюди Польща, тому що ми були однією державою. Тому, ну, подивимось. Є цікаві проекти, і я пропоную об'єдновуватись, тому що, ну, чесно скажу, мені як білоруски палає, тому що я знаю, що за мене ніхто не прийде, і просити ніхто не буде. Єврозв'язок знову таки скаже, ми так, як вони люблять казати, пробачте, озабочені. Ну, вони там завжди озабочені проблемою. Я не знаю, як це українською. Задачі, ну ні, вони щось там, ну, хвилюються. Тьфу. Тому з Білорусі ніхто не прийде. А якщо прийде ворог, то, ну, то буде капець просто. Нема питань, далі буде. Все, я пропоную припинити. Хелен, малий не засне без ВВ Колескова. Воплі від Оплясова, я знаю, ВВ були. Джекс, напишіть мені, будь ласка, якщо я не помиляюсь, ВВ – це воплі від Оплясова. Ну, для мене було це так, десь років так 20 тому. Якщо є Колискова, давайте я зараз зайду на Donat.ua. Ми ще подивимось, друзі, тому що не працює, я вам покажу, що там відбувалося сьогодні у нас. І повідомляю, я кожний ранок відбиваюсь у наших суполках. Кум мене бачить, пан Василь мене бачить, усі, ну, хто з нашого оточення, вони мене бачать. Тому коли я зникла, значить я зникла. Але завтра я буду спати, тому я відіб'юсь виключно в обід. Тому що буду дрихнути. Воплі від Оплясова, Колоскова. Ну, я, значить, правильно зрозуміла. Окей. Ну що, ВВ слухаємо? Ходить місяць. Калиханка. Зараз побіг. Валентин Чистяков. Палки на завтра. Ну, звісно, Алекс, дівчинко, дуже приємно. Сябри, я буду виходити щоденно о 21 годині розповідати останні новини Білорусі. Трошки України, мабуть, буду додавати. Чому? Тому що в нас зараз починається ось ця вся зашкварна історія. В нас починаються 3 місяці боротьби не за владу, а за вільне життя. Якщо в нас зараз ці вибори знову будуть злити, в Білорусі все. Ну, просто Білорусі, як Білорусі, ну, буде нагадувати виключно межа. Якщо зараз ми не зробимо все для того, щоб до влади прийшли, ну, такі пробілоруські сили, зацікавлені в тому, щоб Білорусь розвивалась, все, гамон, просто гамон. Вова щось мені писав, але я, вибачте... Я все. Дякую, Вова, якщо бачиш. Чого я полізла в телегу? Новини я хотіла почитати. Ні, Весна нічого не пише. Навіны ад арыштаванага блогера Сергея Ціханоўскага. Блогер даведаўся пра абвяшчэнне ў краіне прэзідэнцкіх выбараў і падзяліўся сваімі планамі аб удзеле ў выбарчай кампаніі. З яго слоў, некалькі чалавек маюць даверанасці, у тым ліку і на падачу ў ЦВК ад яго імя неабходных дакументаў для рэгістрацыі ініцыятыўнай групы. Пасля вызвалення з ІЧУ ён мае намер пачаць паўнавартасную выбарчую кампанію. З ягоных слоў, пасля затрымання ў Магілёве яго ў канвоі 3 аўтобусаў, адзін з якіх з магілёўскімі нумарамі і з 2 гомельскімі, даставілі ў ІЧУ Гомеля, у яго зніклі дакументы, ноутбук, камера, мабільны і звязак ключоў, аб чым ён ужо падаў скаргу ў пракуратуру, так як пратаколу канфіскацыі ніхто не складаў. Гэта ён паведаміў з ІВС, напэўна, свайму адвакату, я так разумею. Таму што больш з ім звязку няма. Гэта Сергей Ціханоўскі. Василь Сокач мене спитав, що я сьогодні їла. Я їла в обід. Я робила щось смачне. Але я вже не пам'ятаю, що я робила. Так, я робила собі відбивнушки і я рис робила. І ще я купила, нарешті, я знайшла огірки. Але це таке. Я не знаю чому, але я коли чую, ну, ці пестициди, в мене дуже ніс болить потім. Ну, тобто мені не вкусно, мені не смачно. Я огірки, коли купляю, я їх нюхаю завжди. Якщо я відчуваю, що вони такі, ну, нашпіговані якось холерою, то я їх не беру просто, звичайно. Це, ну, нормально виглядає, тобто я ж там не стою, не винюхую, я одразу і помідори, і, ну, томати, і огірки я одразу чую, що, ну, щось там в них не пхали. Тому, а сьогодні я, ну, така нарвалась на дуже смачні, вони дійсно смачні, такі свіжі. Десь в теплічках Білорусі росли, тому смачні. Так, Donat.ua. І паралельно зараз відкриваємо ще YouTube. І йдемо ще куди? Правильно, в YouTube, для того, щоб вас почитати. Трошки заболтались з вами сьогодні, але воно так кльово. Нехай нам всім насняться рожеві поросятка. Лиш би не сині, правильно що. Салат із редиски. Так, Статкевич казав, що давно пропонував Сергію Тихановскому заставить доверенность на іншу особу, а ён заставіў. Так, ну, уже ведаем, тому што Миколай Викторович сьогодні казав про гэта, але ну, мы дакладна не ведалі. Сябры, 615 гривень за сёння мы з вами зрабілі цуд цудоўны, клёва. Клёва, клёва. Шчыры дзякуй. Просто я зараз адпраўлю пану Василю вітань, вічна пам'ять героям. Валентин Чистяков, дуже щиро вам дякую за ваші щирі донати. Олексій мені донатив, я знаю, хто це. Йона, сонечка, мої щире вам подяка. Спитайте у мацкавітаў, ці будуць яны заўтра драўляны рэйхстаг браць. Спитала і за діді казала. Усьо, Олексій, як ви заказували. Йоночка на тест нам закинула 20 гривень. Олексій, поддерживаю Хелен, потому что люблю. Это мне Димон писал. Секретный донатор Димон. Димон, я тебе обожнюю. Ти кльовий хлопець, жесточайше. Щиро дякую, сябри, за ваші донати, тому що яны накіраваны будуць зараз, якраз таки, я розумію, праз піра у Харків, а там вже далі вони побіжуть, побіжуть, побіжуть. Пане Василю, попрошу, у нас зараз іде пропорція, це половина йде до медиків, а решту ми розподіляємо між сім'ями, але це ті гроші, які я не керовую. Тобто ми майже 1000 вже виключно для медичних людей зібрали, а вже далі там по сім'ям і Саші, і Святославі Щербині. Так, ВВ обіцяла Колескова. Окей. О, глядите. Ну, я ж не могу, ой, я ж не могу. Я б з задоволенням зараз його включила. І ось Миколай Статкевич сьогодні розповідав про мобілізацію. Ну, то бок бачите, які у мене канали. Саша, Костусь, Миколай Статкевич, Белсат, то бок, ну, така палево-палево. Так, у мене стоїть білоруська, треба включити українську. У мене 4 розкладки. Друзі, якщо у вас є питання... Так, зараз розповім все. Трошки не зрозуміла, у їх що, нешта нове вийшло? Зараз поглядім. Я не бачила, слухайте. Мені вже подобається. Друзі, мої любі, мої замечательні, мої красунчики. А как помочь непосредственно автора данного канала? Валентин Чистяков, добранічка, Валентин Чистяков, героям слава. Так, у мене 8 розкладок зараз. О, чудово, стара пісня. Щиро дякую. Друзі, дивіться, допомогти безпосередньо автору канала. Автор канала гроші, звичайно, заробляє, і ці донати, які я вас прошу, ну, звісно, я їх також заробляю. Тобто я не ходжу, ні, ну ходжу з протягнутою рукою, дайте на медиків, будь ласка, дуже треба, це нормально. Але я довго думала, як мені це все обіграти, тому що я планувала, всі знають, що я планувала там деякі зміни в своєму житті, але через те, що відбувається в країні з коронавірусом, тим більше, що зараз в мене не буде роботи основної, я буду жити виключно на ті рахунки, які я заробляю. І я просто думала, як себе підкріпити, тому що плани були одні. Тобто я тут все вирубала і залишалась виключно на цю ось компанію, тому що я активіст, і я в ініціативній групі, і я в компанії Статкевича, один з керівників, тобто мені треба бути тут. Я вирішила, що я буду робити дуже цікаві ролики. Зараз роблю пілотну версію, якщо в мене все утримається, тому що там треба різати, музику додавати. І якщо в мене утримується на цієї моєї машині це зробити, я буду дуже сатиричні ролики викидувати на Patreon. Там підписка $1, але коли хочете посміятись, я тут не можу собі дозволити, тому що, ну, я дуже серйозна людина, і мені, ну, інколи не можна казати те, що я б хотіла сказати. А на Patreon закрита буде тема. Друзі, там нам буде з вами весело, я вам обіцяю. Так, всі банді найкращого. Я дуже рада, що я, ну, випадково так з чудовими хлопцями почала спілкуватись. Щиро вам дякую. Ви кльові, ви кращі, дівчатка наші, красунечки, я вас дуже-дуже люблю. Я ніколи ні до кого не рівную. В мене відсутнічає ця, мені здається, жінка, вона коли щось ревнує когось, вона дуже не впевнена в собі. А я в собі дуже впевнена, тому я тільки за, будь ласка, дівчата, ну приходьте до мене на канал, тому що, ну, коли я дивлюсь статистику, ні, я рада, що в мене хлопці одні. Це, ну, знаєте, самооцінку воно підвищує, але все ж таки з дівчатами іноді треба теж спілкуватись, тому що вони, ну, як я кажу, як Білорусь і Україна, серце і душа. Тому долучайтесь, будь ласка, дівчата, я не кусаюсь. Автор канал достає. Все, дякую щиро. Я вам дякую за донати. Побачимось. Побачимось. Так, все завантажилось. Як завжди. Слава Україні! Живе Білорусь! Я вам бажаю всього самого лепшого і побачиться у хуткім часі. Пойду верстать новини, так що ловіться зранку, коли отримається ролик по посиланню. Усі мої сябри. Дякую щиро тим, хто був. Я вас люблю і скоро повернуся.